Літаратура ў гукавым фармаце. Кампанія Белтон Медыя прадстаўляе аўдыёкнігі. Класіка, сучасная літаратура, казкі, скарбы нацыянальнай літаратуры, найлепшыя замежныя аўтары. Аўдыёкнігі ад кампаніі Белтон Медыя. Прыемна слухаць. Роман Владимира Караткевича «Чорны замак Альшанскі». В.К., якой гэты роман абяцаў 10 год назад з удзячнасцю. Частка першая. Грозныя тені начныя. З чаго мне, чорт пабірай, пачаць? З таго прадвесня, калі за акном было сутонне і мокры снег? А што вам да леташняга снегу і сутоння? Пачаць з таго, хто я такі? А што вам урэшце да мяне, звычайнага чалавека ў вялізным горадзе? І нашто вам мая самахарактарыстыка? Адразу браць быка за рогі і расказваць? А якое я маю права на вашу увагу? Тое права, што вы заплацілі грошы? Дык мала за якія паршывыя гісторыі людзі плацяць тыя грошы. Разбягаюцца думкі. Всё тое, што адбылося, яно ж датычыцца мяне, а не вас. І патрэбна гэта пакуль тое не вам, а толькі мне. Хіба толькі мне? Так, пакуль я не раскажу ўсяго, толькі мне. Я ведаю, з чаго пачну. Паколькі да часу гэта толькі мая гісторыя, я пачну з самаапраўдання. І толькі пасля перайду да таго, хто я такі і што здарылася ў той снежны і мокры сакавіцкі вечар. І каб вы не сказалі, а што нам да ўсяго гэтага, я абяцаю, што раскажу вам самую дзівосную і неверагодную гісторыю майго жыцця. А можа таму, што гэта было са мной, мне здаецца, што гэта нават самая неверагодная гісторыя, якая толькі адбылася на зямлі беларускай за апошнюю чвэрць стагоддзя. Урэшце, мяркуйце самі. Розныя дурныя чуткі ходзяць пра яе, пра маё злачынства, пра той закрыты працэс, на якім я нібыта быў ці то падсудным, ці то сведкам. Наконт падсуднага глупства. Не хадзіў бы я на волі, каб быў падсудным. А паколькі справа была звязана з забойствам, з некалькімі забойствамі, то неяк надта ўжо хутка я падсудны ўваскрэс на гэтай зямлі. Але цень праўды быў у ценю падазрэння, які часова лёг на мяне. Сведкам я таксама не быў. Быў я дзейнай асобай. Магчыма, занадта дзейнай, часам больш, чым трэба было, рабіў дурасці і рабіў разумныя рэчы. Блытаў і ішоў проста да мэты. Але без мяне альшанская таямніца, нумар справы з часам знойдзеце ў архівах, не была б не толькі развязаная, але не дайшла б і да сярэдзіны развязкі.
ёю проста ніхто не зацікавіўся б. Цень чуткі, цень плёткі таксама абражае чалавека. І вось цяпер, праз некалькі год, я магу ўрэшце давесці сваё апавяданне да канца, аддаць вам, крыху выстраіўшы і ўпарадкаваўшы свае даведзеныя збольшага да ладу нататкі. Ніхто не супраць, а менш за ўсё я сам. Разблытаны апошні вузел, усё высветлена да яснасці. Што датычыцца маёй тагачаснай, гэта гісторыя дужа змяніла мяне натуры, я нічога не правіў. Хай ён будзе такі, які быў. Гэта ж ён тады перажываў, думаў і дзейнічаў. Як мяняецца чалавек! Всё новае і новае і новае наплывае на душу, новыя думкі, погляд, страсці, туга і радасць, і сам здзіўляешся сабе колішняму. І шкада сябе колішняга. І немагчыма, ды і не хочацца вярнуць былое. Я аддаю вам яго, я аддаю вам сябе на суд строгі і бестаронні. Раздзел 1. Візіт устрывожанага чалавека. Прозвішча маё Косміч. Хрышчаны, гэта ўсё бабця, Антонам. Бацьку, калі хочаце ведаць, звалі Глебам, маці Богуславай. Занятак бацькоў да рэвалюцыі? Бацька, скончыўшы гімназію, якраз паспеў на Зялёнага і Махно. Маці гады 3 як кончыла гуляць у лялькі. Я даю вам гэтую разгорнутую анкету, каб не гаманіць доўга. Анкету з дабаўленнем міліцэйскага апісання прыкмет. А раптам нешта знараблю. Асабліва пры маёй схільнасці ўблытвацца ў розныя прыгоды, на якія мне да таго ж шанцуе. Мне 38 год, без малога. Стары кавалер, як казала мая знаёмая Зоя Пярэрвенка, з якой у мяне тады якраз канчаўся, а мабыць, такі канчаўся кароткі, як заўсёды не вельмі ўдалы раман. Эткі стары кавалер, які за вайной ды навукай не ажаніўся, а цяперака позна ўжо. Жыццяпіс гэтага старога кавалера пададзены пункцірам. На 2 гады раней, чым трэба, скончыў школу, шчанюком з мокрым пыскам. У 41-м, напярэдадні, з выпускным балем, дзяўчынкаю ў белым і вальсам да раніцы. Дурны, збіты, зацяганы дрэннымі пісьменнікамі прыём. Але тут так і было. На жаль і тугу. Таму што той раніцай 2 першыя бомбы упалі на паштамт і кінатэатр. Мы з ёю былі ў кінатэатры, так што ўсё гэта здарылася на маіх вачах. Трос перад ваенкомам пасведчання аб заканчэнні школы, пашпарта яшчэ не было, але паверылі. Быў здаровае словам вымахала доўбня. Узялі і сербануў я тут спаўна. Родны гарадок, адступаем. Над правым млынам адзіны ўцалелы рэпрадуктар, і з яго бравурны марш. І нараўлянін каляда, камандзір майго аддзялення, увесь у пыльных бінтах, разануў па ім з аўтамата, мала яшчэ іх тады было, летні гадзінкі, разануў, каб не звягав паразіт. Тут і скончылася мая узнёслая маладосць. Тут, а зусім не тады, калі мы прыкрывалі адыход нашых і каляду забілі, а мяне
засыпанага зямлёй, узялі ў палон. Было гэта паўночней Оршы. Я ўцёк з эшалона пад Альберцінам і тут жа ў Слонімі ледзь зноў не трапіў. Уратаваў мяне дзядзька Здзіслаў Крыштафовіч. Як толькі яго не хвалілі. Паслугівач, падбрэхіч і... Немцы пасля, ў канцы 42-го, павесілі яго, хорошага чалавека, у вёсцы пад Слонімам. І добра, хаця тое, што ўжо 10 год стаіць яму ў той вёсцы помнік. Вось так, сябры. Партызанка, зноў армія, моцна зранены ля Пацдама, дэмабілізаваны. І пачалі мяне тут ва ўніверсітэце вучыць уму-маразуму. У 51-м атрымаў дыплом, у 54-м аспірантуру скончыў. Дзіўлюся, як ад усёй гэтай навукі не стаў непапраўдным дубам. Дысертацыю абараніў па 16-му стагоддзю. Дзеячы рэфармацыі, гуманісты. Стаў кандыдатам, спецыялістам па сярэдневяковай гісторыі, неблагім палеографам. Напісаў некалькі дзесяткаў артыкулаў, 3 манаграфіі. Можна і доктарам рабіцца. Збіраюся. Вось-вось. Малады, таленавіты доктар гістарычных навук. Тьфу ты! Асобныя прыкметы? Светлы шатэн, вочы сінія, нос сярэдні, рот шчылінаю ў паштовай скрынцы на галоўпаштампце. Морда сумесь варага з познім неандертальцам. Рукі граблямі, ногі доўгія, нібы ў палескага злодзея. Спартыўныя дадзеныя. 191 сантыметр росту, 89 кілаграмаў вагі. Плаванне першы разрад, фехтаванне другі. Ай, каб вы спрахлі. Адносіны да баскетбола? Ну, а што, мог бы і ў баскетбол. Але на першай трэніроўцы нехта выцерся аб мяне потнай спінаю. Разумееце? Не рабочы пот, не жаночы, а з рэзкага паху валасатага цела, якое ледзь не сплывала тлушчам. Кінуў гэтую справу. Грэблівы занадта. Футбола не люблю. У гімнастыцы 0. Не ведаю, ці здолею 15 разоў падцягнуцца на турніку. Вось, здаецца, і ўсё, што цікавіць людзей. Фу ты! А наконт таго, чым дыхаю, што толькі маё, дык гэта розшукі ў мінулым. Акрамя вышэй памянёных прац напісаў яшчэ некалькі накшталт, строга абгрунтаваных дакументальных гістарычных дэтэктываў ці што. Некаторыя з'явіліся ў часопісах, некаторых яшчэ чакаюць. Злы лёс роду Галынскіх, забойства ў Дурынічах і гэтак далей. Калі вось гэтая гісторыя вас зацікавіць, я з часам пазнаёмлю вас і з тымі. Смешна. І праўда, смешна, навуковы работнік і раптам пінкертонаўшчына ў мінулым. Ды мне таксама смешна. Затое цікава, чорт. І вось пісаў я, хутчэй ад жадання перамагчы пачуццё сваёй непаўнацэннасці, бо пісьменнік з мяне нікудышны, гэтыя творы папулярнага цяпер жанру. Пісаў, беручы замест таленту ўменнем разабрацца у блытаніне актаў, фактамі і логікай.
Пісаў і не ведаў, што ў той вечар лёс цераз аднаго ўстрывожанага чалавека ублытае мяне в сапраўдны дэтэктыў. У той брыдкі сакавіцкі вечар я якраз рыхтаваўся да работы. Шчыра кажучы, не цярпелася дарвацца да яе. Многія месяцы я займаўся не тым, чым хацеў. Для мяне гэтыя першыя хвіліны ледь не найбольшая асалода ў жыцці. Метадычна раскласці на стале рэчы, чыстая папера справа, злева месца для спісанай. Справа крыху далей вымытая да рыпення попельніца. Ля яе не чапаны, абавязкова не чапаны пачак цыгарэт. Дзве ручкі запраўлены чарнілам, на падаконні злева свежа змолатая кава ў герметычным слоіку і кававы апарат. На стале ані парушынкі. Сам ты толькі што пагаліўся, узяў ванну, абавязкова надзеў новую чыстую кашулю. Перад табою бяліткі аркуш ільснянай паперы, і зялёная лямпа кідае на яго яркае ў салатавым паўзмроку кола. Ты можаш адкласці работу да раніцы, все адно ўнутрана ты падрыхтаваны да яе. А можаш сесці і зараз. І чорт яго бяры, што за вокнамі шалей коса імчыцца мокрая тхлань сакавіцкага снегу, што за ім ледзь відны вулічныя сіратлівыя ліхтары, скурчаныя цені прахожых, рухомы вежавы кран непадалёк і чырвоную іголку тэлевышкі наводдаль. Нічого, што так тужліва калоцяцца аблепленыя снегам дрэвы, і так бяздонна блішчыць пад рэдкімі ліхтарамі асфальт. Няхай у цябе цёпла, і ты ўвесь і скураю, і нутром падрыхтаваны да вялікай работы, адзінага пэўнага, што ў цябе ёсць. І ўсё гэта, як быццам чакаеш найдарожшага спаткання, а яно чакае цябе, і сэрца замірае і падае. І незайманы цнатлівы ліст паперы чакае першага пацалунка пяра. Званок. Я ўнутрана вылаяўся, але стол быў прыбраны і чакаў, і мог чакаць да заўтра, і, можа, гэта было б яшчэ лепей, як лепей чакаць дарагога спаткання, каб даўжэй адчуваць лікуючую непатольнасць. Легчы спаць, ведаючы, што заўтра прынясе першую, заўсёды першую радасць, і прачнуцца з адчуваннем гэтай радасці і ўстаць і ўзяць яе. Да таго ж званок быў знаёмы толькі для сваіх. Ды хто пацягнуўся б некуды з хаты ў такую сабачую золь без пільнай патрэбы. Я адчыніў дзверы. На пляцоўцы стаяла, дыгаючы, як жораў нагамі, худая тонкая постаць у цёмна-шэрым паліто, саматканым клятчастым шаліку, тоўстым, як коўдра, і ў бабровай шапцы. Бабёр гэты ад расталага снегу, шчыра кажучы, дужа нагадваў кошку пад дажджом. Вярнуўся ў родную стыхію. Заходзь, Мар'яне. Ён нібыта юкнуў перад пакой, ляпнуў за сабою дзвярыма, уздыхнуў і толькі тады сказаў: «А быці таму палацу князькаму багату, як касцёл, ды і надалей фундаваць касцёлы». Мы з ім любілі часам паразмаўляць у стылі барока. Але на гэты раз жарт у яго
не атрымаўся. Занадта бязраднай была ўсмешка. Занадта няўпэўнена расшпільвалі паліто худыя доўгія пальцы. Гэта быў Мар'ян Пташынскі, адзін з нямногіх маіх сяброў, ларнік вучоны, і сапраўды адзін з лепшых у краіне знаўцаў архіўнай справы, вядомы, праўда, значна больш як калекцыянер-аматар. Калекцыянер амаль неверагодна абазнаны, узброены найглыбейшымі ведамі, беспамылковым густам, сабачым нюхам на фальшывае і сапраўднае, сталёвай інтуіцыяй і чуццём на падробкі. Мы з ім любім адзін аднаго. Ён ледзь не адзіны чалавек з вучонага свету, які не ставіцца іранічна да маіх гісторыка-крымінальных розшукаў. А я люблю ягоныя бясконцыя апавяданні аб рэчах, паперах, пячацях, манетах, і ўсім такім іншым. Абодва мы кавалеры. Ад яго пайшла жонка, пусценькі коцік, актрыса. Абодва ў вольны час ловім рыбу і спрачаемся. Абодва прымаем адзін аднаго такімі, якія мы ёсць. І вось менавіта таму, што я ведаю яго як сябе, я адразу сёння заўважыў, што ён не той, не такі. З пытаннямі, аднак, лезці не стаў. З апарата якраз забубніла, запырхала, палілася ў хмарках пары чорная і льсняная на выгляд кава. Вып'еш? Хіба вадою развёўшы? Выгляд у яго быў вінаваты і беспарадны. Разбаўляць такую раскошу вадой гэта было злачынства, але я не пратэставаў. У Мар'яна нядаўна быў мікраінфаркт. Нельга мне, сказаў ён. А зусім без яе не магу. Хутка ў наш час зношваюцца людзі. Паспытаў Маутхаўзена і яшчэ сяго таго. Дзіва, што такое сэрца ў 40 год. Ён трымаў філіжанку доўгімі пальцамі і больш нюхаў, чым піў, і ноздры ягоныя трапяталіся ад асалоды, як у Адама ля забароненага дрэва. І аблічча ў яго было тое, што ў кепскіх раманах называюць артыстычным. Просты нос, бліскучыя цёмныя валасы, глыбока пасаджаныя немалыя вочы. Я любіў яго. Ён быў мой друг. Слухай, Антось, мяне, напэўна, хочуць забіць. Мне здалося, што я не дачуў. Так, забіць. І варта, сказаў я, такую святую барбару упусціць, аддаць у рукі гэтаму гандляру ад калекцыянерства Мілюціну Эдзьку. Я не жартую, Антось. Толькі тут я зразумеў, чаму ён сёння не той. На ягоным абліччы, звычайна такім паблажлівым і сардэчным, сяброўскім і ад прыроды добрым, ляжаў цень. Цень сталай трывогі, той, што ані на хвіліну не адпускае, гняце, цісне, задушвае ўвесь час сэрца. Не моцна, але ўвесь час. Я адразу паверыў яму. Бо такі твар у чалавека бывае толькі тады, калі справа сур'ёзная. Ну што ты мне тут смалякі пляцеш, сказаў я. Ты маю кнігу ведаеш. Кожную сваю новую кніжную знаходку ён называў з націскам «кніга». Тыя 3 пераплеценыя.
Ну, бачу, год яна ў цябе. Год і 2 месяцы. Ну, вось, за яе. Я невыразна помніў тую кнігу. 3 кнігі памерам у аркуш, узятыя ў адзін пераплёт з рудой скуры канца 16 стагоддзя. Ні густу, а нічога. А кнігі сапраўды дужа каштоўныя, толькі які ёлуб іх сабраў пад адной вокладкай. Евангелле 1539 года выдадзенае накладам князя Юрія Семёновича Слуцкага. Ды тут жа Евангелле Цяпінскага. Ды да яго прышмараваны статут 1580 года выдання, той, што пад даглядам Льва Сапегі рабіўся. 3 кнігі пераплецены ў адзін пераплёт нейкім варварам. Каштоўныя кнігі. Але каб за іх? Верзеш ты. Праўда, Евангелле Цяпінскага было надзвычай рэдкім экземплярам. З набору былі выцягнуты літаркі, каб засталося пустое месца. Ясна, друк у Цяпінскага быў не той, што ў скарыны. Бедны друк, дужа беднага друкара. І нейкаму багатаму чалавеку гэта не спадабалася, і ён папрасіў аб адной такой кнізе, толькі без літарак для сябе. А на пустых месцах папрасіў нейкага мініяцюрыста намаляваць тыя літаркі фарбамі і золатам, каб кніга выглядала на больш багатую. І мастак гэта зрабіў з густам і умельствам. Але каб чалавек адчуваў сябе ў небяспецы за нейкія 3 дзесяткі мініяцюр? Распавядай, сказаў я, бо я верыў. Верыў гэтым устрывожаным вачам, злёгку скрыўленаму роту, неспакойным пальцам, нервовай спіне, напятай як лук, вось-вось выскачыць звер. Ходзяць за мною увесь час. За вокнамі снег, падмяты раніцамі. І калі з работы вяртаюся, сабакі нервуюцца, як прыходжу. Некалькі разоў заўважаў, што швэндаюцца на пустыры нейкія цёмныя асобы. Ладно, ну, скажам, за кнігу. Адкуль ім ведаць, што яна ў цябе? Меў дурасць. Выстаўка была ў лютым у публічнай бібліятэцы. Старадрукі. З бібліятэкі, ды і з прыватных збораў таксама. І што? А тое... Ён усё ж глынуў ахвалолай кавы. Я стаю пры сваіх і тлумачу. Маячыць наводдаль нейкі чалавек. Высокі, год на 8 за нас старэйшы, але яшчэ не сівы, цёмны бландзін. Аблічча бура-чырвонае, нібы загарэў, нягледзячы на зіму. Па тыпу і вопратцы, ну, не разбярэш, ці то настаўнік вясковы, ці то старшыня сельсавета. Рукі, як быццам, не дужа спрацаваныя, але ўсё ж Мар'ян сербануў яшчэ раз і просіць, ці не дазволіце зірнуць. І такая ў яго голасе пачцівасць, такая непадробная павага да сапраўднай вучонасці, так хвалюецца, аж чырванее, што я дазволіў. Гартае, як чалавек, нават занадта асцярожна. За верхні рог старонкі прыглядаўся. Ледь не чытаў некаторыя. Прыемна было, што ёсць людзі, якія хаця і не ведаюць, а цікавяцца, любяць. Ён сядзеў на тахце, на стракатай лельчыцкай посцілцы, і ў паўцемры вадка блішчалі ягоныя вочы. Каву ён дапіў,
Пальцамі ўзяў у замок сваё вузкае моцнае калена. І вось тут першае, што мне не спадабалася. Нідзе ж вы гэта дасталі? На гары ў аднаго сярод непатрэбных кніг знайшоў. І няўжо гэта прадаюць і купляюць? І вы, можа, прадалі б? Я шукаю. Не шкадую ні вушэй, ні вачэй, ні ног. Купляць такія рэчы ў мяне купіла няма. А прадаваць таксама не прадаю. Пасля маёй смерці ўсе гэтыя рэчы, за выключэннем некаторых, пойдуць музею майго роднага гарадка. О, і нейкая такая скутасць у яго рухах. То чаго б цяпер не прадаць? Ды пайшоў. Дай цыгарету. Шкодна табе. Парашковае малако піць шкодна. Не спадабаўся ён мне пад канец. Быццам здаровы нейкі звер з металічным зубам абнюхаў усё, разведаў, ды і пайшоў. Трэ было б усё гэта ўжо зараз аддаць. Ды не магу. Дасюль не мог. Вышэй сіл было жывому разлучыцца з гэтым. Ты памятаеш, як я ўсё гэта збіраў? Як у варонцы пад руіны кляштараў сховішча замаскаванае на чэраве лазю. Як ад селядцоў ратаваў кнігі, як мне мой Мікола дастаўся, на якім дровы секлі. Як мяне пад слонімам у крамянёвай шахце заваліла. Як я ўсё гэта рэстаўраваў, пылам дыхаў, ад хімікаліяў кашляў. Дабро ўсё гэтае ад смерці ўратаванае. Палюбуюся толькі да лета, ды аддам. Апусцее хата. І не сюды аддам на пылу запасніку, а ў свой Руцк. Там яны царамі стаяць будуць. Апусцее хата. Ну, ды гэта мне ненадоўга. Цяпер ужо скора. Дужа скора. Плюнь. Не, братка, ведаю, цяпер скора. Не курыў бы, не магу. Абмяжоўваю сябе, а не магу. Змяў цыгарету. Прыгожы ён, калі думае. Не тое, што моя вараская храпа. І дурніца ж гэная праклятая баба ягоная былая жонка. Ух, матыль серабрысты, ах, сю-сю, ах, славуты іванскі з гамерычнымі ляшкамі, ох, Кафка, ох, сцэна, а сама ані ў сцэне, ані ў кафцы, ані ў зуб нагою. Як скажа, то з поля ветер, са сракі дым. Ганарылася б, што хаця адзін чалавек у сям'і разумны. Я б на яе месцы такога ў пантофель цалаваў, як папу рымскага. Да яна чуў. І хацела вярнуцца, але не захацеў ён. Пасля званок, сказаў Мар'ян. Малады інтэлігентны голас. Зараз усе інтэлігентныя. Прадайце. Не прадаецца. Это майго музея ў Руцку, а не маё. І яшчэ падобны званок іншым голасам. А пасля летня кожную ноч прадайце, прадайце, прадайце. Ты што, не ведаеш, як тэлефонных хуліганаў лавіць?
Спрабаваў, званілі з аўтаматаў у розных канцах горада. Прадайце, прадайце. Набяры адзінку і пакладзі трубку. Ніякая зараза не дазвоніцца. Не магу. Кожную ноч чакаю званка. Што такое? У Юлькі рак. Юлька — это ягоная былая жонка. Вось табе і маеш пірог з бобам. Я маўчаў. Адступілі некуды кепскія думкі аб ёй. Перад гэтым усе роўныя. Мне было сорамна. Яна пра гэта яшчэ не ведала, як хацела вярнуцца. Ляжыць цяпер недзе ў Гомлі. Грошы патаемна дасылаю. Медсестра піша аб усім, звоніць, кажа, пасля аперацыі лягчэй. А я не веру. Думаю кожную ноч, вось званок, і ўсё здаецца, нібы я пра гэта ведаў і адштурхнуў. Зараз бы вярнуць, ды не. Не даруе. Бог ты мой, ён яшчэ і слова даравання помніць, святы асёл. І ўвесь напяты, увесь трывожны, чорт бы цябе сабачага сына любіў. Ну, аб гэтым досыць. Вяртацца ёй да чалавека, які ў шлях выпраўляецца, няма чаго. Ачуняла б толькі. Твар яго раптам стаў рашучы. І шкадаваць аб тым, што не збылося, не выпадае. Але званка чакаю. А замест яго кожную ноч яны. Ведаеш, трывожуся я. Мілы мой, я гэта з самага пачатку бачу, і тое, што кепска, і тое, што падобны ты на адзіную барокавую скульптуру маёй кватэры, на смуткуючага над тваёй галавой. Страшныя вочы. І гэты вянок, як я гэтага не заўважаў. Заўтра ж выселю яго ў другі пакой. І баюся, Антось. Ты ведаеш, баязліўцам не быў. Разам былі ў рознай калатэчы. Ведаю, а тут паршыва. Падыходзіць нехта да вокнаў. Сабакі бурчаць, як на нячыстую сілу. Нейкі пах аднойчы перад пакоі. У міліцыю пазвані. З-за няясных падазрэнняў. Ён раптам скалануў галавой, усміхнуўся. Доўжо табе. А пострах? Пострах, можа быць, за сэрца. Сардэчнікаў гэта бывае, такія прыпадкі неасэнсаванага беспрычыннага постраху. І ў мяне і раней былі, не звыкаць. Я ж табе і кажу, ну кінь, звычайныя барыгі. Хочаш кілішак каньяку? Трывога ўсё ж не пакінула яго. Можа быць. Але чаму кніга? Чаму адна гэтая кніга? Чаму не мой Мікола? Не грамата Жагімонта мытнікам? Там жа адзін каўчэг чаго каштуе. Чаму гэтая кніга? Не ведаю. Давай паглядзім. Вось я і хацеў. Ды не рызыкнуў несці, цёмна. Ён устаў. Ну, бывай здаров, браце. Плюнь на ўсё. Ты заходь да мяне паслязаўтра, Антосю. Разгледзім.
Я хаця і архіўны работнік, але палеограф ты лепшы. Я вырашыў, што хопіць. Трэба пераходзіць на звычайны тон. Досыць гэта гнятучага, досыць. Бо амаль любому жаху, калі ён у плоці мужчына, можа разбіць нос. То што, правялебны Мар'ян? І псы бурчалі на сілу варожую, а ён, бес у сенцах, спакушаючы правялебнага чысціню, смярдзеў брыдка. Нібы творы доктара навук гістарыйскіх цытрыны. Забрахаўся, якія гэта гістарыйскія. А мусікійская ж ёсць? То ж бо цытрыны і падобных яму. Мы разрагаталіся. Але ўсё адно я адчуваў, што на дне ягоных вачэй трывога. Ён пайшоў, а трывога засталася. Я падышоў да акна і глядзеў, як ён ідзе цераз вуліцу у касых імклівых струменях снегу, змешанага з дажджом. Раздел 2. Подъезд кавалераў. Раніцай меня разбудзіў залівісты крык пеўнем, а пасля адчайна душнае надрывістае кувіканне парасяці. Відаць, неслі ў мяху. Не хачу, пусціце, пусціце, як на вёсцы. І кожную нядзелю мне вось так прыемна. І гэта адна з прычын, чаму я люблю сваю хату. Прыемна гэта сказаць. Моя хата, мой пад'езд, мой двор. Асабліва ўспамінаючы вайну і як пасля намучыліся з бацькам па чужых кутах, і як пасля жылі в адным пакоі камунальнай кватэры з калідорнай сістэмай, а пасля адзін і вось два. І тут бацьку пацягнула дажываць у свой гарадок да сваёй сястры, а маёй цёткі. Не магу, як нібы зрабіў сваю справу. А тут яшчэ кожную нядзелю пеўні, каровы, коні. Ну, кліча нешта і ўсё. Каб яшчэ не раён гэты кляты. А тут бачу парсючок, пярэсценькі. Я ж, здавалася б, гараджанін, я ж араць не ўмею, а тут, ну, хоць бы рыдлёўку ў рукі. Без зазелянеў, зямля пахне, тлустая такая, на агрэсце зялёнае воблака. Поеду да Марыны. Там сад, будзем двох корпацца. А ты толькі цяпер глядзі, жаніся. Ён меў рацыю. Нават мне немагчыма ўседзець на месцы кожную нядзелю, калі цераз тракт ад майго дома адкрываецца рынак худобы. Коні, каровы, свінні, залатыя рыбкі, авечкі, голубы, трусы, лясное звяр'ё, птушкі, сабакі і ўсё жывое. Да таго, як агарадзілі квартал, дзядзькі з вазамі стаялі сабе на тратуарах, а здаравушчыя мацёры, адваліўшы саскі, ляжалі, мілыя, на газоне. Аднойчы мой сябар Алесь Гудас, а ён жыве на першым паверсе, у нядзелю сядзеў за пісьмовым сталом, а проста пад акном яго кабінета спыніўся воз. Дзядзькі нешта прадалі і вырашылі замачыць куплю-продаж з рыльца. Убачылі яго і пачалі круціць пальцамі каля лоба. І сапраўды дурань нямочаны, людзі весяліцца збіраюцца, нядзеля, а ён працуе. Алесь пакруціў пальцам у адказ, прынёс і падаў ім у акно шклянку. Тады яны першую
налілі яму. Жонка пасля лет з глузду не з'ехала, адкуль выпіўшы. У хатніх туфлях не выходзіў, у хаце ані кроплі спіртнога, а ён глядзіць і не дужа разумна усміхаецца. Хорошы куток. Шкада, калі рынак куды-небудзь перанясуць. І галоўнае, ў 2 кроках ад вёскі, ад таго куточка, занесенага на брук, вулачка, далей бульвар і шумны вялікі горад. І дома, і замужам. З таго часу, як я не хаджу на работу і блытаю дні, крык пеўня ў нядзелю праз добрае згасанне сну для мяне як дадатковы каляндар. Увосень я абараняю доктарскую. 2 месяцы законнага водпуску, ды 3 нескарыстаных за мінулыя гады. Я дужа рабіў, дужа многа рабіў, каб вось так адзін раз у волю палайдачыць і рабіць тое, што мне хочацца. Кніга выйшла. Амаль да верасня я вольны. Бог мой, ніякіх бібліятэк, ніякіх архіваў, калі толькі сам гэтага не захачу. Я лічу, што кароткі адпачынак глупства. Не паспееш прыехаць, раскруціць вуды, падыхаць, на табе, збірайся назад. Не варта і пэцкацца. І вось цяпер я адпачну. Упершыню, можа, за 12 год. Добра скінуць з тахты ногі, адчыніць у холад акно, прамерзнуць, зрабіўшы 2-3 нядбалыя практыкаванні, памахаць рукамі і нагамі, замяняць сапраўдную працу, ад якой звіняць мускулы гімнастыкай, лухта зялёнай трызнення сівой кабылы. Добра, калі струмені вады сякуць па плячах і спіне, добра, калі скура чырванее ад суровага ручніка. Добра, калі трэскаецца аб бок патэльні яйка і сквірчыць вяндлінай чарнее кава у белай філіжанцы. Добра адчыніць дзверы на пляцоўку свайго 3-го пад'езда старых кавалераў. Всё адно. Калі абрыдаць, то абрыдаць, калі апісваць людзей, то апісваць, бо амаль кожны з нашага пад'езда граў сякую такую ролю у нашай гісторыі. У маім доме 5 паверхаў і 4 пад'езды. Мой пад'езд 3. Завуць яго пад'ездам старых кавалераў нездарма. Па невыказнай іроніі лёсу, усе мужыкі ў ім, пра незамужніх дзяўчат не кажу, або нежанатыя, або ўдаўцы, або... Але гэта сумная гісторыя, пра яе не трэба ў такую раніцу, калі снег растаў, калі паветра бадзёрае, а неба па-вясенняму нясмела і пранізліва блакітная. На кожным паверсе ў нас па 2 кватэры. Пачну, вядома ж, з майго паверха. Ён самы важлівы не толькі ў гэтай аповесці, але і наогул. Зямны шар круціцца вакол эгацэнтрызму. Дзверы ў дзверы са мной жыве Адам Петрович Хілінскі, які часам запрашае мяне згуляць у шахматы і ўзяць чарку каньяку. Мянушка ягоная палкоўнік цывільным, мая чамусьці Тоха. Так называюць нас усе фраеры двара. Хто ён? А не ведаю. І ведаю гэта лепей за іншых. Бо ён некалькі разоў, ведаючы пра мае гістарычныя дэтэктывы і, магчыма, чытаючы іх, расказваў мне розныя выпадкі з мэтаю, што вось бы мне тое і напісаць ды зрабіць, бо пішуць і робяць нецікава і мала. А я не мастак на такія справы. То я адмоўчваўся.
Я гляджу на яго не так, як суседзі. Мне ён здаецца гэткім Абелем у адстаўцы. Можа, яно так ёсць на самай справе? Хто ведае? І я яго не пытаю. І ён не скажа. Ведаю толькі, што хату на горшую недзе выменяў. Што мне? Ну, што мне? Я адзін. І гэтай бы замнога, каб мне кнігі ды фоткі. Гэта адзіны мой друг на пад'езд. Не друг, уласна, а прыяцель па шахматах, па самотнай мужчынскай выпіўцы. Не часта толькі, бо метад жыцця ў яго дзіўны. Бывае, што ўдзень спіць, а начамі чорт ведае дзе. Часам месяц-другі няма дома. Завітае на гадзіну і зноў няма. Я не распытваю пра яго работу, калі сам не ўспомніць чагосьці. Па-першае, не ведаю, пра што можна спытаць. Па-другое, не ведаю, на што можа адказаць. І не хачу ставіць чалавека ў нязручнае становішча. Па-трэцяе, увогуле не люблю ніякіх устаноў, нават больніц. Кашмар. Твары хворых, плявальніцы, пах. Ай, яшчэ з даваеннага дзяцінства з крывава-чырвонага плаката ў зубной лячэбніцы. Толькі на кватэры я магу звесці з некім знаёмствам. На службе чалавек не сам сабою, не тая асоба, якая толькі і цікавіць мяне. Нават са сваім шэфам я разгаварыўся толькі тады, калі ён запрасіў мяне ў госці. Так і тут. Мабыць, я псіх. Ну, але што зробіш? Але розум у яго жывы. Сам мог бы пісаць, а не падбіваць мяне. Высокі, сівы, увесь нейкі дужа неславянскі. Такіх толькі ў замежным кіно бачыш. Англіец? Нарвежец? Але падобен на дужа выцягнуты трохкутнік. Плечы шырокія, а клубоў амаль зусім няма. І ногі пры хадзе, каб не парушыць гэтага трохкутніка, заўсёды ставіць блізка адну да адной. Апрануты заўсёды бездакорна, ды яшчэ і з доўгай люлькай у зубах. Містер Сміт на Бобкін-стрыт. І толькі на паляванні ці рыбалцы ездзілі некалькі разоў, або ў кватэры, дзе няма старонніх, усё гэта замяняецца тыпова славянскай, мала таго, беларускай разболтанасцю. Сон, дзе папала, куцавейкаю ля вогнішчу. 500 разоў лісіцу спаймаў, стаптаныя чобаты лата на лаце. І ўсё адно, нават у лахманах, фацэт, нічого не скажеш. І азартны, зараза. Аднойчы, калі бесталковы сабака шукаў у другім баку, проста сам ва ўсёй амуніцыі з чаўна ў ваду скочыў па качку. Знаёмства наша пачалося з балбатні ў двары. Гаварылі ўсе нешта пра чалавечыя захапленні. Ён маўчаў. Ну, я і вырашыў спытаць яго, а якое ў яго хобі? Бабачкі, адказаў ён не толькі сур'ёзна, але і змрочна. Матылі? Я з вамі па-беларуску гавару. Жанчыны. Нічога сабе манера жартаваць. На самай справе хобі ягоныя гравюры і кнігі. Частка знікла ў той час, калі гаспадарку вяла адна сястра, але нават тое, што засталося, здзіўляе. Багацюшчы кнігазбор. Гісторыя права, філасофія, біялогія асабліва. Хрыбта гэтага падбору я, шчыра кажучы, так і не здолеў намацаць. Пасля бібліятэка тая папоўнілася, ды яшчэ з'явіліся на сценах розныя егіпецкія, інданезійскія, афрыканскія рэчы.
Сястра і зараз прыходзіць са сваёй кватэры, дапамагае весці гаспадарку, прыводзіць і сваю хатнюю работніцу раз на 2 тыдні. Астатняе робіць сам. Ён гэта ўмее лепей, чым я. Уладкавацца паўсюль з максімальным камфортам. Пра сябе гаварыць ён не любіць. Аднойчы толькі выплыла сёе-тое наверх. Глядзелі мы «Іванова дзяцінства». Геніяльны фільм. Справа, відаць, па ўсім адбываецца на Беларусі. І хлопчык з Беларусі. Вось там гэты хлопчык і задае пытанне нешта накшталт: «А што такое трасцянец, ты ведаеш?» Тут я і адчуў, як яго скаланула. Ну, пра яго пакуль што досыць. Пачнем зверху. На 5-м паверсе 3 майстэрні мастакоў. Хто яны дома, не мне меркаваць, але, на маю думку, у майстэрнях сваіх усе мастакі кавалеры. За выключэннем, магчыма, цалкам сумленных, ды дурняў, што можа быць адно і тое ж. Калі паўз мае дзверы коціцца запознены вал спрэчкі, або раніцай ціха пазвяквае шкло ў чамадане, я ведаю, гэта альфа і амега маіх мастакоў. На 4-м паверсе жыве ўдавец Кяневіч з падлеткам сынам. Не дужа цікавы чалавек, а насупраць яго з мамаю Росцік Грыбок, чалавек 21 годзіка. Грыбок з аднаго ведомства з прыяцелем Хілінскага, палкоўнікам крымінальнага вышыку Андрэем Арсенцевічам Шчукам, які почасту заходзіць да Хілінскага гуляць у шахматы. Тады той з нас, хто прыйшоў пазней, вымушаны капацца ў бібліятэцы. Яшчэ яны ездзяць разам на паляванне і рыбалку, і часам да іх прыядноўваюся я. Таму што мы ў нечым падобныя. І паляванне, і рыбалка, і патрэбнасць вечна ні з Дняпра, ні з поля дасціпнічаць. Так што ў нас поўны давер і адноснае веданне адзін аднаго. Хілінскі сам захацеў жыць менавіта ў гэтым доме, і Грыбка, проста любіць яго, перасяліў за сабой. А мо проста так? Грыбок, ніякі не грыбок, а здаравенны грыбіна, хаця і зусім малады, свежанькі, крамяны, а ўсё ж грыбок. Па цвёрдых, так і хочацца мне заўсёды ушчыкнуць шчоках, па цёмна-карычневых вачах, па агульнаму адчуванню чысціні, баравой яснасці і лёгкай па ўзросту, бездумнасці ці што. Давайте спускацца з маёй пляцоўкі разам са мной. Лёгкае рэха крокаў па прыступках. 2-й паверх. На ягонай пляцоўцы жыве лекар, да якога я, дзякуй Богу, яшчэ ніколі не хадзіў, і хадзіць не хачу, і вам ніколі не раю, і няхай ён увогуле застанецца без працы і гладыёлусы разводзіць, бо ён псіхіятр. І, здаецца, працуе ў доме вар'ятаў. Калі я сустракаю яго, мне заўсёды хочацца заспяваць маскоўскую песеньку. Балалаечку сваю я са шкафа достаю, на канатчиков вайдача тихо песенку пою. Вижу, лезет на забор диверсант, бандит и вор. Я возьму свою гранату и убью его в упор. Комплекс гэта нейкі ці што. У гэтага чалавека ў дзвярах ёсць вочка, якое ўставіла адна з жанчын, што часам прыязджаюць да яго. Мне ўвесь час здаецца, што гэта ён пабойваецца масавага візіту сваіх пацыентаў на дом. Імейка ягонае да вашага ведама Вітаўт Шапокалавур Лыгановскі. Калі б такое мне, я пажаніўся з Жаклін Кеннеді. Не ажаніўся б,
бо з ёю, як казаў адзін мой знаёмы, ужо ажаніліся дзве гэтыя старыя балканскія малпы, а я лепей ажанюся з Мерлан Мурло. Аднойчы ішлі разам да тралейбуса, і неяк размова перайшла на тое, хто адкуль, на імёны, ну і гэтак далей. Чорт яго ведае, адкуль такое, сказаў ён. Пра свайго прадзеда толькі і ведаю, што імя. Інтэлігентны, мабыць, з лапцявой шляхты. Гонар, пэўна, вось, і ўся музыка. Грошай няма, то давай паболей прозвішчаў. А вось ён і сам, выключна складзены. З пародзістым бронзавым абліччам, нібы сярэдневяковы кандацьер з медаля. Хвалістая грыва срэбных валасоў, рот з цвёрдым прыкусам, шэрыя вочы глядзяць пільна. Рэдка мне даводзілася бачыць прыгажэйшы мужчынскі твар. І разумнейшы таксама. Гаворыць з маладым чалавекам, сваім суседам. Той у меру прыстойны, у меру ладны, у меру мілавідны. А ўвогуле, пра яго толькі і можна сказаць, што ў яго руцэ вядро для смецця. Дзень добры, суседзе. Дзянёчак і добры. Першы паверх. Злева на пляцоўцы кватэра, у якой ці кінастудыя, ці тэатральны інстытут, ці балетная студыя, так і не зразумеў, што, а пытаць незручна, размясціла інтэрнат на 4 сваіх дзяўчатак. Там часта песні, весялосць, гітара. Вечарамі яны з хлопцамі нейкімі стаяць у пад'ездзе ля радыятараў, і раніцаю там многа недакуркаў. Калі я іду, дзяўчаты праводзяць мяне вачыма досыць часта, і я з гэткай жаравячай вясёласцю дрыгаю паўз іх зухаватымі нагамі. Значыць, пакуль што я яшчэ нішто сабе. О-хо-хо! Дзяўчаткі гожанькія, з пульхнымі роцікамі, з дурнаватымі яшчэ нібы ў кацянят шырокімі глядзелкамі, з пышнымі агонамі валасоў. Штанікі абцягваюць формы, якія з часам абяцаюць зрабіцца дужа ладнымі, прыгожыя. Толькі не для мяне. Мне без малога 40, а з іх самай старэйшай на вока 20-21. Звязацца? Каб праз 10 год рогі наставілі. Гэткае задавальненне саступаю вам. Стары я для іх. Часам, калі ўспомніш бомбы і палоны, ўсё, што потым, дык нават здаецца і ўвогуле стары. Справа на першым паверсе дзвярэй няма, там уваход у сутарэнне. Даведка аматарам дакладных лічбаў. Кватэра нумар 22, дзявоча-цыганская багема, масляное масло. Кватэра нумар 23, цікавы малады чалавек з вядром. Кватэра нумар 24, Вітаўт Ксаверы Інезілія Хасе Марія Шапо Калавур Лыгановскі. Майстар па чалавечых мазгах з медным абліччам скальера Кан Гранде. Кватэра нумар 25, азартны палкоўнік з Бобкін-стрыт. Кватэра нумар 26, я з усімі сваімі комплексамі. Кватэра нумар 27, Кяневіч са сваім даўгалыгім парасткам. Кватэра нумар 28, Паляначка з грыбком у лузе на адной назе. 5-й паверх, 3 майстэрні нежанатых мастакоў. Двор.
Звычайны новы двор з маладымі дрэўцамі, лавачкамі, газонамі, выбітымі на бубен футбольным мячом. Толькі што ў двары засталіся ад знесеных хат ускраіны двухпавярховы дамок, дуб, зарасці ясеню, пара груш ды некалькі асуджаных яблынь і вішань. Дворнік-кухарчык дае мне «Здрастуйте». Эткі сабе доўбня з каляным абліччам і кароткімі валасамі. І паўсюль ён лезе, дае парады, расказвае, і ўсё яму трэба ведаць, а мяне ён чамусьці лічыць самым разумным чалавекам вуліцы. Мяне гэта крыху абражае. Чаму толькі вуліцы? Але яго не саб'еш, і ён узнікае за спінаю, у яго ёсць уласцівасць умельства узнікаць як з-пад зямлі і задае пытанне. Часцей за ўсё ўражанне пасля пытання нібы праглынуў жарынку, адначасова атрымаўшы удар пад лыжку. А кітаец кітайцаў твар адрозніць? А вось цікава ведаць Антоне Глебавічу, які сэнс у кіпарысах, што на поўдні. Сёння гэта. Не ведаеце часам, як дворнік па-латыску? Сэтніекс. Часам ведаю. Цікава. І там амаль аднолькава. І ён працуе, думае. Выходжу з двара вуліцам, не вясковы бок, а гарадскі. Аўтобусы, дамы, рэклама, марсіянская трынога тэлевежы наводдаль, шум гарадской плыні, упарты і неўблажымы. Як апошні акорд таго, што ёсць мой дом і мой двор, тытунёвы кіёск, у якім сядзіць стары знаёмы брыгадзір Жэрар, як я яго называю, Герард Пахольчык, якому я актыўна дапамагаю выконваць план. Ён і сапраўды, як герой, сядзіць у сваёй будцы, просты, сярэдняга расточку, вусаты, у дзіцячых шырока раскрытых вачах наіў і, схожа з дзіцем, падмацоўвае жаўтаваты пух на галаве. Гэты таксама з цікаўных, як і кухарчык, але той з мітуслівых цікаўных, а гэты цікаўны філосаф. Той лезе, падазрае, сумняваецца, гэты сядзіць на троне і пытаецца ўедліва, сур'ёзна. Той бачыць непатрэбнае і неістотнае. Гэты зріт в корень. Той толькі слухае. Гэты яшчэ дае і парады з вышыні вопыту, набытага ў беседах з разумнымі людзьмі. А вочы сочаць, свідруюць і бачаць усё. Але абодвум уласцівы шырокі дыяпазон зацікаўленню. Толькі першы цікавіцца сэнсам кіпарысаў, якія не даюць ні пладоў, ані драўніны, а другога цікавіць палітыкаў Непаля і ўвогуле ўсё, ад касмічных пералётаў і спосабу варыць малінавае варэнне і аж да тэорыі чырвонага ссоўвання і лётаючых талерак, якія ён абавязкова называе НЛА – неапазнаны лётаючы аб'ект. Купляю пачак БТ, глядзіць пільна, нібы наш разведчык у стаўцы Гудэрыяна. Дзіўна вы неяк цыгарэты адкрываеце. Тут пацягнуў за стужачку, дый, а вы нажніцамі. І толькі ражок. І вось ужо колькі месяцаў гляджу, заўсёды толькі правы ражок. Можна ж вось за стужачку, ды крышку зняць. Я, пане мой велебны Герардзе,
тое, што ў кепскіх старых раманах называлі «стары кавалер з устойлівымі звычкамі, устоявшимися привычками», перакладае начытаны Герард. Ды нашто ж ражок? Партсігараў не люблю, а здымаць всю крышку тытуню тады ў кішэнь натрасеш. Ды чаму ж правы? І сапраўды, чаму правы? Чаму я заўсёды першым узуваю левы туфель? Літары туды глядзяць. Раздзел 3. Дамы, монахі і паршывы беларускі рамантызм. У адказ на званок з глыбіні кватэры даляцеў набліжаючыся гарматны сабачы брэх. «Ганец да скарбніка Мар'яна», — сказаў я. Два тыгравыя догі, кожны з добрую цялушку, пазнаўшы мяне, са свістам замалацілі тоўстымі ля кораня хвастамі. «Эльма! Эдгар! На месца, слінцяі паршывыя!» «Смачны, вось і слінцяі», — сказаў я. Кватэра ў Пташынскага — это чорт ведае што, толькі не кватэра. Старая, прафесарская, бацькоўская, дзівам ацалелая ў гэтым амаль дашчэнту знішчаным горадзе. На вокнах візарункавыя краты. Бібліятэка татачкі была ледь не самай багатай прыватнай бібліятэкай краю, не лічачы, вядома, магнацкіх. Дзівам ацалела ў вайну і бібліятэка, але сынок струбіў яе ва ўсім, што не датычылася гісторыі, дзяржаве, каб вызваліць месца сваім улюбёным гатычным і барокавым монстрам. Монстры выжылі адсюль не толькі кнігі, але і... Урэшце, я неўдала пажартаваў. Мар'яна б да нас замест дзяўчат быў бы цалкам кавалерскі пад'езд. Але ён адсюль не паедзе, бо тут хапае месца для ягоных лялек, хаця кватэра і нязручная, былы загарадны дом, да якога зараз падпаўзае горад. 4 вялізныя пакоі са столлю пад небам, а за вокнамі пустыр, дно былых велічэзных, даўно спушчаных ставоў і бераг з рэдкімі купамі дрэў, за якімі праглядаюцца будынкі парніковай гаспадаркі. З другога боку да дома прымыкаюць закінутыя могілкі. Іхнюю браму ў стылі позняга барока відаць, калі падыходзіш да дома напалову выпляжанай алеяй высачэзных ліп. У пакоях сапраўдны Грунвальд. Лётаюць пад столлю анёлы, скідваюць крыжы з лазы яны-ксцітелі, а яны непамуцкія несуць пад пахай уласныя галовы, нібы кавун у трамваі. Юры з вылупленымі ад жаху вачыма папірае нагою цмока, рыдаюць жа 300 год Магдаліны. Іконы на сценах, іконы нібы ўкрытыя ржою па кутах, і іконы распасцёртыя на сталах, свежанькія, нібы толькі з Ярдані усміхаюцца чалавеку, што іх зноў стварыў. Пахне хіміяй, дрэвам, пахучай старой фарбай. Залацяцца спінкі кніг. Скаляць зубы грыфоны, падобныя на сумных курэй. І ўсё гэта, ой, дзіва, як хораша. І сярод усяго гэтага, створанага сотнямі людзей, 2 сабакі і чалавек. Лепшы мой сябар. Ёсць што-небудзь з марозу і коннік? Адліга сёння, залатар, сказаў ён. А задлігі ёсць, сказаў я. Задлігі ёсць сухія цёплыя батарэі, вось.
Законы продкаў забываеш? Спытаў я з пагрозаю. Пры Жыгімонту лепей было, сказаў ён, несучы на нізенькі столік пачатую бутэльку віньяку, лімон, мікалашку, талерку бутэрбродаў, сыр і чамусьці мочаныя яблыкі. Аднак і кароль Мар'ян немцаў не любіў, і ляхаў, і ўсіх іншых, а нас, беларусцаў, шкадаваў і любітельна мілаваў. Пачатая, сказаў я, будзе і поўная, то і ставіў бы. Ведаеш, што лічылася ў нашых продкаў дрэнным тонам? Ну, бляваць на сярэдзіну стала. Вось што лічылася ў нашых продкаў дрэнным тонам. Старажытны кодэкс прыстойнасці, а нудзіць на сярэдзіну стала. Кепска і пагана і нягожа ёсць. Ага, на край, значыцца, можна, спытаў я. Нічого не сказано. Мабыць, можна, дазваляецца, што тут страшнага. Невук ты, на свой край дазваляецца, на чужы, а ні. Прыемнага вам, сказаў ён. Сам пачаў. Сабе ён наліў на донца. Ты не сярдуй, нібы апраўдваючыся, сказаў ён. І толькі тут я заўважыў, што на пазногцях ягоных блакітнае адценне. Крыху это не шкодзіць сэрцу. Наадварот, карысна. Все лекары гавораць. Акрамя таго, мне хутка увогуле нічога не будзе шкодна. Ну-ну, сказаў я, самы момант. Пэўна, не страшна. Задуменна сказаў ён. Чаканне. Во што дзярмо сабачае. Сабачае прачуванне на бяду. Эльма і Эдгар уважна глядзелі на яго, часам пераводзячы на мяне вочы. Як вось яны. Уяўляеш, сёння пад раніцу вылі з гадзіну. Ніколі ў жыцці такога не чуў. І не дварнягі ж яны, а сабакі цывілізаванага стагоддзя. Ці ўдасца нам з табою яшчэ ў рыбку? Паедзем, як чыстая вада будзе. Нягож. Всё жыццё буду катаваць сябе за свой тон падчас той размовы. Нібы чуў, як чалавек унутрана ўздыхае. Ух, пажыць бы. А сам у гэты час адказваў таксама ўнутрана. Не ны, хлопча, ўсё будзе добра. Паказвай кнігу, сказаў я. Мы трымалі том на каленях і павольна гарталі старонкі. Падбор гэтых трох пераплеценых у адну кнігу быў дзіўны, але ці мала дзіўнага рабілі людзі тых часоў. Іхняя логіка цяжка даецца нам. Пераплёў жа невядомы манах у адну турму са скуры. Казанне аб Індыі багатай, казанне аб Максіме і Філіпаце і слова аб палку Ігаравым. Евангелле Слуцкага. Дужа рэдкая рэч, але нічога асаблівага. Статут 1580 года. Сапраўды, першае друкаванне, паколькі я мог меркаваць, колькі б статут не перадрукоўваўся, год ставілі той жа самы, 1580. Але з ініцыяламі Евангелля Цяпінскага было сапраўды цікава.
Друк гэтай кнігі вызначаўся строгасцю. Кожная балонь тлуста упоперак нібы перарэзана напалам. На верхняй палове старонкі стараславянскі тэкст, на ніжняй старабеларускі, сухі строгі шрыфт, нічога лішняга, і раптам сярод гэтай пратэстанцкай пустэчы я ўбачыў дзіва. Застаўкі і ініцыялы, што цвілі макамі, срэбрам і золатам, так што вачам рабілася балюча. Кветкі, сцябліны, воіны, коні — усё імкнулася ў зыркім, вычварным, радасным палёце са старонкі на старонку. «Язычнік», — сказаў я, — «адкуль такое дзіва?» Вось надпіс. Надпіс на адвароце вокладкі быў відаць з чарнільных арэшкаў і камедзі. Рыжыя чарнілы выцвілі. 16-17 стагоддзе, самы пярэдадзень шалёнага націску Польшчы. Але я не мог адарваць вачэй ад цвітучага поплаву. І мне не хацелася ўглядацца ў блытаную рыжую вязь. Ты не адказаў, то ўсё ж адкуль? Альшаны. Нешта чуў, цьмяна, дзе? Гісторык. Мястэчка. Кіламетраў 30 адкладна. Князям альшанскім належала. Гедымінавічы. Дужа старажытны беларускі род. Шматлікія маёнткі па Нёмане і Пцічы, некалькі ўласных гарадоў, увесь час высокае становішча, падмацоўвалі тым, што каралям гарады дарылі. Памятаю, сказаў я, гэты ж адзін з іх Голаск, гарадок Жагімонту Аўгусту падарыў, а той яго падарыў Яну Хаткевічу. Ну, і гэта адзін з іх падчас розбрату Свідрыгайлу ў палон захапіў. З гэных, сказаў Мар'ян з некаторым задавальненнем, што вось, маўляў, і сябар не нагою шморкаецца. А тыя альшаны іхні маёрат і спрадвеку не належалі. З бортнымі дрэвамі, вёскамі і рэчкамі баброў каб ганіці. І кожнага 5-го бабра сабе, пачаў хуліганіць я, а астатніх пану, або сабе пачэраўе ад кожнага бабра. Глядзі ты! І ўстаў на валокі, ведае. Начытаны, халера! Ну, дык вось. Кнігу тую я знайшоў у Альшанах, на гары ў хаце такога дзеда Мультана. Вартаўнік пры замку і, галоўнае, пры касцёле. Надзвычай цікавы тып. Сагнуты, як мядзведзь, паляўнічы крыху. Філосаф. Ты гэта мне дзеля чаго? Ды ўсё ў сувязі з гэтай трывогай. Мозг шукае. Ліхаманкава. Все абставіны ўспамінаю, все самыя нязначныя здарэнні. Ён глядзеў у акно на пустку і на шаты могілак воддаль. Замак той звычайны палацава-замкавы ансамбль, нібы прыпамінаючы, нібы трызнячы, сказаў ён. Толькі што адзін з першых такога роду. Самая сярэдзіна 16 стагоддзя, можа, 10-20 гадамі пазней. Ужо не зусім замак, хаця і бліжэй да яго, чым да палаца. Страшны будынак. Мясцовы валунны граніт, браця, барвяна-карычневы з куродымам, амаль чорны. Ну і вада вакол. А крыху наводдаль касцёл са званіцай. Гэты крыху пазнейшы, пачатак 17-го. І ўсё гэта разам нешта гнятучае нараджае.
цяжкае, змрочнае, ну, як праклён на ім які, як здані ў ім дагэтуль блукаюць. Кніжачак начытаўся, ёлупень. Ён раптам павярнуўся рэзка, імкліва. Так, і кніжак. Уяўляеш, не в аднаго мяне ўсё гэта такое пачуццё выклікае. Ва ўсіх выклікала. Заўсёды. І гэта не маё суб'ектыўнае, агульнае пачуццё. Вось глядзі. Мар'ян кінуўся да стэлажоў і, не шукаючы, відаць, не раз ужо глядзеў, дастаў маленькую пузатенькую кніжачку. Вокладкі няма. Нейкі з мясцовых правінцыяльных рамантыкаў мінулага стагоддзя. Ясна, што мясцовы, бо дыялектызмы на кожным кроку. І ясна, што піша па-польску не дужа і тую мову ведаючы, а ведаючы яе мясцовы шляхецкі дыялект. Рамантык. Знаеш усіх гэтых аўтараў пёсэнек вейскіх з-пад Нёмана і Шчары, ды чароўных янаў з-пад Нарачы. Напіша кнігу пад назваю «Душа ў чужым целе» або «Неземныя радасці на берагах Свіслачы». Ты і радуецца. Мне таксама стала ніякавата. Добры ўклад унеслі браткі-беларусы ў культуру свайго і братняга польскага народу. І ўсё ж колькі ў гэтым было прыемнага. Наіў, дабрыня, лёгкае адценне дурнаватай шчырай чуласці, сардэчнасць. Словам кажучы, словамі аўтара Завальні, зацны прохі ойцów. І потым, не будь гэтых людзей, не выраслі б на гэтай глебе ні Баршчэўскі, ні паэт-тытан ад уласнай беднасці падораны намі Польшчы. Хай спяць спакойна, яны сваё зрабілі. Мар'ян, аднак, не быў настроены так лагодна, ён аж кіпеў. Чорт бы іх пабраў. Калі ўжо на тое пайшло, то гэта яны насаджалі правінцыялізм, а не Дунін Марцінкевіч, на якога столькі сабак вешалі з-за гэтага. Самі вешалі. Да і рамантызм наш дурацкі, беларускі, паршывы менавіта яны насадзілі. Паршывы беларускі рамантызм і гафманізм мы ў іх насадзілі, сказаў я. Але ў чым справа? І чаго ты той кантычкай у мяне пад носам махаеш? Адчуванне адальшан, нібы асекшыся, сказаў ён, і пачаў чытаць. 100 разоў з таго часу перачытваў я гэтую легенду, напісаную наіўным і ўзнёслым стылем рамантыка. Харошыя яны былі людзі, сумленныя, аж да святасці, чыстыя да апошняга, не даносчыкі, не паршыўцы. 100 разоў учытваўся ў радкі, то няладныя, а то і зусім не кепскія. Нават для зручнасці пераклаў усё гэта на сваю мову, дарма што з юнацтва не пэцкаў рыфмамі паперу. Я і зараз падам яе вам у гэтым каструбаватым перакладзе, а тады я слухаў яе впершыню. Чорны замак альшанскі, месяц нырае ў хмарах, вежы туманныя ў змроку сны аб мінулым мараць. Слухаюць ветер золкі, вой далёкі ваўчыны, слухаюць, як на мурах са страху трасуцца асіны. Як ціха і мёртва, які змрок глыбокі. Ціха, ты чуеш здалёку в аркадах бязгучныя крокі.
Кожную поўнач такую у замку, што стыне ад жаху, па галерэях праходзяць дама з чорным манахам. Далей быў звычайны рамантычны сюжэт, для нас ужо ў чымсьці дзяцінны. Высакародны разбойнік з багатага, даведзенага да галечы роду, зрабіў замах на жонку альшанскага князя. Тая таксама кахала яго. Князь быў скупы, жорсткі стары звер па ўсіх канонах гэтага жанру. Каханкі, забраўшы казну, уцяклі з замка. Князь пагнаўся за імі і забіў. І вось іхнія прывіды ходзяць пад аркадамі замка, чула і цяжка ўздыхаючы і палохаючы стогнамі добрых людзей. І што? Праўда гэта? Спытаў ён, скончыўшы. А чорт іх ведае, сказаў я, гэтых рамантыкаў. Што, была на свеце Гражына? Ці горад на месцы Свіцязі? І цябе нічога не насцярожыла? Ён дапытліва глядзеў мне ў вочы. Насцярожыла, сказаў я. Што? Адзіная рэальная дэталь, тое, што княскую казну пабралі. Неяк такі ўчынак з рамантычнай паэтыкай не вяжацца. А ўжо да іхняга маральнага кодекса, ані божа мой. Правільна. Ляснуў ён мяне па плячы. Разумнік? Сапраўды, як на рамантыка, то гэта хаця і пачварная, а рэалія. А калі так, то чаму б не быць праўдаю і ўсёй легендзе? І прывідам, паддзеў я. Прывіды таксама ёсць на свеце, пазмрачнеў ён. Іх болей, чым мы думаем, дружа. Ён закурыў, на гэты раз па-сапраўднаму зацягваючыся. Я таксама выцягнуў з надрэзанай пачкі цыгарету. Дык вось, сказаў ён, я пачаў правяраць. І самае дзіўнае, падобна на тое, што наш паэт, як на легенду, не дужа і нахлусіў. Пастарайся слухаць мяне ўважна. За акном ляжала шэрая пустка з рэдкімі бадыллямі бур'яну на ёй. Ты, мабыць, не ведаеш, што альшанскія былі ледзь не самым багатым родам на Беларусі. Але толькі пэўны перыяд. Прыблізна 100 год. Да гэтага часу і пасля яго, звычайная магнацкая фамілія, як усе. Але ў гэтае стагоддзя крэзы, якія пабівалі багаццем самога караля. З чаго тое стагоддзе пачалося? З 1481 года. А ну, што за год? Была ў нас такая гульня, ад якой іншы чалавек пасінеў бы. Так проста, бы з яра ў ваду задаваць адзін аднаму пытанні накшталт таго, на якіх мовах быў напісаны бехістунскі надпіс старажытна-персідскай, эламскай і вавілонскай, або якога колеру былі выпушкі ў інжынерных войсках пры Мікалаі I. Чырвоныя. Кішкі у вас слабыя, дзядзька Мар'ян, сказаў я. Гэта год змовы Міхайлы Алелькавіча, князя Слуцкага, і яго стрыечніка Хвёдара Бельскага. Правільна. І іншых, сярод якіх Пятро Давідавіч, князь Альшанскі. Што далей? Хацелі яны вялікага князя Казіміра на смерць прыправіць і самім правіць краінай. А як ужо не пашанцуе,
то зняць край і трымацца да апошняга, а як і гэтага не атрымаецца, то з усімі сваімі ўладаннямі ад княства адсесці і шукаць падмогі ў Масквы. Так, і чым гэта скончылася? Змову раскрылі, паляцелі галовы, каго ў цямніцы прыдушылі, каго на плаху пры паходнях, каго прасцейшага на палю. Сотні ахвяр з тых людзей, што хацелі самастойнасці. Бельскі Хвёдар Іванович, кінуўшы ўсё, уцёк у Маскоўшчыну да Івана III і прынёс яму ў пасаг северскія землі. А іншыя землі куды падзеў? — спытаў Мар'ян. Ну, не ў кішэні ж панёс, кінуў. Вось яно як. Палі, плахі, прэнг. А хто з галоўных змоўшчыкаў застаўся? Валі. Альшанскі застаўся. Адзін з усіх, якому нічога не было. Наадварот, сеў маёнтак моцна, як ніколі. Чаму? Моцны быў, баяліся. Род княжскай крыві з каралямі павязаны не раз. Глупства, не паглядзелі б. Ён адкінуў кніжку на стол. Моўчкі мы сядзелі адзін насупраць другога. Урэшце Мар'ян правёў рукою па твары, нібы ўмыўся. І якраз з гэтага года пачынаецца неверагоднае, проста несамавітае, фантастычнае багацце роду. 1001 ноч. Скарбы, Галконды і Эльдорадо. Дораць гарады, сустракаючы вялікага князя, апранаюць у золата тысячы шляхцюкоў і сялян. Ліставым золатам абабіваюць замкавыя дахі. Словам, усё, на што здатны быў чалавек, раптам узбагаціўшыся. Звонку нібы культура, а знутры дзікунства? — спытаў Мар'ян. Не, тут танчэй. Лічы, толькі да сапраўднай улады прыйшлі. Над душамі, над целамі, над дзяржавай урэшце з Усяславам чарадзеем не дужа паспрачаўся б. А тут? Ну і адмовілі цэнтры, якія стрымліваюць. Адмовілі, як ва ўсіх свежых паноў над усім, хаця многія з гэтых свежых і стагоддзямі свой род цягнулі, але на правах дружыннікаў ці што. І вось пачалося. Звонку гуманісты, звонку вытанчаны, а ўнутры тыгр. Тут ты, по-моему, помыляешься, — сказал я. Астросских успомни, Миколу Радзівіла, Сапегу Льва. Сапраўдныя, адукаваныя, стрыманыя людзі, хай сабе і страсныя. Вонкавы гэта разлад, — сказаў Мар'ян. Ясна, што ў масе гэта не двор Чынгісхана і не апрычны двор. Усё ж на вачах у Еўропы пачаткі галоснасці, пачаткі дэмакратыі, хай шляхецкай. Становішча абавязвае, але ломкі хрыбтоў і тут хапала. Час, ён заўсёды такі, калі знаходзяцца людзі, працытаваў я кагосьці. Але ты ўсё ж гані сюжэт. Ну і вось. І раптам праз нейкія там 100 год усёй гэтай раскошы крэс до, праз меру гуляць до, ліставога золата до загонаў у парчы. Звычайны сярэдняга багацця род. У чым справа? Гэтага мы ніколі не даведаемся, — сказаў я. Мала што там магло здарыцца. Ну, скажам, першае, гэта Пятро Давыдавіч, хаця і моцны, пабойваўся ўсё ж, што прыпомняць удзел у змове, і вырашыў багацце тое пратрэнькаць.
пажыць на ўсю закрутку. І нашчадкі трэнькалі, а як пратрэнькалі, то і супакоіліся. Так, сказаў ён, ты ведаеш, што то за знакі і што азначаюць? На шматку паперы ён вывеў А кружочку кропкамі, А кружочку коскамі. Ну, ты мяне за дзіця лічыш. Гэта лічбавыя знакі літар. Першая легіён або 100 000, другая Леадор або мільён. Ну, а так, і ён напісаў яшчэ Z. Ой, ну, 600 000, ну, 7 мільёнаў. То вось адкажы ты мне цяпер, даражэнькі мой лабузю, Антон Глебович, якім такім чынам мог чалавек, нават самы магутны, прыдбаць за палову года багацце у 600 000 залатых, ды на 7 мільёнаў каштоўнымі каменнямі? Гэта на той падлік, на той, калі і сапраўды цялушка-палушка была. І якім чынам ён, нават калі б еў тое золата, і нашчадкі ягоныя елі, мог за нейкія 130 год такі капітал струбіць. А яны ж кожны год і даходы фантастычныя да таго мелі. Магчыма, ведаў аб казне змоўшчыкаў і прыбраў яе да рук. А можа, выдаў? Спытаў Мар'ян. Такое пра людзей, так, без доказаў, нельга рэкнуць. Хаця б яны і гнілі ўжо ў зямлі 300 год. На тое мы гісторыкі. История та самая, которая ни столько, ни полстолько не соврет. Згінуў ён толькі не ў зямлі, а ў саркафагу альшанскага касцёла. Там на саркафагах статуі каменныя ляжаць. Такая, брат, ляжыць пратабестыя, з такой святой ды Божай усмешачкай. Сам убачыш. Чого то я раптам убачу? Як захочаш, убачыш. Ну вось, а наконт знікнення, успомні баладу гэтага Менестрэля Застянковага. Выдумка. В шмат якіх выдумках ёсць пах праўды. Я шукаў па хроніках, успамінах, дакументах. Тут не месца іх называць. Вось спіс. І дакапаўся? Дакапаўся. Табе гаворыць што-небудзь такое прозвішча? Валюжыніч. Ну, калі гэта тыя, што Валюжынічы стары род, яшчэ ад сваіх князёў, тых, што да Гедыміна, мелі землі ў полацкай зямлі, Ляменскай, на паўночны захад ад яго, але да таго часу ўсё радзей упамінаюцца ва універсалах і хроніках. Мабыць, згалелі, страцілі вагу. Лёс увогуле звычайны. В 17 стагоддзі знікаюць. Молоток, з блатным акцэнтам сказаў Мар'ян. Кавадлам будзеш, а? Ну, а апошні ўсплёск рода, а? Чакай, сказаў я. Гамшанскае паўстанне, так? Ну, падначваў ён. Грыміслаў Андреевич, здаецца, Валюжыніч, 1611 год. Славуты... Удар у спіну? Чорт! Ніяк я гэтых з'яў не звязваў. А між тым гамшаны ад альшан не адлегласць. Так,
Валюжыніч. Так, 2 тыдні бойкі без перервы, ды пасля з год лясной вайны. І на гак павешаныя, і на палю скінутыя. Так, славуты ўдар у спіну, пра які мы так мала ведаем. Невыгадна было пісаць здраднікі. І ў такі момант інтэрвенцыя, вайна, наступныя падзеі, мабыць, і захілілі, зацерлі ўсё. Сюжэт, Мар'яне. Невыносны ты, абурыўся ён. А цікаўнасці гару, не цягні. Ну вось і падлічыў я, даражэнькі мой, па пісцовых кнігах і актах, што за гэтыя гады, улічваючы і даходы з маёнткаў, нашчадкі, нягледзячы на ўсе шаленствы, аніяк не маглі выдаткаваць больш за трэць прыдбанага скарбу. Гэта пры самым, што не ёсць страшным радзівілаўскім мантацтве. І вось у год бунту Валюжыніча княжыць у Альшанах Вітаўт Хвёдаравіч, 57 год, а жонка ў яго Ганна Гардзіслава Альшанская, 25 год, а ў дзявоцтве князёўна Мязецкая, і княгіню гэтую страшэнна папікае ў сваім пасланні біскуп Кладзенскі Геранім за забыццё княскага і жаночага гонару, а галоўным чынам за тое, што ворагі княства вялікага карыстаюцца для сустрэч патаемных з ёю вопраткаю мніхаў. Ой, сапраўды жах, які, сказаў я, дама з чорным манахам. І паршывы беларускі рамантызм, сказаў Мар'ян. Вось уяві сабе такую маю гіпотэзу. Усё разбіта, паратунку няма. Паўсюль гойсаюць віжы, паплечнікі на палях хрыпяць, і ва ўсім вінаваты з самага пачатку князь Вітаўт Хвёдаравіч Альшанскі. Яму на водку было аддадзена кладзенскае староства. Ён гроб несамавіта, і яшчэ шмат грошай здзёр з яго на сваю карысць. Праз яго цяпер людзей вешаюць, а жонка ягоная, як і ў баладзе, анёл. Што? Не маглі яны тую казну, скарб той, пабраць і ўцячы, каб хаця частку нарабаванага аддаць ахвярам? Гіпотэзы, сказаў я, адкуль той паэта мог ведаць? А ты падумаў, колькі архіваў, сямейных паданняў, чутак, легенд урэшце магло знікнуць за 100 з лішнім год. З войнамі ды пажарамі ды рэвалюцыямі. Пэўна, нешта ведаў. Ён зноў закурыў. Не трэба яму было рабіць гэтага. І вось у 1612 ён выпусціў дымавое кольца. Гэты чалавек, гэты мніх знікае. Самае цікавае, што знікла і яна. Ці ўцяклі, ці забітыя былі? Хто ведае? Хутчэй за ўсё ўцяклі. Бо вось сведчанне копнага суддзі Станкевіча, што пагоня княская была, бо тыя нібыта пабралі альшанскіх скарб, але ён, Станкевіч, воляй сваёю пагоню тую спыніў і ганіцеся пад пагрозаю смяротнай кары ад караля не даў. Можа, другі нейкі загон князя дагнаў цекачоў і забіў? Не. Вось у тым жа копным акце клятва Вітаўта Альшанскага на Евангеллі, што не забіваў і няма крыві на ягоных руках
і што пасля апошняй яго сустрэчы з імі, калі падсачыў, як збягалі яны з Альшан, такія і такія сведкі ведаюць, што былі яны яшчэ праз 2 тыдні жывыя. А між тым сляды іхнія зніклі. Ні ў якім горадзе, аж да Вільні, Варшавы, Кіева, слядоў іхніх няма. Ну, гэта мала што. Ціха жылі, вось і няма. Хаця паспрабуй ты пражыві ціха з такім багаццем. Раптам пэўная думка стукнула мне ў галаву. Чакай, а нашто там было быць копнаму суддзі Станкевічу? Чалавеку з рода беларускіх Шерлок Холмсаў, патомнаму сышчыку. Амаль жа ніводнай шумнай справы не было ў 16-17 стагоддзям, каб яе нехта са Станкевічаў не разблытваў, аж да славутага дурыніцкага забойства. То ж бо яно. Якраз у час знікнення ўцекачоў кароль назначыў Станкевіча на рэвізію маёнткаў і прыбыткаў князя Альшанскага. І рэвізія тая скончылася нічым. Увесь скарб знік. Зніклі тыя, што забралі яго, зніклі ўсе кнігі разлікаў, дакументы, нават радавыя граматы. Усё знікла. Пляменнікам князя Вітаўта давялося іх нанава выпраўляць. А праз гэта з іх пазней дужа смяяліся, і калі хацелі паздзекавацца, сумняваліся, ці такі ўжо на самай справе старажытны іхні род, і ці не ўпісалі яны сябе самі ў розныя там прывілеі і кнігі. А ў іх і багацця дзядзькавага казачнага не засталося, каб хаця раскошаю заторкнуць раты, замазаць вочы. Пляменнікі? Чаму? І няўжо следства тое не дакапалася? Так, не дакапалася. Так, пляменнікі. Бо праз год пасля пачатку следства князь Вітаўт Альшанскі хуткім чынам памрэ. Мы маўчалі. Слотны дзень за акном пачаў цьмянець. Але чаму следства? Спытаў я. Вось і я думаю, чаму. Усплылі падзеі 100гадовай даўнасці? Каго яны цікавілі? Нават калі было нейкае злачынства, то што ўнуку адказваць за дзеда? Праз 100 год маглі паквапіцца на грошы. Скарбніца дзяржаўная была пустая. Глупства. Падатак бы новы лепей наклалі. То, можа, на водкупе князь пракраўся? Таксама нікога не цікавіла. Заплаціў адразу ўсю суму, атрымаў староства в аренду, а там каму якая справа, нават калі б ты і тройчы столькі выбіў з жыхароў. Мо справа паўстання? Сувязь гэтай мязецкай ураджонай з правадыром. Альшанскага датычылася справа. Мязецкіх чапаць бы не сталі. У 1507 годзе нейкая прабабка нашай гераіні была сэрцам і душою вялікага князя Жыггімонта. І з таго часу вельмі прыбліжаныя да каралёў, вельмі давераныя людзі. То, можа, даследавалі знікнення княгіні Ганны? Пазней яна знікла. Следства ўжо з месяц ішло. Бач, колькі версій. Старая змова, водкуп, падзеі паўстання і тое, як яны адбіліся ў сям'і князя. А можа, і тое, і другое, і трэцяе? Можа быць. Вось і заняўся б. Займіся, а? Вось табе і тэма для чарговага расследавання.
Святая Інеса глядзела на мяне, умольна склаўшы рукі. Я не мог адмовіць ёй. «Падумаю», – сказаў я. «Але паслухай, Мар'яне, якая ж можа быць сувязь між падзеямі тых часоў, ды яшчэ падзеленых між сабою цэлым стагоддзям, між гэтай кнігай з Альшан, даўно закінутай, нікому не патрэбнай, акрамя музея ды гэткіх, як мы з табой, і тым, што нейкія барыгі ад мастацкага бізнесу звоняць табе, ходзяць пад вокнамі і гэтак далей. Можа, і пад вокнамі зусім не тыя, што званілі? Можа, але трывога такая, што вось памру. Прачуванне нейкае. Вось гаворыць сэрца, і ўсё. Гаворыць, бо хворае. Ты што, раней такіх прыпадкаў беспрычыннага жаху не адчуваў? Это не тое, это не ад сэрца, гэта глыбей. Не быў сабак перад пажарам. Ну, то звярніся ў міліцыю, як я табе раю, каб за вар'ята палічылі. А тады супакойся. Досыць сябе шматаваць. Я ўстаў. Трэба было ісці да хаты. І тады Пташынскі нібыта ўнутрана замітусіўся. Пачаў трапаць цёмныя валасы, вочы сталі беспарадныя. Ты ведаеш што? Ён узяў старую кнігу і працягнуў мне. Ведаеш, возьмі з сабою. Яны, якія яны? Не ведаю, яны. Яны не падумаюць, што я такую рэч мог выпусціць з хаты. Спакайней будзе. Схавай добра. Я часам буду заходзіць. Думкамі абмяняемся. Разам будзем разглядаць. А над чым жа ты думаць будзеш? У мяне вельмі добрая фотакопія. Я, каб кнігі не трапаць, па ёй працую. Да таго ж я горшы палеограф, чым ты. А ты паглядзі, у чым там справа. На вось партфель. Можаш у сябе пакінуць. Партфель быў вялізным. Нават гэтая вялікая кніга схавалася ў ім, і яшчэ засталося месца. Я сабраўся быў ісці адзін, але ўбачыў, што Пташынскі нацягвае паліто. Калі ён браў на павадок сабак, я быў абурыўся. Гэта яшчэ на што? Маўчы, Антоня. Трэба. Ён даў мне яшчэ адну падставу для здзіўлення. Заскочыў бліжэйшы гастраном. Сабакі, вядома ж, засталіся са мной, люта зіркалі вакол. Я думаў, што ён вынесе бутэльку, а ён вынес 3. Адну, як трэба, з віном, а 2 з кефірам. Мар'яне, сказаў, я ж яго... Я ж яго цярпець не магу. Ну, гэта ж нейкая дурная прыдумка. Мне ж малабко бабка носіць. Я ж сам яго на кіслае раблю, на наша вясковае. Мне ж ад гэтай кефірнай саладухі бляваць хочацца. Выліць можаш, сказаў ён, засоўваючы бутэлькі ў партфель, каб рыльцы тырчалі вонкі. Кіслае малако. Устойлівыя звычкі старога кавалера. Маскарад, спытаў я. Здурэў ты, Мар'яне, дзе ценішся ты, сукін сын. Ладно, сказаў ён, беручы павадок. Ты сабе ідзі, тупай. Трывога ягоная, як не дзіўна, перадалася і мне. Ведаў глупства, а не трывожыцца не мог. Ля майго пад'езда пахольчык высунуўся з татунёвага кіёска. Божа ж мой, сабачэнцы якія! Звяры! А што б то магла быць за парода? То сказалі б вы мне ўжо? Тыгравыя догі, буркнуў Мар'ян.
Ой-ой-ой-ой-ой, что-то бывае, и тигра, и собака. И скажите вы мне, як гэта іх павязваюць? Тигр ж хаця і вялікі, а кот, як жа ён з сабакам? Сілком, сказаў Мар'ян. Дрэсіруюць. І тут жа мне стала шкада старога. Гэта проста масць у іх такая, тыгравая. Жартуем мы, дядька Герард. Ну, Бог з вами, жартаваць не грэх. Гляджу, прагуляліся вы сёння, румянец здаровы, і добра, што кефір на ноч п'яце. Здорава гэта кефір. Яшчэ б, сказаў я, ды яшчэ калі з віном. Ой! Мы ўвайшлі ў пад'езд. Раздзел 4. Пра жанчыну з мінулага, Абеля ў адстаўцы і пра тое, як чытанне Евангелля не прынесла аніякай карысці, акрамя маральнай. Калі Пташынскі пайшоў, я ўспомніў, што ўжо 3 дні не магу дапісаць ліста бацьку. Зусім закруціўся з гэтай кнігай. І ліст гэты няшчасны даўно ўжо быў напісаны, але цётка Марына заўсёды крыўдавала, калі я не дапісваў асабіста для яе хаця некалькі радкоў. Чалавек яна была пажылы, з капрызамі. Я вырашыў зваліць урэшце з плячэй гэты абавязак. Дастаў яшчэ адзін аркуш і, памаліўшыся Богу, каб толькі не пакрыўдзіць неасцярожным словам, стаў пісаць. Марыначка, цётачка, ты ж у мяне ведаеш, як мне цяжанька пісаць, які я лайдак. Іншая справа званіць. Але званіў я і не дазваніўся. Пасля толькі зведаў аб койданаўскім вяселлі і што вы там былі. Засумаваў я па табе і тату. Калі ён забыў усе словы, акрамя «запселі яны, седзячы ў горадзе» і «прыязджай, паловім рыбу», то хаця ты бяры лахі пад пахі і прыязджай да мяне. Як атрымаеш ліст, то каб назаўтра я цябе ўбачыў. Пагаворым, у тэатр на новую п'есу сходзім, страшэнна цікава. А то, баюся, раптам здарыцца нешта, пашлюць некуды, і тады да лета не чакай. Праўда, вазьмі і прыкаці. Ты ж зараз маеш час. Заадно я дадумаўся купіць вам сёе-тое. Прыязджай, скажам, 12-го, в 11 гадзін цягніком і не чакай доўга, пад'еду з машынай. Правда, ну, у чым справа? Давай тэлеграму, калі прыедзеш крыху пазней, а то у вас з раніцы работа, удзень, увечары работа, я вас ведаю. Справы мае з новаю кнігаю пайшлі на лад, і так раптам здарылася ўсё. Памаглі рэцэнзіі, дай Бог здароўя Пятроўскаму і Клецкіну. Так што дазвольце далажыць, цалую цябе пяшчотна і застаюся твой пачцівы племяннік Антон. Фу, ой, ось жа і люблю я цётку, і гаварыць з ёю адно асалода, а пісаць гэтыя словы, што сказаў бы вусна, ну зарэз проста. Я адклаў ліст, згасіў настольную лямпу. Зноў перагартаў кнігу Пташынскага. І надумаўся раптам, што не трэба яе пакідаць на вачах. Нібы Мар'янова падазронасць заразіла і мяне. Таму я ўзяў цяжкі том і панёс да сакратэра. У мяне мала старых рэчаў, не тое, што ў Мар'яна, але нават Мар'ян зайздросціць майму сакратэру. А я, ганаруўся ім. Самы пачатак 19 стагоддзя. Вар'іраваны мясцовым прыгонным майстрам да непазнавальнасці ампір. І варыяцыі тыя зрабілі ампір, калі гэта толькі магчыма,
яшчэ больш высакародным. Строгія формы, прадуманасць кожнай дэталі, разлічаная зручнасць і прыгажосць. Чорнае дрэва і самшыт вельмі скупа інкруставаныя маціцай. І толькі адкінеш дошку, устае перад вачыма вясёлка. Матылі над стылізаванымі палявымі кветкамі. Ой, колькі я памучыўся, пакуль летня з груды ламачча аднавіў яго. Але галоўнае не гэта, галоўнае тайнік, які я сам выпадкова знайшоў толькі з год назад. Ось націскаеш на пласцінку ля замка, падаеш яе наперад, а пасля налева, і папаўзла ў бок задняя сценка аддзялення для папер. А калі пры гэтым націснуць на сярэдняга матыля, адкрыюцца бакавыя тайнікі, дужа ёмістыя. Там можна хаваць лісты, дакументы, ўсё такое. Туды я зараз паклаў Мар'янаву кнігу. Не трэба, каб яе бачыла большая колькасць людзей, чым тое неабходна. Ну і потым у мяне павялі досыць многа кніг. Ад сатыра Кахановскага да віна забудванчыкаў Брэдбері. Павялі нават беларускі том жывапіснай Расіі, нягледзячы на гіганцкія памеры. Калі нехта пазычыць і гэта, будзе кепска. Як тады глядзець Пташынскаму вочы? І ў каго свае вочы пазычыць? А такіх ахвотнікаў на пазаімстваванне без срока у нас все болей і болей. І нават суда на іх няма, гадаў. Я схаваў кнігу, зачыніў тайнік і добра зрабіў. Бо адразу заліўся дзвярны званок і з'явілася мая былая любоў Зоя Пярэрвенка уласнай персонай. З'явілася пасля таго, як 2 месяцы носа не казала, і я ўжо думаў, што не зойдзе ніколі. Пакуль я ставіў на столік бутэльку немешкадара, яблыкі і яшчэ сёе-тое, пакуль уключаў ніжняе святло і гасіў верхняе, мы абмяняліся не больш, чым дзесяткам стандартных сказаў. Як жыццё, што там да чаго, як са здароўем. Гэта ў яе 28. І толькі пасля першага келіха я сказаў: а я думаў, усё? Яно і ёсць усё. Няма чаго цягнуць далей, калі ты такі ўжо сумленны. Сумленны, несумленны, але я, калі ў першы наш вечар уся кампанія пайшла ад мяне, а яна засталася і не пайшла да раніцы, і пасля заставалася амаль кожны вечар на працягу 4 месяцаў, я тады, даль Бог, не ведаў і нават падумаць не мог, што яна замужам. Наадварот, з гэтых яе паводзін несумненна вынікала, што яна адна. Чорт бы пабраў гэтых мужоў, што ездзяць на 7 месяцаў экспедыцыі, да яшчэ туды, куды нават няшчасны Макар не ганяў сваіх не менш няшчасных цялят. Выплыла ўсё толькі тады, калі я прапанаваў ёй паехаць на поўдзень, а пасля падумаць і аб нечым больш сур'ёзным. Тут яна мне пра ўсё і расказала. Як гэтая найлепшая сур'ёзная прапанавала часам заходзіць нават тады, калі вернецца муж. Я толькі крэкнуў. І, можа б, нават і згадзіўся, таму што паспеў дужа прывязацца да яе. Але было нельга. Бо самым найвялікшым маім свінствам ва ўсёй гэтай гісторыі было тое, што я цудоўна ведаў яе мужа. Косціка Красоўскага, цудоўнага хлопца, вернага сябра сваім сябрам, шырокага, незалежнага, душу всякай кампаніі, аматара пагуляць, сумленнейшага палеантолага і дабрэннага чалавека. Такога пакрыўдзіць гэта
павесіцца пасля трэба. І я стаў аддаляцца, хаця, даль Бог, дорага мне гэта каштавала. Яркая блондинка, вочы густа-сінія і холодныя, дзівосна выгнуты сакавіты рот, страйнюткая шыя, зграбныя ручкі, цела, якое аж гаворыць, ад высокіх грудзей да ног, якія ўжо самі сабою, як мара кожнага мужчыны. Чорт бы пабраў гэтыя розныя прозвішчы, чорт бы пабраў гэтую немагчымасць ведаць, замужам жанчына ці не, чорт бы ўзяў у гэтым сэнсе ўсіх нелітоўцаў. Як добра было б, знаёмішся, красаўскайте, значыцца, давай, голубок, калі яна не супраць. Красаўскеня, і давай, любы, ад брамы ды прама. Тут участак застоўблены, і раз атрымаў аблізня, то ідзі ды аблізвайся. Не з тваім яловым рылам мёд піць. Суцешыла мяне ва ўсёй гэтай гісторыі толькі тое, што яна, убачыўшы маё аддаленне, скінула, мабыць, па дурасці маску зычлівай, адданай, пакорлівай кабеты. І я ўрэшце разгледзеў непамернае жаданне жыць, толькі адбіраючы даброты і нічым не плацячы жыццю і людзям, нястрымную прагу ўцехаў, што б там ні было вакол, як бы кепска не было вакольным. Урэшце, ці яна адна такая з жаночага племя? Гэта яшчэ не прычына, і за гэта не перастаюць кахаць. Часам, наадварот, яшчэ больш кахаюць і мучаюцца, як мучыўся я. Толькі пасля сябар Алесь Гудас, той, што падаваў мужикам в акно шклянку, убачыўшы, што я крыху ацверазеў, сказаў мне, што не хацеў гаварыць мне, пакуль я аслеплены, а што цяпер скажа: «Не з табою, брат, першым, яна гэтага беднага Красоўскага падманвае. Такі хлопец, такі залаты хлопец, і на табе. Што ж не сказаў тады? А ты б не паверыў». І праўда, не паверыў бы. Закахалася жанчына. Што замужам бывае? Это не свінства, а няшчасце. Ох, ідзі ты, Алесь, да д'ябла. І ўвогуле за яе Косціку непрыемнасць. Ды і што ўжо ўзяць з чалавека, у якога лепшыя сяброўкі манікюршчыцы ды прадаўшчыцы? Ты што-небудзь маеш супраць прадаўшчыц? Нічога, нават люблю. Толькі выбіраю дзеля размовы тэмы не толькі пра махеравыя кофты. Ведаю я, якія ты тэмы выбіраеш. Пасмяяліся. І вось так пакрысе, вельмі балюча, і пачалося маё вылячэнне. Але часам яна ўсё ж заходзіла, толькі я з усіх сілаў стараўся не заводзіць справу дужа далёка, як зараз. Я тады разводзіцца думала, раптам сказала яна. А пасля падумала, што ўсё адно ты мне таго падману не даруеш. А раз так, то ў чым Косцік вінаваты? Любіць мяне, даруе многае. Застануся ды паспрабую выкупіць. Што ўжо? Награшыла, то выкупляй. Хопіць з усім гэтым. Буду так дажываць. Ды і чаго яшчэ трэба? Зорак з неба ён ясна не хапае, але добры, сумленны, просты. Няхай так. Час змірыцца, Зоечка. Сказала неяк так ціха і сумна, што душу маю перавярнула. Не трэба. Што ўжо там? Я горш за цябе вінаваты. У чым твая віна? Не, я свайго нікому не аддам, ні добрага, ні ганебнага.
Усё ж, нягледзячы на ўсе непрыемныя рысы, былі ў ёй і ўнутранае сумленне, і розум, і боль не зусім шчаслівага чалавека. Шкада мне было яе. Мабыць, таму, што яшчэ крыху кахаў. І ты не мучайся. Хай будзе ўсё як ёсць. Дрэнна хіба нам было ўсе гэтыя месяцы? Спытала яна. Добра было, усё прымаючы, сказаў я. Ну вось, дадзена, значыцца, было шчасце. Будзе што ўспомніць, хіба мала? Іншыя таго і на нюх не зведаюць. Ну, чаго ты? Пагладзіла мяне па галаве. Гэты дотык маленькай рукі прымушаў мяне ў свой час аж шалець ад імкнення да яе. Зараз ён аддаўся толькі болем. Вось бачыш, значыцца, і сапраўды канец. Ладно, ты толькі не будзеш супраць, калі я часам усё ж буду заходзіць. Чаго б гэта я быў супраць? Не бойся, просто так, адагрэцца. Ох, што ж гэта ўсё ж такі мы нарабілі. Яна паклала адну дасканалую нагу на другую, прыгубіла віна. Твар яе в святле праз абажур таршэра быў залаты, мяккі і вельмі сумны. Я раней, чым ты, забыла, што ні на што не маю права. І што табе было думаць пра маю рэпутацыю? Ты ж нічога не ведаў. І потым можна падумаць, што гэта ты першы прыйшоў да мяне і застаўся. Змей-спакушальнік. Я сама гэтага хацела, і гэта мяне да цябе цягнула. Я і зрабіла, што жадала і магла. Слова гонару. Сэрца ў мяне разрывалася ад гэтых словаў. Але што я мог зрабіць? Ну, добра, сказала яна. Хопіць аб гэтым. Ты дзе быў сягоння? Відавочна, шукала нейтральнай тэмы. У Мар'яна быў, сказаў я. Зоя крыху ведала яго. Разы 3-4 сутыкаліся ў мяне. Што? Всё па-ранейшаму дурэе з гэтымі драўлянымі лялькамі? Не трэба так, сказаў я. Ён вялікую справу робіць. Ды я хіба што? Як ягоная жонка? Кепска з ёю. Ну, это справа іхняя. Горш тое, што ён праз яе пакутуе. І, відаць, з гэтай прычыны сэрца зноў дурэць пачало. Жахі розныя, як заўсёды ў сардэчнікаў. Падазрэнні. А ад кавы і тытуню ніяк не адмовіцца. У больніцу яму легчы трэба. Шкада, калі з добрым чалавекам нешта здарыцца. Сволач, дык жыве і жыве, а он Сярожа певень бедны, такі малады, таленавіты, толькі пасаду такую атрымаў, так лёгка пры ім людзям жыць было б і на табе. Рак. Гэта бяда, сказаў я, вялікая бяда. Але што ж, калі столькі выпала ўсяго нашаму пакаленню? Яна раптам рашуча ўстала. Ну, няма чаго асабліва цягнуць. Павагалася хвіліну яшчэ і адставіла немеж кадр. Прытарны. Ты ж любіш напаўсалодкія. Нашы люблю. А можа, гэта проста ўсё прытарна ў гэтыя дні. Слухай, Антось, а што гэта мы ў першы наш вечар пілі? Не памятаеш?
Памятаю, ты в блакітнай сукенцы была, і бурштыны на шыі, і вусны не нафарбаваныя. А пілі мы тады хванчкару. Хіба няма яе нідзе зараз? А добра было б па астатнім келіху. Так, як тады па першым. Таму што гэта ж астатні, Антоша. Астатні. І нічога тут не паробіш. І вось стол твой з чыстай паперай, і гэты падсвечнік, і лямпа. І ўсяго гэтага я, мабыць, ужо не пабачу. Бо не ведаю, ці знайду сілы да цябе хаця на агеньчык заходзіць. Невыносна было чуць гэта, і таму я, як большасць мужчын у такіх выпадках, збаяўся і, каб аддаліць немінучую апошнюю хвіліну, сказаў: чаму не дастанеш? Учора яшчэ ў магазине была хванчкара, дзівосы нейкія. Нешта вялікае, пэўна, ў лесе здохла. Хіба расхапілі? Давай збегаю. Збегай, сказала яна. Скончым тым, з чаго пачалі. Толькі не баўся там дужа. Мне жудасна будзе тут адной. Калі я ўжо накідаў паліто, яна спытала: грошы хаця ёсць у цябе? А то вазьмі. Грошы ёсць. Я хутка бег у магазин і кляў сябе ўсімі магчымымі словамі. Калі я вярнуўся, яна стаяла ля акна і глядзела ў цемру. Павярнулася да мяне і выцерла вочы. Так я дурная і пагнала цябе, не спытаўшыся, ці багаты. Багаты, сказаў я. Тады налі? Мы сядзелі і перакідваліся нязначнымі сказамі, і гэта было як на ўласным пахаванні, як на пахаванні чагосьці страшэнна значнага. Ніколі ў жыцці яшчэ мне не было так цяжка і скрутна. І толькі калі мы ўжо апраналіся ў перадпакоі, яна раптам прыпала да маіх грудзей. Ох, Антоня, нашто ж я ўсё гэта нарабіла? Чаму праўды з самага пачатку? Чаму падманула? Слухай, сказаў я, заставайся. Я не магу болей. Вочы ў яе былі вільготныя, нявыплаканыя. Не, сказала яна, права не маю. Нашто ўжо? Не павернеш назад. Але я, можа, часам і зайду да цябе пагрэцца, і толькі. У гэтую хвіліну я зноў кахаў яе, можа, больш, чым раней. Всё нутро маё пакутліва да яе кінулася, але я зразумеў. І праўда. Усё. І яна вырашыла. Мокры снег ляпіў па нашых тварах. Калі мы выйшлі на бульвар, яна спаймала таксі
і ўсё стаяла ля яго і глядзела мне ў вочы. Ну, бывай. Урэшце нібы ад сябе адарвала яна. Раней дык у такіх выпадках трэба перахрысціць было, а цяпер яна прыпала да маіх вуснаў халоднымі мокрымі вуснамі, і калі яны пацяплелі, з цяжкасцю адарвалася. Бывай, Бог з табой. Даруй. Ляснулі дверцы таксі. Апошні раз ускінулася за шклом рука у белай пальчатцы. Пасля машына рванула, абдаўшы мае ногі мокрым карычневым снегам. Всё во мне плакала. І не столькі ад кахання, колькі ад страты. Невядома чаму я зайшоў у кафэ «Космас», выпіў там ля стойкі келіх каньяку, пасля пайшоў блукаць вуліцамі, намацаў у кішэні змяты канверт ліста да бацькі і кінуў яго ў скрынку, доўга сядзеў на мокрай лаўцы і бязмэтна глядзеў на вясёлкавыя плямы ліхтароў у чорных абледзянелых галінах. Пасля зноў выпіў ля стойкі, на гэты раз віна. Цяжэй за смерць было вяртацца ў пустую кватэру, што яшчэ пахнула ёю. І таму я, сам не ведаючы як, націснуў званок на дзвярах Хілінскага. Ён адчыніў мне дзверы, абвёў вачыма і, мабыць, крыху спалохаўся. «Заходзь», — сказаў ён, — «вып'ем чаго-небудзь». «Ну, вядома, вып'еш, скідай паліто, я зараз». Як Мар'яна выжывалі з пакоя статуі іконы, так і палкоўніка, а можа, ён і не палкоўнік быў, а сапраўдны Абель у адстаўцы, чорт яго завяжа чалавечыя языкі, выжывалі з пакоя кнігі. Два толькі невялічкія прасценкі былі вольныя ад іх. Перад адным стаяў на століку эпідыяскоп. Хілінскі захапляўся здымкамі на слайды, здабываў нейкім дзівам нямецкую плёнку, орвакалёр, і гэты прасценак выкарыстоўваў, каб дэманстраваць сабе самому знятае. Зараз ля століка з эпідыяскопам ляжалі пластмасавыя рамкі, нажніцы, валяўся танны дыяскоп, змеямі круціліся плёнкі. Всё проста на падлозе, на дыване. У другім прасценку над тахтою вісеў партрэт у авальнай раме, пісаны пад старую манеру, нават лакам крыты. Партрэт прадзёрты ля ніжняга закруглення рамы, і рваная рана, кімсьці грубавата зашыта і па-аматарску зафарбаваная. На партрэце жанчына у чорнай з чырвоным сукенцы і сама чарнявая, відавочна паўдзённага тыпу. Заўсёды, калі я заходзіў да Хілінска, мяне здзіўляў гэты партрэт. Ніколі яшчэ мне не даводзілася бачыць такі значны жаночы твар і такі прыгожы адначасова, вачэй не адарвеш. І напаўадкрыты рот, і горды нос і лоб, і ўся гэтая пяшчотна-ганарлівая, дасканалая стаць. О, пане мой Божа! Хілінскі прыкаціў столік на колцах, перагрузіў з яго на другі круглы шкляны пачатую бутэльку віньяку, лімон, прасаваны ў каўбасу грузінскі інжыр. Ну, каб звялася бяда, выпілі. Ды што з табою, хлопча? Рэктара пад 3 д'яблы паслаў, а?
Не, а варта было б. Калеку набіў, у дачку архірэя закахаўся. Якая ж у архірэя дачка? Ну што яшчэ? Троцкага на лекцыі выпадкова працытаваў. Я маўчаў. Памылкова зайшоў у аднатыповую з тваёй кватэру, малака папіў і, думаючы, што дома правёў час з чужой жонкай, як са сваёй. Святла не хацеў уключаць, а ўсё аднатыпнае. Так, сказаў я. І тут ён зразумеў, што я не жартую. А я, сам не ведаючы чаму, расказаў яму всю гэтую гісторыю. Вядома, без прозвішчу, вядома, змяніўшы ўсё, што магчыма змяніць. Прыкра, сказаў ён. Але што ж зробіш? Надалей зведай усё, перш чым кідацца нібы ў вір галавой. Страснасць гэта наша дурная беларуская. А ты, раз ужо так здарылася, прапанаваў ёй пайсці з табою. Я адказаў, як яно было. Няма ўжо звароту, Адам Петрович. Катуе яна сябе за падман. Што ж рабіць? Маўчаць трэба, хлопча. Пасля паўзы сказаў ён. Магчыма, там яшчэ і склеіцца. Калі маўчанне, калі ніхто нікому. А ты, што ж, адпакутуй сваё. З бядой пераспаць трэба. І не адну ноч. Тады яна табе абавязкова здрадзіць з кім-небудзь іншым. Тады толькі будзе лягчэй. Я не пазнаваў яго. Звычайна так і сыпаліся з яго прыказкі, часта фрывольныя, а тут сядзеў перада мною, паглыблены ў маё гора, суровы нават чалавек. Выгляд у мяне быў, напэўна, страшнаваты. Таму што Адам зморшчыўся амаль жаласна, крэкнуў і наліў яшчэ па кілішку. Давай за яе. Все ж высакароднасці, пэўна, больш у яе душы. Вось за гэта. Назіраў за мною. Ды не пабівайся ты, дубе. А вось, пацягні файку. Хаця у вас кішка слабая. Всё на цыгаретках імпартных. У мяне перахапіла дыханне. Ну кінь ты, ну кінь, ну. Гэта яшчэ, Антонія, не гора. І, відаць, вырашыў нешта, уздыхнуў. А, каб цябе. Ну, добра. Шчырасць за шчырасць. Партрэт бачыш? Ну, і ніколі не спытаў, хто гэта. Далікатнасць. Да я, можа, тады сам бы табе не адказаў. Цяпер скажу. Занадта ты ўжо кепскі, пабіваешся, а меры чалавечаму няшчасцю не ведаеш. Выпіў. Жонка моя. Па прафесіі была артыстка. Ягоны сухі твар нібы абцягнуўся скураю на выліцах і абвіснуў знізу ля вуснаў. Адразу абрэзаліся вочы пад цяжка навіслымі павекамі. Як лічыш, хто па народнасці? Не разбіраюся я, Адам Петрович, у паўдзённых тыпах.
Беларуса за вярсту адрозню, а тут баюся судзіць. А ўсё ж грузінка, армянка, таджычка? Ды не, малдаванка? Яўрэйка? Яшчэ горш, сказаў ён. Цыганка, браце. Зацягнуўся. Мось у гэтым і была яе галоўная віна. А па віне і пакаранне. І добра, калі першы, лепшы на дарозе яр. Карацейшая была пакута. А я ў той час быў дужа далёка. Не меў змогі вывесці, памагчы. Не мог. Не меў права нават залямантаваць, што вось вы, самага дарагога мне чалавека, сволачы, у лагерах, у воспе гэтай на ўсёй зямлі закатавалі. І сын згубіўся недзе. Маю цень звесткі. Адбіралі дзяцей нардычнага тыпу. А ён беленькі быў у мяне. Ты не глядзі, што я зараз сівы. Быў я белы. Скоса зірнуў на партрэт. Якая была грушанька у зачараваным вандроўніку. Якая Маша у жывым трупе. Спявала. Ай, плакалі людзі. І за гэта яр. За ўсё яр. Адклаў файку. З гэтым прыцерпіўся, не прыцерпіўся, а так прытупілася крыху. А вось сынам ці назад ён трапіў у наш дзіцячы дом, а можа і там. І не выключана, што нейкаму нашаму такому грыбку давядзецца перастрэльвацца з ім. Вось як. Узняў кілішак з залацістай вадкасцю. Я табе гэта не таму расказаў, каб ты мяне пашкадаваў. Я таму, каб ты сябе пашкадаваў. Гэта, што з табою, не самае страшнае, не самае апошняе. Удзячнасць мая яму была такая вялікая, шкадаванне такое нясцерпнае. Сапраўды, што была мая горыч перад ягонай, што я зразумеў, трэба пераводзіць размову на іншую тэму. Але гэтая іншая тэма аж аніяк не прыходзіла да галавы. Таму я ўзяў ды расказаў сёе-тое са страхаў Пташынскага. Ну, это не загадка, сказаў Хілінскі. Крыху звычайныя барыгі, бздуны, якім з законам звязвацца ані не выпадае, а больш хвароба. Гэта ад сэрца. І я так думаю. У гэты момант зазваніў тэлефон. Хілінскі выйшаў у малую спальню, прычыніў за сабою дзверы, але чуваць, мабыць, было кепска, і ён вымушаны быў гаварыць галасней, чым звычайна, і я сёе-тое чуў. І сувязь з гэтым? А чорт бы іх з гэтымі дэвізамі.
Назнарок не кажа валюта, кажа дэвізы. Думае, што слова не ведаю. Белымі ніткамі шыеш, Адам Петрович. Заразы. І зброю? Чуваць кепска. А, ясна. У 1:30? Добра. Буду. Выйшаў зноў да мяне. Сапрычасціўся ты, хлопец, да таямніцы. А я вось непедагагічна сябе павёў. На поўную вымову. Я, Адам Петрович, не з лапатуноў. Вы мяне не першы год ведаеце. І справы вашы мяне не датычацца. У вас свае, у мяне свае. Пакрыўдзіўся. Пакрыўдзіўся. А мне бы і век пражыць, нічога пра іх не ведаючы. Ні пра што я ў вас не пытаў. Нецікава, прабачце. А дарэмна. Всё можа быць. А наконт хоць бы і век, то заракаўся нехта. Ён проста патрос мяне за плечы. Ну, досыць надзімацца, ну, скажы нешта. Раз ужо я выпадкова штосьці пачуў, то вернемся да Мар'яна. Нешта і ў ягонай справе трывожнае. Ось жа, іконы, валюта. Я не пытаю, якое там здарылася яшчэ, што вам трэба ехаць. Але чаму таго ж не можа быць тут? І ўрэшце, прадчуванням таксама трэба верыць. Не матэрыял гэта, ні для Абеля ў адстаўцы, ні для міліцыі, ні для суда, але часам трэба верыць. Калі сэрца гаворыць, калі сціскае, калі моцна баліць. Ён уважліва глядзеў на мяне. Можа, і трэба. Вер і глядзі. Устаў. Трэба было б не кідаць цябе да раніцы ў тваім стане. Але сам чуў. Выпіць што-небудзь маеш? Віно ёсць. А мацнейшае? На вось. Ты ж не з тых, што блукаць потым пойдзеш. Ну, вось і выпі здорава. Сёння дазваляю, каб спаў у мяне. Ну, хадзем. Хілінскі ведаў, што рабіць. Ніколі ў жыцці, ні дагэтуль, ні пасля я не выпіваў столькі. Дарваўся хлопчык. Спаў нас, карыстаўся з суседавай парады. І заснуў, як забіты. Распрануты, як заўсёды, але чамусьці пры гальштуку на голую шыю. Ці, можа, ўсё ж хацеў блукаць? Шукаць Зою? Напэўна. У наступныя 5 дзён я выкупляў грэх свайго п'янственнага глумлення. Працаваў не ведаючы ні адпачынку, не даючы сабе ані хвіліны перадышкі. Нельга было паверыць у тое, што толькі сама каштоўнасць старой кнігі магла выклікаць такую аблогу хаты Пташынскага. Усе гэтыя званкі, блуканні пад вокнамі і ўсё такое. Я амаль упэўнены быў, што разгадка недзе ў самім тэксце, нейкая прыпіска на палях балоні, надпіс, умела схаваны ў вязі арнаменту, яшчэ нешта. І вось я шукаў. Усляпую, бо не ведаў, дзе і што шукаць. Шмат разоў за жыццё я чытаў Евангелле. Адну з лепшых, калі не самую лепшую, з гісторый, прыдуманых чалавецтвам за ўсё сваё існаванне.
Прыемна мне было чытаць яе зараз, думаць над паасобнымі мясцінамі, уяўляць. І ўсё ж не так прыемна, як раней. Таму што, хаця я і чытаў ледзь не па складах, шукаў я ўсё ж іншае. Так для чалавека, які раптам заўважыў першы грыб, адразу перастае існаваць зялёная, спявучая прыгажосць раскошнага летняга лесу. Так я і ішоў, торкнуўшыся носам у зямлю, без усялякай карысці, акрамя маральнай. Ды і тая была другога гатунку, таму што я сачыў, а не думаў. Часам з'яўляліся думкі, што хаваць нешта ў такім тэксце блюзнерства, а ўжо для сярэдневяковага чалавека, калі толькі хаваў ён, не проста блюзнерства, а блюзнерства, якое мяжуе з ерасцю, са згубай цела і бессмяротнай душы. І калі гэта так, таямніца павінна быць страшэнна важлівай, або чалавек той не павінен быў верыць ані ў Бога, ані ў чорта, ані ў тагачасны закон. Я прачытаў усе 4 Евангеллі. І дзеянні апосталаў, і пасланні іхнія, пачынаючы ад паслання Іякава і канчаючы пасланнем да яўрэяў. Заставаўся толькі апакаліпсіс Іоанна Багаслова, ды недарэчна прышмараваны да яго статут, таксама з пасланнямі толькі ўжо свецкіх уладароў. Нічога, хаця б цень нейкага следу, нейкай здагадкі. Нічога. Урэшце я пачаў думаць, што з гэтым тэкстам мы памыліліся. І самае горшае, да той самай думкі схіляўся і Мар'ян. За гэтыя дні ён пару разоў заходзіў да мяне, і мы да болю ў вачах тупа ўзіраліся ў тэксты, варочалі пад чарапамі гіпотэзы, і ўсё гэта толькі для таго, каб тут жа зарэзаць іх. А адзінае, у чым мы пасунуліся наперад, быў сапраўдны акт пра знікненне жонкі Альшанскага, надрукаваны ў актах, выдадзеных археаграфічнай камісіяй. А што гэта нам дасць? — спытаў я. А можа, рыбу нам з табою лавіць, а не шукаць. Паловім. Вось-вось ужо нават на азёрах лёд амаль скончыўся. І мы зноў да ачмурэння сядзелі над кнігаю і копіяй, і Мар'ян бурчаў. Холмсы мне яшчэ таксама Пінкертоны, Картары, Станкевічы, Мегрэ. У тую тхланную золкую сакавіцкую пятніцу, было гэта, здаецца, 29 сакавіка, мы таксама ні да чаго не дадумаліся. Прарок Навум і той бы не дадумаўся, плюнуў урэшце Пташынскі. Ну-ну, няўжо мы двох дурнейшыя за аднаго? Я пайшоў праводзіць яго. На душы ад уласнай бездапаможнасці было моташна. Як шчанюкі сляпыя, — сказаў Мар'ян. Наперадзе спускаўся па сходах цікавы малады чалавек, сусед Лыгановскага, і на гэты раз у руках ягоных было вядро са смеццем. Адкуль ён яго бярэ? Вось такое смецце ў нас у галовах. Выкінеш, і застанецца пустая макітра чарапаная. А можа, й сапраўды? Трэба ўсё выкінуць і пачаць спачатку, — сказаў я. Можа, справа і не ў тэксце? Можа, выскаблена нешта? Можа, сутнасць не ў змесце, а ў вядры, у самім існаванні рэчы? Трэба будзе
Паглядзець заўтра ж. Мы спыніліся ля тытунёвага кіёска. Я купіў пачак БТ, Мар'ян вінавата ўсміхнуўся і папрасіў пачак шыбкі. «Кінуў бы ты гэта, Мар'яне», — сказаў я. «Ну, даль Бог, кінь». Слабасць клятая, ды я адну-дзве ў дзень буду. «І я б на вашым месцы кінуў», — сказаў павучальна брыгадзір Жэрар. «Вось сябар ваш, ён жа здаравенны, не раўнуючы Першерон ці Брабансон, прабачце, таварыш Косміч. А я і яму раіў бы кінуць. Кропля нікаціну забівае, да вашага ведама, каня». «Я не конь», — сказаў Пташынскі. «Бачу. На пазногці зірніце. У блакіт аддаюць». Я раптам усхадзіўся, дастаў з кішэні металічную таўленку. «Хочаце, я вам замест гэтай дрэнні табаку даставаць буду? Нюхаць. Сам праціраю». Ён зарадзіў у кожную ноздру па здаравеннай порцыі зеленаватага пылу. Праз секунду гармата моцна ударыла, і пахольчык закруціў носам. О, аж уваччу пасвятляла. Улічыце, камерцыю падрываю, сваю ж, але здароўе чалавека заўсёды даражэй, як казаў стары рымлянін Гіппакрат. А тое, што вам скажуць, што слізістую абалонку сушыць, што сухі катар будзе, гэта глупства пана Бога. Даруй ён мне і злітуйся. То як? «Неўжо», — сказаў Мар'ян. «Глядзіце», — сказаў пахольчык, падаючы яму шыбку. «Як надумаеце, прыходзьце, дастану. І не пчолку, халера на яе, а сапраўдны». На рагу мы развіталіся. «Калі не з'еду ў Вільню на пару дзён, то заўтра зайду», — сказаў ён. «Заходзь. Шкада, што нельга тую кнігу распатрашыць. Можа, у вокладцы заклеена нешта?» «Не, вокладка тых жа часоў». Чорт яго, у галаву не лезе, што б гэта магло быць. Перайшоўшы вуліцу, ён павярнуўся і ўзняў руку. «Бывай!» Я прыкурыў. А калі зірнуў яму наўздагон, яго ўжо не было відаць у раптоўным снежным зарадзе, які абурыўся на горад. Раздзел 5. Чалавек знік. Мінула яшчэ 4 дні. Прыйшоў красавік. Купы снегу, адкінутыя ўзімку машынамі пад дрэвы, сталі зусім малыя, брудныя і наздраватыя. І яшчэ снег падаў 2 разы, ён кожны раз чаргаваўся з дажджом, які з'ядаў яго на вачах. Усё часцей празрыста па-вясенняму сіняла неба, у зацішку з сонечнага боку двароў было ўжо зусім суха, і ўсё ж вясна наступала, нібы азіраючыся, часта саступаючы дарогу імжы, холаду і слаце. За гэтыя дні я некалькі разоў званіў да Мар'яна. Адказу не было. На 4-й дзень я не вытрымаў і паехаў да яго на кватэру. Нават сабакі не адказалі брэхам на мой званок. Кватэра маўчала, нібы вымерла. Урэшце, нічога дзіўнага ў гэтым не было. Едучы кудысь, Мар'ян заўсёды заводзіў псоў да нейкіх суседзяў, хаця мог бы і да мяне. Не хацеў перашкаджаць маёй рабоце. Наша агульная падазронасць апошніх дзён зрабіла тое, што я нават агледзеў замок. Мне здалося, што ля яго абдрапана фарба. Але так бывае заўсёды, калі чалавек у поцемку спрабуе трапіць ключом у адтуліну.
З'едлівая пажылая вахцёрка, якую мы, хай даруе нам Бог, клікалі часам цэрберам, часам цэнзарам феактіставым, на мае пытанні адказала досыць рэзка. Я яму сэрцайка не мамка, не бачу, з'ехаў некуды, раніцай прыбіраю, пад'езд мыю, першую пляцоўку. Каб у свіноце не сядзець, пасля тут цэлы дзень, вечарам Саня прыходзіць. І ён не бачыў. Сабакі? Адвёў, пэўна, як заўсёды. Што ж то не бачылі? Вунь там чорны ход у двор. Там часам нават мне можна не заўважыць, як прыходзяць ці выходзяць. Але ён ім рэдка карыстаецца. Двор не дужа зручны. Двор сапраўды не быў зручны. Усе гэтыя пуні, закамаркі, безжыццёвыя з выгляду галубятні, гаражы і ягоны гараж. Замкнёны. Невядома нават, ці пусты, ці з машынай, а за пунямі той самы пустыры дрэвы ля парніковай гаспадаркі. О, Божа мой! Я пацягнуўся дадому, не ведаючы, што і думаць. Які д'ябал мог затрымаць яго ў Вільні? Знайшоў нешта ў архіве? То мог бы і звякнуць. Не ў дужа добрым настроі зайшоў я ў свой двор і ўбачыў Хосе Марыя Лыгановскага, які корпаўся ў кветніку пад нашымі вокнамі. Жываплот вакол кветніка в адным месцы парадзеў, і лекар якраз высаджваў на тое месца нейкія кусцікі. Мядзяны твар ад паветра і працы быў з глыбінным румянцам. Капелюш ляжаў на лаўцы, і ўсяму двару відаць была хвалістая грыва срэбных валасоў. Гісторыку дэтэктыву асабістае прывітанне, сказаў ён. Кандацыяру ад псіхалогіі ўзаемна, буркнуў я. Ён прытаптаў зямлю вакол перасаджаных сцяблін, адкруціў паліўны кран, адмыў ад гразі рукі і, выціраючы іх насавіком, па-лекарску палец за пальцам бадзёра сказаў: «Закурым, сусед?» Тут у зацішку нават прыгравала. Мы селі на лавачку, я распячатаў пачак і пачаставаў яго. Ён сачыў за гэтым працэсам пільнымі шэрымі вачыма. «Слухайце», — раптам сказаў ён, «у вас часам у сваяцтве не было людзей, з пэўнымі адхіленнямі ў псіхіцы?» Пазней, калі я на свой жах зразумеў, што са мною сапраўды нешта не да ладу, я часта ўспамінаў гэтую першую размову і тое, што заўважыла ўсё гэта спрактыкаванае вока ўсімі знанага псіхіятра. Заўважыла яшчэ тады, калі нават я не заўважаў нічога, а тады я толькі зарагатаў. Ды не, здаровыя ўсе былі, як пні. Той добра, з відавочнай палёгкаю зацягнуўся, значыць, гэта проста псіхіка кавалера, тое, што і ў мяне, і ў Хілінскага, ва ўсіх такіх. Ды што такое? Метадычны вы у дробязях. Я вось быў у вас. Усё на сваім, спрадвеку заведзеным месцы. Там папера, там попельніца, там строга адно, а там і навекі іншае. Пачак адкрываеце так. Малако толькі ў адной малочніцы. Кветкі купляеце толькі на барскай кіёску, хаця побач кветкавы магазін. Голіцеся, пэўна, таксама толькі в аднаго майстра. Эге, зарагатаў я, калі няма яго, то няголены пайду, або удома пагалюся. І лазеншчык у вас толькі адзін. І не будзеце кнігу чытаць, пакуль рук не памыеце. І калі кніга старая, абавязкова памыеце пасля. І раз на месяц выбіванне кіліма, а раз на 2 тыдні пыласос яму. «Слухайте, — сказаў я, —
Але адкуль вы гэта ведаеце? Я не ведаю. Я умозаключаю, раблю вывады. Але на што? Прафесійная звычка. Папрацавалі б з маё. Ну і якія ж вывады? Ды і вас яны не датычацца. Проста метадычнасць закаранелага кавалера. У такіх або ў хаце гармідар і свінюшнік, боты на стале, або вось такое. Але ўвогуле гэта часам бывае адзнакаю пэўных адхіленняў псіхіцы, пры эпілепсіі, пры пачатках некаторых іншых хвароб. Ну, калі так меркаваць, то большасць немцаў эпілептыкі. І ўвогуле ўсе, хто як мага зручней арганізуе працу. Не смейцеся. Вось вам адзін прыклад, але важкі. Дастаеўскі. Вельмі улешчаны, сказаў я. Мы засмяяліся. Ці мог я думаць, што мне сапраўды давядзецца звяртацца да яго? І не ў такі ўжо далёкі час. На пляцоўцы я ўбачыў Хілінскага, які якраз заходзіў у кватэру. Зноў нешта? Ён уважліва разглядаў мяне. Я расказаў. З'ехаў кудысь. Адам быў страшэнна стомлены. Мо так і сядзіць у Вільні. А што не папярэдзіў аб затрымцы? Тут усякае можа быць. Немалы. І не такія ўжо вы сябры, што сарочкі няма калі перамяніць. Усё ж я адзіны ягоны сябар. І не мог ён з-за хваробы жонкі так затрымацца. Ён жа кожны дзень званка чакаў. Я страшэнна непакоюся, Адаме. Ну, добра, калі ўжо так, то ось зараз пазваню Шчуку. Мы ж прыяцелі. Хай навядзе даведкі, ці няма там каго неапазнанага. І тэлефон твой дам. Хай табе сорамна будзе, калі гэты твой свечнік віленскі табе прывязе. Ну, бывай, лабузю. Пазваню, памалюся Богу, ды завалюся спаць. Мінула яшчэ 2 дні. Недзе ў чацверці, ў пятніцу, мо ў 4 гадзіны раніцы, калі не раней, зазваніў тэлефон. Спалоханы спрасонку я схапіў трубку. Алё? Хілінскі, ад твайго імя званю? Прагучаў голас. Так, з цяжкасцю прыпамінаючы, аб чым ідзе справа, адказаў я. Косміч ля тэлефона. Патрэбны твае паслугі. Ты не мог бы пад'ехаць для пазнавання? Вядома, голас у мяне сеў. Машына праз 10 хвілін будзе ля пад'езда. Так, апранаюся і адразу спускаюся ўніз. Дрыжучы ад перарванага сну, хвалявання і холаду, у поўным непаразуменні, што б то магло азначаць, я спусціўся па сходах у золкі туман, нібы на дно малочнага возера. Праз нейкую хвіліну з гэтага туману вынырнулі вясёлкавыя, размытыя плямы фараў. У казле было пасля вуліцы горача ад матора і неяк асабліва сонна. 3 чалавекі, што ехалі са мной, праўдзівей везлі мяне, увесь час надрыўна і вельмі заразліва пазяхалі. Пахнула бензінам, мокрым сукном, яшчэ чымсьці. Чалавек год 50, што сядзеў побач са здаравенным шафёрам, працягнуў мне цёплую моцную руку. Гэта і быў Андрэй Шчука. Быў ён са звычайнымі рысамі твару, што называецца, без асаблівых прыкмет, каб не паўдзесятка шнараў на шыі і руках. Урэшце не вельмі прыкметных, а поціск ягоны мне заўсёды падабаўся. Я пра многае мяркую па поціску.
Лейтенант, які прымасціўся побач са мною, прыемна пачырванеў і сунуў мне халаднаватую далоньку. Клепча Якуб Іванович, вельмі прыемна. Ну, гэты быў, прынамсі, устойлівы. І на тым дзякуй Богу. Машына рванула з месца, і толькі тут я заўважыў, што за ёю сляпуча мірганулі фары другой. Скосу краем вока я ўбачыў, як прыстройваецца да нашага картэжу яшчэ адзін матацыкл. Другі. Пачуццё было надзіва непрыемнае. Я ледзь не пачаў думаць, а можа, я ўсё ж зрабіў у жыцці нешта такое. Сам, можа, і не думаў, а яно з пункту гледжання крымінальнага кодекса. Пасля, раззлаваўшыся на сябе самога, я ўявіў яшчэ горшае глупства, што гэта я, рэзідэнт, і еду патаемна на спатканне з шэфам. Божа мой, колькі ж гэта я наглядзеўся дрэнных карцін, у нейкі еду лясны дом, на прыём нейкага пасла. Это не паходзіла, не хапала сонечнага святла і ганаровага каравула. І вось ён і кажа прадаўцу, Клепча відавочна расказваў далей анекдот: «А ці ёсць у вас аленева сядло?» Магазин жа завецца «Дары прыроды». «Не», – кажа прадавец, – «ёсць натаценія». «Рыба у сэнсе». «Ну, а ласіна ёсць?» «Натаценія ёсць». «Ну, а хаця каўбаса хатняя ёсць?» «Бярыце натаценію, у ёй фосфару шмат». «Ведаеце што, – кажа пакупнік, – мне не трэба, каб свяцілася». Шафёр коротка гмыкнуў, Шчука толькі галавой пакруціў. За такія старыя анекдоты пры іхняй мірапамазанай вялікасці Мікалаі ведаеш, што рабілі? Ну? Ссылалі туды, дзе козам рогі правяць, у Аляску. Аляску да таго часу прадалі, таварыш палкоўнік, сказаў Клепча. Палкоўнік на хвіліну замяўся. Ды я не пра таго Мікалая кажу, я пра першага. Твайму ж анекдоту горай. А якая ж тады, Андрэй Арсенцевіч, натаценія была? Гэта праўда, на вялікі жаль, не было. Уніклівы ты чалавек, Клепча, скрупулёзны дока. Трэба ж ведаць, Андрэй Арсенцевіч, іначай такіх памылак наробіш. Ну і добра, Шчука павярнуўся да мяне, але чамусьці толькі ў профіль. Расказвайце. Я расказаў. Страшэнна мне было не па сабе. Я не разбіраўся ні ў тым, што робіцца, ні што яны такое гавораць, як не разбіраўся пасля ні ў дэталях апазнання, ні ў тым, хто з іх следчы абласной пракуратуры, а хто старшы умацаванай аператыўнай групы. Сяк так яшчэ мог сказаць, што вось гэта праваднік службовага сабакі, так, здаецца, гэта называецца, і то толькі таму, што пры ім быў сабака. У даміно згуляць, выпіць – это так, але ўсё жыццё я хацеў быць па справе далей ад людзей іхняй прафесіі. Таму што гэта толькі ў кепскіх раманах чалавек б'е ў ладкі і скача ад радасці з той прычыны, што да яго ў дом кожны дзень пачала чашчаць міліцыя. На месцы следчага я ў такіх выпадках абавязкова зацікаюся б, чаго-то ён скача. Але тады і рамана не было б, таму што скрынку з доларамі абавязкова знайшлі б тут жа ў клумбе у гэтага веселуна, і не трэба было б прыглядацца да падазроных паводзін хлопчыка Пеці і да таго, адкуль пенсіянер Сінічка бярэ грошы на штодзённыя
оргіі з мадэлькамі. За шклом машыны, як на здымку, паступова пачалі праяўляцца праз туман чорныя дрэвы. Туман плыў аднекуль хвалямі, пэўна, з нізіны. Машыну пачало кідаць на каранях дрэў. Пасля яна спынілася, і дрэвы скончыліся, вачам адкрылася вялікая паляна ў хаосе туману, які варушыўся над ёй. Мы выйшлі, і толькі тут Шчука спытаў: «Ну, а галоўны неспакой?» Мне здалося, што драпіны вакол замка. «Віця», — звярнуўся Шчука да матацыкліста, «адвязі Сцепанца, каб стаў ля кватэры. Адрас? Ось па гэтаму адрасу. Адвязі і адразу вяртайся». Гук матацыкла хутка заглохнуў у ватным тумане, і зноў стала ціха. Мы ішлі па пластах зляжалай графітнай лістоты. Я зірнуў на гадзіннік, але заўважыў не час, а тое, як над сукном паліто вачавідна мітусіліся мікраскапічныя кропелькі туману. Край паляны я глянуў і раптам убачыў ля самых ног дробныя бязгучныя ўсплёскі, якія зрэдку лізалі пясок, і зразумеў, што гэта не паляна, а возера, густа ахутанае імглой. І адразу ўсё стала на сваё месца, і я нават пазнаў тое, што вакол, і гэтую крывую бярозку з шарападобным капам наростам на ёй, і крыху далей цьмяны цень чаўна на прыколе, і стаўбур чорнага дуба ля вады. Пазнаў возера Романь, куды мы так часта выязджалі рыбаліць з Мар'янам. І тады, менавіта тады, прадчуванне нейкай вялізнай бяды, нават упэўненасць у ёй, сціснула маё сэрца. З паляны на беразе даляцелі глухія галасы, выплылі цені, некалькі чалавечых, адзін сабачы. Ля сабакі стаяў маўклівы чалавечак са смешным абліччам. На мяне пакуль тое ніхто не звяртаў увагі, і я прыстроіўся да яго. «Косміч, старшыня Веленец», — сказаў ён. «А сабака?» «У, сабака мой, Рам», — і ціха абазваў. «Не раю. Укусіць?» «Бескарысна». Палкоўнік прайшоў паўз нас, і толькі тут я зразумеў, чаму ён трымаўся заўсёды з правага боку і паказваў толькі профіль. У яго амаль не было правага вуха. Я ведаў, што гэта ў яго. У 45-м ці 47-м годзе трапіў недзе пад Ашмяной у рукі банды Боўбеля. Не надта весёленькая гісторыя. Дапытваў яго намеснік, і толькі таму ноччу Шчуку ўдалося ўцячы. Сам не выпусціў бы. Клепча сказаў бы пра Шчуку: «Стары, пагрызены, загартаваны ў бітвах воўк». Да нас ён звыкнуў, а вы свежы чалавек. Але гэта не сорам. Гэта каб звыклі. Я здзівіўся, што старшына заўважыў і гэта, а не заўважыў, што мы на «ты». Але тут ад купкі людзей даляцелі галасы, і я пазнаў іх: глухі голас палясоўшчыка і звонкія дысканты двух дзяцей. «Леснічоўка моя тут, на беразе». «Ну, прыехаў. Ён часта тут ловіць, дзядзька». «А мне што? Дзеці ходзяць у школу». Голас глухі ў тумане. «Мы, дзядзька, зараснікам, на ўманне. Машына стаіць». «Гэта дзіця». «Запарожец стаіць, дзядзька палкоўнік». «Дзень, значыцца, стаіць пустая».
І другі таксама, на трэці ўжо я трывогу падняў. І човен на вадзе бачу, у глыбіні затокі, халера на яе. Вецер, паступова ўздыхаючы, пакрысе пачаў зганяць з возера туман. Ясней праступілі сілуэты людзей, нешта цёмнае, доўгае, што ляжала на траве ля іхніх ног. Над затокаю калыхаўся вэлюм, то падымаючыся, то зноў ападаючы на ваду. Усё ж, хаця і павольна яго падносіла, і ўсё часцей праяўляўся на вадзе сілуэт чаўна, постаці людзей, якія, стоячы ў ім, скарадзілі дно, і пляма буя на вадзе. Я здагадаўся, што гэта месца здарэння. «Падыдзіце, Косміч», – сказаў голас палкоўніка. Я падышоў. З таго цёмнага і доўгага адкінулі брызент. Я ўбачыў, што тое ляжыць на пажоўклай леташняй траве, і тут мяне замуціла. Вопратка была падобная, але твару не было. Ракі ці што, недарэчна падумаў я. Успыхнулі яшчэ раз бліцы, я адвярнуўся, і Шчука, відаць, зразумеў, што мне кепска. Тысячы трупаў бачыў я на вайне, але паспеў адвыкнуць. А тут яшчэ гэта быў... Не, ужо не быў. Ён? Спытаў Шчука. Твар... Самі бачыце, вопратка дужа падобная. Канстытуцыя, рыхтык ягоная. Прабачце, я павінен адысці. Я сеў на пень, я глытаў нешта, а яно ўсё сядзела ў глотцы. Вясёлага было мала ва ўсіх гэтых падзеях. Ад вас ідзе абражаная жанчына, ваш лепшы друг загінуў, ягоныя словы, ягоны неспакой. Ну, что это, як красная дзеўка, сказаў лейтенант Клепча. Я раззлаваўся і дзіўна, мне адразу стала лягчэй. Во што, лейтенант, сказаў я. Калі пасля такога пераплёту я, скажам, спытаў бы ў вас, якой вы думкі аб творчасці Первенцава, або пачаў дасціпна гаварыць аб дасягненнях народнай гаспадаркі краіны, тады мяне трэба было б неадкладна браць пад белыя ручкі і весці ў навінкі. Маўчыце, Клепча, абарваў яго Шчука. Адыдзем да машыны, Косміч. Ён хацеў адцягнуць маю ўвагу, дзякуй яму. Што было ў яго ў кішэнях, спытаў я. Каша з тытуню, хлеба, паперы і іншага. Ён курыў? Апошні час дужа мала. Яшчэ што? Баначка з матылём, вось, і ў чаўне 2 буйныя шчупакі. Ягоная, сказаў я. Але не мог ён такога буйнога шчупака. І што ён увогуле? Шчупака на матыля лавіў? Лухта якая. Спінінг знайшлі, даляцеў па вадзе голас чаўна. Відаць, шчупак зацягнуў пад корч. Вудзільна і патанула. Ну, бачыце, сказаў Шчука. Ад чаго гэта здарылася, спытаў я. Упаў з чаўна ў ваду. Патануў. Як у яго са здароўем? Ён быў дужа хворы чалавек. Ну вось, мог быць прыпадак. Мы падышлі да машыны. Ягоны запарожец, па аглядзе сказаў я. І ўсё ж я не веру, што гэта ён.
Так, машына, так, вопратка, але ж аблічча няма. Але ж гэты, здаецца, вышэй ростам, і потым чаму паехаў адзін? З лесу, з туману вынырнуў на машыне веленец з сабакам. Рам следу ад машыны не ўзяў, сказаў ён. І не дзіва, колькі дзён. Акрамя таго, снег яшчэ ляжаў. Дождж злізаў яго, і зноў снег, і зноў стаяў. Відаць, канчаткова вясна. Няўжо бываюць неапазнаныя? Спытаў я. Палкоўнік не адказаў. Яшчэ праз гадзіну мы ішлі да машыны. Цела ўжо забралі, наперадзе ішлі веленец і клепча і гаварылі ўжо аб нечым іншым. Ды зразумей ты, гарачыўся клепча, матэрыял ягонага гарнітура. Ну, ладно, цадзіў веленец, касцюм з матэрыялу, парту якога ўкралі. Это доказ мне яшчэ. Ну, каб, скажам, ён быў калісь паліцаем, чакаў патаемна у душы выбуху народнага гневу. І на гэты выпадак трымаў у страсе арсенал. Ён што, тады хадзіў бы па вуліцах і плошчах з кулямётам у руках? Глупства. Матэрыял яго і апраўдвае. Ды характар ягоны. Самае, напэўна, страшнае злачынства ў ягоным жыцці. У жонкі шуфляды 3 рублі сцягнуў на гарэлку. А мяне калаціла. І ад раптоўнага ўсведамлення непапраўнасці, і ад гора, і ад нейкай няяснай надзеі, і ад злосці на гэтых, якім ўсё адно, якія так хутка ўсё забылі, пераключыліся за смерці чалавека на нейкі матэрыял, ды яшчэ й жартуюць. У маленькім мястэчку Чурсы спыніліся перакусіць. Я глядзеў на гэтыя паўсотні дамоў, лялечную чайную, флігель ад разбуранага ў вайну палаца і гіганцкія туманна-мокрыя чорныя дрэвы старажытнага парку, і ўспамінаў, як улетку мы хадзілі тут з Мар'янам і збіралі на прынаду слімакоў. Іх было тут безліч на берагах шматлікіх зялёных ставоў у роснай прахалоднай траве. Я нідзе столькі іх не бачыў, і такіх вялізных з яблык велічынёй. Француз бы звар'яцеў з радасці, сказаў тады Мар'ян. І вось я глядзеў, і ў мяне пякло вочы і нешта ў грудях. Ласіна ёсць, прыбег клепча. Мабыць, нехта па ліцэнзіі забіў ды здаў чайную. Пашанцавала. У Мінску не дастанеш. Бы ў лепшых дамах Лондона, сказаў веленец. У чайной усе размясціліся пад дрэннай копіяй з карціны Томаш Зан і Адам Міцкевіч на беразе Свіцязі. Абажаю аленяў, сказаў клепча, мінаючы ежу. Ага, сказаў Шчука. Яшчэ з часоў Диснеевскага Бэмбі ў кіно. Надзіва гожая і шляхетная істота. Пяшчотная, мяккая. Я не мог есці. Заказаў 200 грамаў белавескай, цяпнуў яе нагбом, як апошні алкаш, і закурыў, адчуваючы, як паволі апякае мне ўсё ўсярэдзіне. Адчуваў, што я несправядлівы, што гэта штодзённая іхняя работа, і не паміраць жа ім з голаду, і ўсё адно пагарджаў імі. І таму нямала здзівіўся, калі палкоўнік пайшоў і прынёс сабе і мне па 150, сеў і раптам таксама амаль адштурхнуў талерку. Не магу. За столькі год не магу звыкнуць. Вып'ем, Антон Глебович. І пасля паўзы. Ненавіджу свалачоў.
пакуль не здохну. У гэты момант Клепча заўважыў на карціне занавы бакенбарды і раптам сказаў: «А чаго то Пушкін? Хіба ён быў на свіцязі?» «Гэта зан!» Магчыма, занадта рэзка сказаў я. Ну, а гэты зан, хіба ён?» «Помаўчыце вы, калі ласка!» — абарваў яго Шчука. І толькі тут адказаў на мае словы, сказаныя яшчэ на романі. Бывае і так, што не апазнаюць. Рэдка, але бывае. Дай Бог памяці, у 63-м ці ў 64-м годзе пісьменнік ваш адзін, ну, з гэтых маладых ды ранніх, раманы яшчэ гістарычныя піша. Плыў са сваякамі па Дняпры ля Рагачова. Бачыць нешта ружовае, падумаў, што незвычайнай велічыні глушаная рыба. Вось трэба яшчэ гэтых шахцёраў з Бабруйска прыціснуць, што ездзяць рыбу глушыць. Устаў на носе і раптам стырнавому: «Вараці!» Плыве спінаю да гары жанчына у ружовай камбінацыі. Ну, все зрабілі. Прыехалі нашы па труп, але і дагэтуль невядома, хто, адкуль, як. Можа, аднекуль з Урала у невядомай кампаніі прыехала, а можа, і яшчэ аднекуль. Ці сама ўтапілася, ці, можа, але выплыве. Так ці іначай, яна выплывае рана ці позна. Праўда. Так што і ты, хлопец, не квялі. Цяжка, ясна. Але суцешся хаця тым, што атрымаюць яны, калі гэта забойства спаўна. А ўжо мы пастараемся. Перабяром усё. «Што ж, — сказаў Клепча, — всю Беларусь да гары нагамі перакуліш, всіх сваякоў перабярэш, а тыя, можа, з Эстоніі, а тыя эстонскіх перакулі, — сказаў Шчука. І, дарэчы, вазьмі прыжыццёвае фота ды паездзі па акрузе. Можа, нехта бачыў такога чалавека ў кампаніі з кімсьці знаёмым напярэдадні. А па тым здымку на беразе. Па тым здымку людзі падумаюць, што паказваеш акцёра. Акцёра Аўсяннікава у ролі ценю бацькі Гамлета. Думаць трэба, хлопец». Калі машыны ўжо зноў ляцелі па плітачнай шашы алею 300гадовых ясенняў і вязаў, Шчука раптам спытаў: «Што то за кніга?» Я расказаў. «Паказаць не можаш?» «Ага. Тады заедзем да цябе ў хату. А пасля, можа, з намі на ягоную кватэру з'ездзіш?» «Так. Слухай, ён жа трывожыўся. Ён казаў аб нейкай сувязі з тым, са старажытным злачынствам. Это магло быць проста ад нерваў. І потым, каб мы займаліся ўсімі злачынствамі, зробленымі за мільёны год з таго часу, як малпа стала чалавекам, то каму было б разбірацца, хто ўкраў сябра Радкевіча аўтаручку?» Дзіўна. Ягоны грубаваты тон крыху супакойваў мяне. Так што старажытным злачынствам займіся ты. Ты знаўца, гісторык, табе і карты ў рукі. А знойдзеш што-небудзь цікавае для сённяшняга дня? Ну, тут мы заўсёды да тваіх паслуг. Ты накшталт таго капеечнага крытыка, якому падавай творы толькі на злобу дня. А для гэтага газеты ёсць.
Мы заехалі да мяне, узялі ў партфель кнігу і пакацілі на парніковую гаспадарку. І зноў была алея напалову выпляжаных ліп, і стары дом, і барокавая брама могілак. Толькі на дне спушчаных ставоў накапілася каламутная вясновая вада. А ўва мне ўсё яшчэ жыла няпэўная надзея, што вось пазвонім, вось у глыбіні кватэры аддадуцца крокі, лясне замок, і заспаны Мар'ян скажа мне: «А ведаеш, што лічылася ў нашых продкаў дрэнным тонам?» Ніхто не адказаў на званок. Мы стаялі і чакалі доўга, і я чуў, як цэнзар феактыстаў, з'едлівая вахцёрка, адказвае клепчу: «2 дні назад, як быццам чую, замок ляснуў, гляджу, чалавек, але дзверы зачыненыя». Пытае: «Што, там нікога няма, бабуся?» «Які хаця па выгляду чалавек?» «А такі сабе, ну, нібы крыху гарадскі, а крыху нібы і не гарадскі». Урэшце прывялі панятых, адкрылі замок, і надзея мая адразу знікла, а пачуццё бяды ператварылася ва ўпэўненасць. Эльма ляжала нерухома на падлозе. Здаравянны тыгравы Эдгар, убачыўшы мяне, няпэўна матлянуў азадкам. Вочы ў яго былі няшчасныя і слязіліся, і ён адразу заплюшчыў іх, нават не ўстаў насустрач. У перадпакоі рэзка і моташна пахнула чымсьці. «Ён не ездзіў у ніякую Вільню», — упэўнена сказаў Яшчуку. «Іначай бы адвёў сабак. Ён і не думаў з'язджаць больш, чым на 1 дзень». «Сабак усыпілі», — сказаў Шчука. «У той жа дзень усыпілі, бачыце, яшчэ не з'едзена ежа, не выпіта вада». «Толькі як маглі ўсыпіць на столькі дзён? Мо шукалі нешта? Калі за 1 дзень не знайшлі, то маглі паўтарыць дозу. Але як? Гэта выхаваныя псы, яны нічога не возьмуць з нічыіх рук. Толькі ў Мар'яна і ў мяне. Акрамя паветра, якога ні з чыіх рук браць не трэба». Шчука паказаў на замочную дзірку. «Я ведаю, чаго яны шукалі, і я дастаў з партфеля кнігу». «Што ж, давай прысядзем тут». Шчука паказаў на доўгую скрынку для абутку, каб не перашкаджаць. «Займіцеся хатай, лейтенант». Мы селі на скрынку і пачалі уважліва пераглядаць стары том. Всё это было дарэмна. Што можна было заўважыць за гадзіну, калі я цэлыя дні сядзеў над ім? «Забяры», — сказаў рэшце Шчука. «Думай і далей над гэтым. Тут не нашага розуму справа. Магчыма, нейкая складаная галаваломка, а магчыма, і прасцей. Каштоўнасць кнігі вялікая?» «Так». «То, можа, ніякай загадкі і няма? Хочаце сказаць, што цана чалавечага жыцця не большая за цану гэтага хламу? Ёсць такія, з вашага дазволу, людзі, для якіх жыццё другога не каштуе і шэлега». «Зайдзіце», — сказаў клепчы, — «паглядзіце сваім вокам. Чаго не хапае ў кватэры?» Я зайшоў. Трус, відаць, ужо скончыўся. Толькі адзін з групы яшчэ перабіраў паперу ў шуфлядзе стала. Па-ранейшаму лёталі пад столлю анёлы, па-ранейшаму Юры папіхаў нагою цмока. Толькі Мар'яна не было.
і не будзе болей. Не хапае 2 карцін, сказаў я. Тады, значыцца, пра кнігу і мовы няма, сказаў Клепча. Мо і сапраўды барыгі спекулянты. Не выгарала і ўсё. Такая гісторыя, расказвалі, нядаўна ў Маскве была, па вуліцы Качалава. Угаворвалі прадаць, ну і ўсё скончылася на гэтым. І званілі, тэрарызавалі пасля са злосці. Выпаў кавалак з рук. А вось карціны гэта цікавей. Товарищ полковник, чалавек у цывільным, што корпаўся ў шуфлядзе, працягнуў Шчуку аркуш паперы. Гэта, бадай, цікавей за карціны. Шчука прачытаў і працягнуў паперу Клепчу. Той прабег вачыма, свіснуў і паглядзеў на мяне. Палкоўнік узяў аркуш і падаў яго мне. А калі я ў сваю чаргу прачытаў тое, што было напісана, у мяне непрыемна заняло дых. Аркуш быў па ўсёй форме складзеным і завераным у натарыуса запаветам, па якім грамадзянін Мар'ян Пташынскі на выпадак раптоўнай смерці завяшчаў усю сваю маёмасць другу, грамадзяніну Антону Космічу, з умовай, каб азначаны Косміч утрымліваў былую жонку вышэйпамянёнага Пташынскага на ўвесь час яе хваробы. Што ў яе? Спытаў Шчука. Рак, сказаў я. Ляжыць у Гомелі. Значыць, другі сэнс гэтага на час хваробы, да смерці, сказаў Клепча. Ну, нашто ж так, сказаў Шчука. Позвоніце, Клепча, да нас хай навядуць у Гомелі даведкі пра стан. Як яе? Пра стан Юліі Пташынскай. Не паспеў лейтенант пакласці трубку, як пачуўся званок у дзверы, і сэрца маё зноў упала ад неверагоднай раптоўнай надзеі, а пасля тупа забалела, бо гэта быў усяго толькі той чалавек, якога бачыў з чамаданчыкам на беразе Романі. Я здагадаўся, што гэта, мабыць, медыцынскі эксперт. Што-то вы, Ягор Апанасавіч, спытаў Шчука. Хацеў, каб хутчэй даведаліся аб выніках ускрыцця, а мне па дарозе, ну і... То што выявілася? А ніякіх слядоў гвалтоўнай смерці, сказаў нізенькі румяны лекар. Што ж яго? Анёл Божы? Магчыма. У яго 2 мікра і 1 інфаркт. Завал сэрца, вось прычына. Мабыць, стаяў у чаўне і тут здарылася, упаў у ваду і захлынуўся. Чаго ж ён адзін ехаў? Крыкнуў я. Ягоная справа, буркнуў Клепча. Ясна, што ягоная. Ніколі ён не бярогся, ніколі. Што за карціны прапалі, спытаў Шчука. Это і падазрона, сказаў я. Каб кралі б і іншыя. Гэту. Ім цаны няма, а тыя 2. Поўная лухта, толькі што не новыя. Христос у Эмаусе, нямецкай школы канца мінулага стагоддзя і англійская Кромвель ля магільнай ямы Карла I. Эту ён у Кіеве ў ЦУМе купіў. Адразу пасля вайны. Помню я гэтую карціну, сказаў Шчука. Доўга яна ў іх на сцяне вісела. Пашкоджаная крыху ўнізе. Кромвель у паланкіне сядзіць. Я вылупіў вочы. Ну і памяць. Памяць прафесійная. Дакладна прадзёртая была. Ён рапараваў. Вялізныя дуры, яркія. Кромвель гэта пад Рэмбранта наддае. Ён іх не цаніў. То, можа, не разабраліся, спытаў лекар.
Убачылі, што вялікія ў вочы кідаюцца, ну і ўзялі. А чаго тады не ўзялі яшчэ чаго? Сказаў раптам цывільны. Вось, грошы. І шмат нешта грошай. Грошай было 820 рублёў. Мо спяшаліся? Не ведалі? Спытаў Клепча. Гэта барыгі па мастацтву, сказаў я. Хоць сёе тое ды разумеюць, не ўзялі б яны гэтых карцін. Можа, другое. Мо не цаніў, то прадаў. Яму дзеля жонкі былі патрэбны грошы. І тое, сказаў Шчука, хай нашы пашукаюць па антыкварыятах. За акном ужо ляжала сутоння, і мы збіраліся ісці, калі зазваніў тэлефон. Клепча зняў трубку. Так? Так. Дзякуй вам. Што такое? Спытаў Шчука. Званілі ад нас. Юлія Пташынская памерла 5 дзён таму. Выгляд у яго быў надзіва значны. Ён глядзеў на мяне. І якраз у намеркаваны дзень смерці мужа. Цікава. Мо карціны для адводу вачэй. Чырвань кінулася мне ў шчокі. Толькі тут я зразумеў, як можна расцаніць увесь гэты недарэчны, страшэнны збег абставін. Слухайце, Клепча, не будьце быдлам. Ну-ну. Ён мае рацыю, Якубе, сказаў Шчука. Гэта быў найлепшы ягоны сябар. Адзіны. І назаўсёды, сказаў я. Я да канца жыцця рабіў бы толькі за хлеб, абы выбіць дзеля яго яшчэ год жыцця. А калі вы лічыце, што я такая пачвара, якая можа брата за шэлег забіць, то ведайце, тут няма нічога, што пасля смерці Мар'яна не павінна было быць аддадзена музею на ягонай радзіме. Хто гэта ведае? Ужо тонам ніжэй спытаў Клепча. Я гэта ведаю. Так што калі я тут чымсьці і разжывуся, то гэта 2 сабакамі. З маімі раз'ездамі гэта зусім не патрэбна, але я іх не кіну, і я іх буду трымаць, пакуль не памруць у памяць. У мяне ўжо душыла ў горле ад крыўды і ад непрыязні да гэтага чалавека. Уратаваў мяне Шчука, іначай гэта чорт ведае, чым магло скончыцца. Бярыце сабак і нясіце ў машыну, сказаў ён. Памажы, Клепча, і змоўч урэшце, халера на цябе. Прабач, Косміч. Я зараз закіну вас дадому. Хата будзе яшчэ некалькі дзён апячатаная. Пасля атрымаеш ключ, каб гэта ліквідаваць. Я дастану вам машыну, каб перавезці ўсё гэта, як завяшчаў нябожчык. Нябожчык, сказаў я. Значыць, няма надзеі, што не ён. Няма, сказаў Шчука. На жаль, няма. Калі мы з ім даставілі да мяне сабак, Эльма так і не прачнулася.
і я валок яе на руках, цяжкую, як цяля, і ён адпусціў машыну і раптам сказаў мне: «Там, побач з рэстаранам, у вас што, кафэ? І сядаць не трэба?» «Не трэба. І за мной яшчэ доўг гонару». Ён моўчкі павёў мяне пад руку. І толькі калі мы ўжо стаялі ля стойкі і прысёрбывалі каву з каньяком, азваўся нечакана мякка: «Плача нутро». То ж бо, я гэта ведаю. Сам двойчы перажыў такое. Дык вось, Антоня, калі нешта ўспомніш, калі нешта знойдзеш, ты Хілінскаму скажы, мы ж сябры, ён мяне праінфармуе. Я ж ведаю. Мала радасці чалавеку, ды яшчэ ўразліваму, цягацца па нашых установах. Паклаў мне руку на плячо. А на Клепчу, хлопец, не сярдуй. Ён яшчэ малады, дурны, жорсткаваты ад маладосці. Зарываецца, як шчанюк выжал. Жыццё яго не біла, не ламала. Вось ламане, як нас з Адамам, будзе ведаць цану дабрыні і даверу да таго, каго трэба. Пераканаецца, якая гэта палёгка, калі ніхто ў другі раз не б'е цябе доўбняй па галаве. Раздзел 6. Кароткі. Аб сівым антыквару і барыгу. Мне ўсё ж давялося яшчэ зайсці да Клепчы. Хаця я не жадаў гэтага горай за смерць. Здарылася так, што вечарам наступнага дня ён пазваніў мне і ласкава праінфармаваў, што ні ў адным камісійным магазине горада тых карцін, прабачце, няма, і што, значыцца, меў месца крадзеж. Значыцца, ўсё было проста. Не проста, сказаў я ў трубку. Не ведаю, як з ягонай смерцю, але ён не паехаў бы на Романь, чакаючы звестак ад жонкі. Маглі скарыстацца адсутнасцю, бо нехта, скажам, абяцаў за Евангелле вялікія грошы. Шукалі яго, не знайшлі, прыхапілі, што трапілася пад руку, ды і ўсё, а маглі і забіць у нейкі невядомы спосаб. То што б вы параілі, шаноўны Антон Глебович? Я ведаю. Я стаў бы шукаць таго, хто умаўляў прадаваць яму кнігу. Мо ён і падгаварыў зломшчыкаў. А можа, сапраўды схапіла сэрца, упаў, захлынуўся, а кватэру абрабавалі пасля? Вашы гіпотэзы вы правярайце. Я паклаў трубку. Я цярпець яго не мог, за адно толькі падазрэнне. У гэтыя дні я зрабіў адно адкрыццё. Круціў кнігу і так, і гэтак, і знайшоў у 2 мініяцюрных чырвоных літарах, нібы ўплеценыя ў завіткі лісцікі, кветкі і візерункі. Ініцыялы. Можа, мне гэта і здалося, але як часам бачыш у пляме на сцяне партрэт або пейзаж, так бачыў я ў 2 мініяцюрах ініцыялы П.Д.А. Пятро Давыдович Альшанскі і В.Х.А. Вітаўт Хвёдарович Альшанскі. Гэта, здаецца, сцвярджала той факт, што Евангелле належала ім. Але я не ведаў, чым гэты так званы факт можа
мне дапамагчы. Ну, скажам, мог быць такі пабуджальны матыў, як выкраданне фамільнай каштоўнасці. Але дзе там да д'ябла члены той фаміліі? Хутчэй за ўсё, што матыў быў адзіны – спекуляцыя. І вось праз 2 дні шаноўны пан Клепча пазваніў мне і ветліва запрасіў да сябе. Самі разумееце, што гэта было не тое запрашэнне, якое можна ігнараваць. Я з'явіўся і ўбачыў у прытульным такім кабінеціку 2 карціны, прыхіленыя да сценкі. Яны? Ясна, што яны. Унь, бачыце, на адваротным баку Кромвеля зацыраваны след пашкоджання. Ягоны почырк. Ён працягнуў мне квітанцыю. Почырк не ягоны. Подпіс ягоны. Ён пачырванеў. Людзі ягонага тыпу не любяць, калі ім заўважыш, што яны няправільна гавораць. Мне і памаўчаць бы, але занадта ён мне абрыднуў. Пасля я меў яшчэ 2 прыемныя знаёмствы. Адно з сівенькім дзядком антыкварам, гэткай сабе дзюбатай птушачкай з надзіва элегантнымі і рухавымі ручкамі. Другое са здаравянным выпешчаным бамбізам, такім фацэтам у шэрым гарнітуры з мяккай дарагой воўны. І гальштук да гэтага гарнітура пасаваў, і срэбны стары сыгнет, менавіта сыгнет, а не пярсцёнак. Не пасавалі толькі вышыбайлавы вусікі, але гэта ўжо ад густу кожнага чалавека. Дык я вам і кажу, гарачыўся дзядок, што тут і графічнай экспертызы не трэба. Гэта пташынскага рука, мне ўжо і не ведаць. Словы, сказаў Клепча. Што словы? Што? Словы, кажу, надта спецыфічныя, ведаеце. Тут ён мне ўпершыню спадабаўся. Але дзядок узвіўся. Крымінальныя раманы пішаце? Дэтэктывы друкуеце? То што вы хочаце, каб людзі не ведалі спецыфічных выразаў? Што? А што датычыцца, што карцін не бачылі, вы не бачылі, то я галоўны антыквар, то я такі быў у ад'ездзе і квітанцыі схаваў, а карціны на складзе былі, і вось іх выставілі. Што? Вы ж бачыце, калі здаў? За 2 дні да смерці, сказаў Клепча. Вось чаму было шмат грошай. Слухайце, а вы гэта дакладна ведаеце, хто званіў Пташынскаму наконт кнігі? Ну, хіба я што? Я дакладна. Спыталі б з самага пачатку мяне, і не спатрэбілася б тых дурных падазрэнняў. Так? І ён рады быў сам сказаць спачатку. Вось ён хацеў купіць Барыс Гутнік. Ужо я што? Бору не ведаю, каб не ведаць, хто купіў, хто хацеў купіць. З якой прычыны хацеў купіць? Кнігалюб. А што, нельга? Гандлюе кнігамі. Дык я ж не чуў. Часам мяняе. Прывялі і Бору, таго самага выпешчанага бамбізу. Я званіў, спакойна прызнаўся ён, разглядаючы дагледжаныя пазногці. Толькі ніякага шантажу не было, ніякага чалавека вясковага выгляду, што быў на выстаўцы кнігі, не ведаю. Так, разы 3 званіўся, думаў, што перадумаем. Ну, проста хацеў гэтую кнігу. Для працы? Не ўсе, хто любіць кнігу, ужываюць яе для працы. Я проста люблю кнігу. А вы хіба не? Хацеў бы я ведаць чалавека, які ў наш адукаваны век прызнаўся б, што ён цярпець не можа кніг. Хоць да гэтага мы, дзякуй Богу, дараслі.
Клепча сумеўся, а малады бамбіза дужа сур'ёзна вёў далей. Это адзіная моя страсть, товарищ лейтенант. За это, по-моему, не судзяць. І калі ўжо кнігі суть рэкі, што напаяюць сусвет, то як можна вінаваціць таго, хто прагне і п'е? Ясна, званіў, не хацеў выпускаць з рук. Вам не здаралася гандляваць кнігамі? Спытаў Клепча. Гутнік палез у кішэнь пінжака і выняў газету. Гэта яшчэ на што? Сёння якраз, ідучы сюды, атрымаў. Беластоцкая ніва. Бачце, падзяка за тое, што перадаў бібліятэку 250 назваў кніг. Каб гандляваў, наўрад ці зрабіў бы такое. Менш каштоўныя, як лепшых набярэцца, адразу аддаю. Можаце праверыць. А мы праверылі, сказаў Клепча. Тут вы не хлусіце, ўсё праўда. І тут аддавалі, і ў Віцебск, і польскім беларусам. Я не ведаў, чаго Клепча трымае пры гэтых допытах мяне. Папрасіў дазволу закурыць, бо аж вушы ў мяне ад жадання папухлі. Раскрыў пачак. Дайце і мне, папрасіў раптам бамбіза. Дзякуй. Что то такое? О, БТ. Курэць з мяне ніякі, але, разумееце, расхвалявала мяне гэтая гісторыя. Неўмела зацягнуўся, аж шчокі да зубоў прыліпнулі і, паказваючы на газету, сказаў нібыта проста ў прастору, але з відавочным жаданнем ушкуліць Клепчу. Імя надрукавалі. Ветлівыя людзі. А тут і сабака не скажа дзякуй. Гэты чалавек пачаў выклікаць да сябе прыхільнасць. Нават ягоныя вусікі не здаваліся ўжо мне фатаўскімі. Ідучы дадому, я думаў, што і апошнія ўскосныя доказы рухнулі. Нічога не дало вскрыццем, нічога не дало знікнення карцін. Ні ў кватэры, ні на месцы, дзе загінуў Мар'ян, не было знойдзена аніякіх слядоў. Наконт кнігі званіў ні ў чым не вінаваты кнігалюб, ды і невядома, ці кнігу шукалі ўзломшчыкі, што ўсыпілі сабак. Мінуў тыдзень. Ніхто мне не званіў, ніхто не выклікаў мяне, і па гэтых прыкметах я зразумеў, што следства з поваду заўчаснай смерці Мар'яна Пташынскага хутчэй за ўсё зайшло ў тупік. Раздзел 7. Што было сказана ў Новым Тэстаменце і якую таямніцу схаваў у апакаліпсісе Іоанн Багаслоў. Працаваць я не мог. Бавіцца таксама. Неадчэпныя думкі аб Мар'яне і ягоным нечаканым канцы мучылі мяне і ўдзень, і ўначы. Заставалася адно — тупа і ўпарта сядзець над ягонай кнігай і думаць, думаць, думаць. Думаць без усякай надзеі да нечага дадумацца, без усякай змогі звесці канцы з канцамі. Адзінае, што было тут не надрукаванае, гэта маргіналіі, каментарыі хуткапісю. Часцей за ўсё містычнага характару накшталт збылося пры каранаванні або спраўдзілася ў вешчым сне такога і такога. Мне ўжо даўно хацелася плявацца. І аднак у той вечар я вырашыў зрабіць апошнюю спробу. Пад зялёным абажурам гарэла асабліва моцная лямпа. Святло біла мне ў вочы, і таму я апусціў каўпак яшчэ ніжэй, каб яно падала толькі на кнігу. Ці я выснажыўся за апошнія дні, ці так падзейнічала ціша,
Але я на хвіліну задрамаў і, мабыць, асунуўся ніжэй у крэсле. А калі расплюшчыў вочы, яшчэ замглёныя сном, убачыў на левай балонцы ледзь прыкметныя цёплыя кропкі. Узняў галаву, яны зніклі. Апусціў, зноў з'явіліся. І тады я зразумеў, што бачу не кропкі, а ледзь прыкметны цень ад кропак, ад нейкіх шурпатасцей паперы. Заплюшчыў вочы, правёў кончыкамі пальцаў і адчуў іх навобмацак. Я перагарнуў балонку і ўбачыў, што гэтым невідочным мікраскапічным пукатасцям, якія давалі падобны на россып парушынак цень, адпавядалі значна меншыя за шпілечную галоўку ўмяцінкі, зробленыя, можа, тупым канцом іголкі. Пазней я ўпэўніўся, што ў гэтым месцы яны яшчэ былі буйныя. Каб не шчаслівы збег абставін, каб не гэтае нізкае месца знаходжання крыніцы святла і маіх вачэй, я так бы нічога і не даведаўся. Але толькі гэта і было шанцаваннем. Далей прыйшла чарга на ўмення. Гэтыя націскі былі размешчаны без усялякай сістэмы. Я налічыў 9 такіх пад літарай А, 10 пад літарай С і гэтак далей. Калі гэта і быў тайнопіс, то такі, якога не разгадаеш. Крыптаграма? А анаграма? А чорт яго ведаў, як называўся той спосаб у сярэднія вякі. Выскачыла мне з галавы тая назва. Ну, я вам тады растлумачу сутнасць. Патэнтнага бюро тады не было, бюро адкрыццяў таксама. Скажам, вучоны рабіў нейкае адкрыццё, але хацеў мець яшчэ крыху часу, каб яго праверыць. Але як зрабіць, каб не перахапіў нехта іншы, каб пасля можна было давесці свой прыярытэт? Тады ён зашыфроўваў вынаходніцтва. Яно, скажам, заключалася ў адным сказе. У шэфа доўгі чырвоны ад віна нос. Няўдалы прыклад, бо тут давялося б шыфраваць зусім па іншай прычыне, не па навуковай, а па адміністрацыйнай. Але няхай. І вось наш навуковец выпісваў адтуль, колькі разоў сустракаецца тая ці іншая літара і запісваў гэта так. У нескладовы 1 раз, О 3, Р 1, И 2, И 2, У 1, Ф 1, Н 3, В 2, С 1, Ч 1, Г 1, А 3, Ш 1, Э 1, Д 2. Або оры і гэтак далей. Калі чалавек паміраў, таямніца аб шэфавым носе памірала разам з ім. Не ведаю, ці можа ў такім выпадку дапамагчы нават самая складаная электронная машына з безліччу перабраных і выпрабаваных варыянтаў. Той, хто адкрыў нешта, завяраў шыфроўку ў натарыуса, рассылаў іншым буйным вучоным і пасля спаў спакойна, ведаючы, што ніхто гэтага не разгадае, што ўчастак застаўся за ім. А ўрэшце быў факт, калі, здаецца, Галілей, я не астраном, і таму, магчыма, расказваю вам легенду, або ў нечым скажаю рэчаіснасць, але сутнасць гісторыі была прыблізна такая, і я пра гэта недзе чытаў. Застрахаваўся такім чынам, і ледзь не Кеплер не паленаваўся перабраць все магчымыя варыянты і падстаноўкі літар і заявіў, што зашыфраваны сказ гучыць так. Прывітанне вам, блізнюкі,
Марса параджэння. А калі гэта так, то Галілей адкрыў спадарожнікі Марса. Было, праўда, некалькі лішніх літр, здаецца, 3, але тады і гэта назнарок рабілі дзеля большай упэўненасці. Праз некаторы час Галілей усё праверыў і выступіў з паведамленнем, што змест ягона адкрыцця, калі адкінуць 6 лішніх літр, такі: высачайшую планету трайною назіраў. Выявілася, што ён адкрыў кольцы Сатурна. Але я ніколі не быў Галілеем і ніколі не буду Кеплерам. Ды чорт яго возьме цярплівасці на 2 гады падстановак і варыянтаў, каб пасля зведаць цікавы факт, што ў жонкі такога і такога ногі крывыя і валасатыя. Таму я падумаў, што умяцінкі могуць быць і на іншых аркушах, і што я іх проста не заўважыў. Гэтыя я прыкмеціў на першай балонцы апакаліпсіса, і па логіцы думкі можна меркаваць, што і астатнія, калі яны ёсць, будуць зробленыя невядомым шыфравальшчыкам на першых балонках кожнай кнігі. 1 і 2 заняло прагляданне на святло, аж пакуль я не дабраўся да Новага Тэстаменту. І тут я заўважыў: первая прокол, часть Нового Завета, прокол, або тастаменту, подлук славянского разделения, то есть от 4 евангелистов Святое Евангелие Иисуса Христа списаное. Я выписываў літары, нешта атрымлівалася. Я есм перыв і опошні. Это значыць, першы. Аўтар наблытаў, бо тэксту кнігі не хапала. Мне карцела ўзяцца за апакаліпсіс. Неяк падсвядома я меркаваў, што асноўная частка тайнопісу там, што мозг сярэдневяковага чалавека абавязкова павінен быў бы праводзіць нейкую паралель паміж сваёй таямніцай і таямнічасцю адкравення, што ён павінен быў нібы спаборнічаць у незразумеласці з самім апосталам Іоаннам. Але я стрымаўся і вырашыў сачыць слова за словам, аж пакуль не заяснее надзея. Вы ўжо ведаеце, што в агульную вокладку былі пераплецены без усялякага парадку і без якой бы там ні было сістэмы кнігі зусім рознага зместу. Урэшце я дабраўся да статута 1588 года. От найяснейшего года короля его млетни Жикимонта друковано друкарни дому мамони чов наш. Я поўзаў па гэтых радках, літарах і націсках, слепячы вочы нізкім агнём 500-ватнай лямпы. Теж добра панства того великого княжества литовского не уменьшим, и то, что будет через
неприятелей того панства отдалено, разобрано і ку іншому панству от того панства нашего коліколвек упрошено, то засе ку властности великого княства привести, привлашить и границы направите обецуем атку разумному. Ну, это ясно, нащадку разумному. Я упал в некую раз'юшанасць работай, у нейкі шалёны азарт. Всё ж гэта была шыфроўка пачатку 17 стагоддзя. Яшчэ быў жывы Леў Сапега, яшчэ не нахлынулі шведы, яшчэ старажытная мова гучала на поўны рот і ва ўрадзе, і ў судзе. І паступова на асобным маркушы ўзніклі выпісаныя мною словы: нашчадку разумному веную медь посреблену иному метовчи в хунты по ловою колею кареки лацне початок вкрыли мед вскрыла остатне. Ён назнарок не дзяліў сказана словы, а ты шифравальшчык. Але тут ён дапусціў адну ўласцівую ўсім людзям памылку, пісаў літары як найгусцей менавіта там, дзе словы дзяліліся. Я праверыў, дзе стаіць цвёрды знак пасля зычнай, і пераканаўся, што гэта так. І тады я стаў дзяліць сказ на словы і адначасова перакладаць яго. Шкодзіла тое, што невядомы аматар таямніц назнарок парушаў сучасную яму старабеларускую граматыку, каб цяжэй было здагадацца. А можа, недастаткова ведаў яе? Але ж зусім адступіць ад яе ён не мог. Ён заўсёды так ці іначай заставаўся ў яе палоне. Нашчадку разумнаму вяную, значыць, завяшчаю, медь пасярэбраную, і кому медь таўчы в 3 фунты з паловаю. Чарговасць такая, карэнчыкі лацне, зручна пачатак схавалі, медь укрыла астатняе. Не дужа гэта было зразумела, але нейкі сэнс намячаўся. Што ж, далей, давай далей. Аче каженік галавою, кепні украдзеш, неразборліва, вельмі бязецна загамую, бо клюкою. Разумны складі змю лествицаю, дымом складі канон, вшиткая вакол меди, каб меди занехаеш, зусім неразборліва, завораю. Каб ты дзе згарэў бы са сваёю шыфроўкаю, халера. Але нічога не зробіш, папаўзеш далей, хаця вучоныя нашы так і не ўдасужыліся за 100 год даследаванняў зрабіць адносна поўны слоўнік старабеларускай мовы. Слоўнічкі ў канцы некаторых гістарычных прац у лік не ўваходзяць, да і каштуюць няшмат. Аче, калі
кажэнік, скапец, галавою, калі кеп? Чамусьці мне прыйшло ў галаву венгерскае кер. І зусім не прыйшло да галавы, што і па-польску дурань кіер. Ото я і выявіўся кеп. Калі скапец галавою дурань, то не ўкрадзеш, неразборлівая подла. Затрымаю, бо клюкою, тут не хапала слова, але можна было ўявіць, што клюкою, ключом, хітрасці або розуму. Разумны, то складзі змяёю, лесвіцаю, дымам. Дымам? Прычым тут дым? Канон, то бок пярэдадня. А можа, ў значэнні спачатку вшыткае, все цэлае, все до конца, вакол медзі. Занехаеш, не звернеш увагі. Выпусціш з увагі, зусім неразборлівая. За завалаю. Пасля я паспрабаваў перакласці ўсё гэта на сучасную ж чалавечую мову. Атрымалася за выключэннем цёмных мест так. Я, першы і апошні, нашчадку разумнаму завяшчаю медь пасярэбраную. Іншаму медь таўчы ў 3 фунты з паловаю. Чарговасць такая. Карэньчыкі зручна пачатак схавалі, а медь укрыла астатняе. Калі ты скапец галавою, дурань, то не ўкрадзеш, подла. Затрымаю цябе ключом, хітрасці. Калі разумны, то складзі змяёю, лесвіцаю, дымам. Складзі спачатку ўсё цэлае вакол медзі. Не звернеш увагі, неразборлівая, можа, застанецца? Застанецца за завалаю. Калі я запісаў апошнюю літару, мяне аж у пот кінула. Нельга сказаць, каб сэнс гэтага запісу стаў больш ясны пасля перакладу, як і раней я не ведаў, у чым тут справа, што, да чаго і як. Я падрыхтаваў сабе вады з варэннем, кінуў туды некалькі кубікаў лёду, узрэзаў свежы пачак цыгарэт, скінуў туфлі і заваліўся на тахту, пакурваючы і прысёрбаючы ваду. Бо ў мяне ад гэтых дурацкіх лінгвістычных практыкаванняў глотку нібы наждаком прадзерлі. Чорт яго ведае, нешта такое схаванае пад карэннямі. А што схава? Яно спачатку. А тое, што потым нехта схаваў пад меддзю. Халера на тую медь і на тое дрэва з карэннямі. І калі ты не дурань, то гэта нешта, гэтую медь, гэтыя карэнні, або тое, што схавана пад імі, абкруці змяёю і дымам вакол яшчэ нейкай медзі, каб нешта не засталося за завалаю. Як абкруціш, то што будзе? Другое прышэсце? Булён з бобам? Дуля з макам пад нос? Я ўстаў, падышоў да акна і прыпаў лобам да халоднай шыбы. Стаяла ўжо ноч. У чорнай люстры шкла адбіваўся мой твар, агеньчык лямпы, а праз усё гэта праступаў непрытульны гарадскі краявід з апошнімі агнямі ў вокнах, з чорным асфальтам, па якім на выперадкі скакалі расхвастаныя, раздзертыя ветрам вадаспады
дажджу. Быў на мяжы таго, каб кінуць усё гэта. Больш ва ўсёй кнізе не было паметак. І Бог яго ведае, што схаваў пад сваім тайнопісам той даўні чалавек, па костачках якога прагрукатал ужо некалькі стагоддзяў. Кіну, вырашыў я. Але ў той жа момант я ўявіў, як далёка за мяжой горада, на новых могілках, дзе нават і дрэў яшчэ няма, а толькі пруткі выбіваюцца з халоднага глею, ляжыць у гэтай самай ледзяной персці тое, што было калісьці Мар'янам. Лепшым, адзіным, можа, апошнім маім сапраўдным сябрам на гэтай клятай зямлі. Ён завяшчаў мне гэтую таямніцу, ён непакоіўся, ён, магчыма, загінуў за яе. Бо, хоць вы мяне расстраляйце, а я не верыў, што ўсё тлумачыцца так проста, з завалам сэрца і падзеннем у ваду. Я не верыў. У мяне было першабытнае жывёльнае прадчуванне, як у сабакі, што ўсё гэта не так, і калі слядоў не знойдзена, калі нішто не ўкрадзена, калі ніхто не вінаваты з дапытаных да гэтага часу, гэта не азначае, што іх няма, што новых слядоў не будзе. Урэшце, я проста быў абавязаны перад ягонай памяццю. І таму я зноў закурыў, сціснуў палаючую галаву халоднымі рукамі і, сабраўшы ўсю сваю напятую сцюдзёную рашучасць, паспрабаваў засяродзіцца, сканцэнтраваць всю сваю ўвагу толькі на адным. Медь, змея, дым. Прычым тут да д'ябла дым? Медь напісана там як мед. А мо гэта не медь, а мёд? Лухта сабачая лезе ў галаву, шаноўны сябар Косміч, лухта і трызненне сівой кабылы. Тому што які асёл будзе хаваць нешта там у мёд? Хіба забітага на вайне знатнага чалавека залівалі ў трудне мёдам, каб давесці цэлым да радавой магільні ці да бальзаміроўшчыка? Але ўявіце сабе чалавека, які расшыфраваў, шукаў, забіў на гэта палову жыцця і ўсё толькі дзеля таго, каб адшукаць труп. Гэта, прабачце, гумар шыбеніка. Ды і потым, што можна намотваць вакол мёду? Не, ясна ж, што гэта нешта трэба матляць вакол нейкага меднага прадмета. А на што? Не, з гэтага канца нічога не выходзіць. Карэнні скрылі пачатак. Дрэва з карэннямі. Стоп! А чаму дрэва? Пра дрэва нідзе не сказана. І ўрэшце, існуюць на свеце амонімы. Так, ну. Карэньчык можа быць не толькі ў дрэва. Карэньчыкі могуць быць тытунёвыя. Карэньчык можа быць у кнігі! У кнігі, чорт пабірай, у кнігі! Я кінуўся да стала, дзе ляжала кніга. Я не мог пачакаць, не мог абдумаць все гэта далей, таму што яшчэ аднаго расчаравання я не вынес бы. Я страшэнна баяўся,
і адначасова нібы загадзя і цвёрда ведаў, што не памыляюся. Бо я быў ідыёт, які нават не здагадаўся, што лепш за ўсё можна замаскаваць рэч на вачах ва ўсіх. Карэньчык шчыльна прылягаў да аркушаў, але не быў прышыты і прашыты ніткамі. І гэта мяне крыху супакоіла. Я ўзяў жалезную лінейку і пачаў асцярожна прасоўваць яе за карэньчык. Лінейка ўваходзіла дужа павольна і з ціхім патрэскваннем аддзіраўся клей. І гэта было так, нібыта сталёвы ланцэт з патрэскваннем рэзаў маю ўласную плоть. Ну так, гэта было варварства, ясна, але я не мог болей чакаць, і я не рэзаў па кнізе, а проста адсоўваў гэтую рудую скуру, хай сабе і аддзіраючы прыклеенае. Пасля склею зноў грунтоўна і старанна. Ён урэшце адстаў. Я зірнуў у прасвет і заўважыў, што там нібы нешта жаўцее. Дзе пінцэтам, а дзе і пальцамі я цягнуў, варушыў і паступова выцягнуў. Гэтае жоўтае. Я амаль крыкнуў уражаны, калі на стол перада мною лягла ўрэшце складзеная ўдвая стужка пергаменту. Доўгая стужка, на якой былі раскіданы літары, напісаныя старажытным, чорным і парудзелым атрамантам, інкаўстам, як называлі яго продкі ў тыя часы. Я тут жа змераў пергамент. Даўжынёю ён быў, як разгорнеш, у 63 сантыметры, шырынёю 49 міліметраў. Літары былі раскіданы, як ім хацелася, але нават там, дзе яны складалі радок, заўсёды пад пэўным вуглом да палоскі, я нічога не мог зразумець. А між тым гэта не магло быць адвольнай камбінацыяй знакаў, бо суседнія радкі гучалі так: зін, ря, цвёрды знак, ХМНВ, фініш. Прынамсі, адно слово «фініш» было зразумелае. І слова тое было лацінскае, і азначала яно канец. Але варта было перайсці да суседніх кавалкаў, напісаных родненькай нашай кірыліцай, і адразу выходзіла лухта накшталт такога: цвёрды знак М, Ю, О, Т, Я, А, Ф, С, Ш. Скажыце, вы чулі калі-небудзь пра слова, якое пачынаецца з цвёрдага знака? Або пра цвёрды знак, які выгодна размяшчаўся пасля галоснай? Я не. І я чытаў. І ўсё гэта гучала, як у звар'яцелага рабіна, што чытае беларускую кнігу на яўрэйскі манер з канца. О, чорта, і чаму сапраўды не ўявіць, што гэта стоп. Напісана з канца. Наадварот. Скажам, метадам, які тады лічыўся дасканалай шыфроўкай, а цяпер перайшоў к карыстанню дзяцей, калі яны гуляюць у таемныя суполкі. Тады першай літары алфавіта павінна адпавядаць апошняя. А – гэта я, а я – гэта А. Вось і адпаведныя кавалкі. Я – А. І яшчэ я – А. І яшчэ. Значыць, гэта
А, я. Падобна на тое, што канчаткі прыметнікаў жаночага роду тыпу тоўстая, дурная. Ну што ж, у гэтым нешта ёсць. Цалкам магчыма, што гэта і ёсць дзіцячыя хітрыкі літарэі. Калі алфавіт дзялілі напалам, першую палову пісалі злева направа, а другую справа налева пад ёю і пасля замянялі літару з верхняга радка літарай з ніжняга і наадварот. Што ж, паспрабуем і мы. Колькі ж гэта ў яго было літар у старабеларускім алфавіце? Ну, у часы Кірыла Тураўскага было 42, але нават ужо ў той час амаль не ўжывалася літара дзерв. А ўжо да 16 стагоддзя і пагатоў шыфравальшчык наўрад ці ўжываў яшчэ і такія знакі, як юсы простыя і йотаваныя. Выкраслім і іх. Літары от, ксі, псі не былі ў пашане ў старажытных беларусаў, асабліва ў мірскіх дакументах. Продкі вызначаліся рацыяналістычнасцю і схільнасцю спрашчаць непатрэбна складаныя рэчы. Што ім было ў аўтаматычна перанесеных з грэчаскага алфавіта знаках? Падумаеш, ксі ў слове Александр. Можна і 2 літарамі напісаць. Я доўга думаў над тым, ці ўжываў мой чалавек такія літары, як зяло і дзесяцярычнае, фіта, ять і гэтак далей. І вырашыў, што не ўжываў. Замест іх цалкам можна ўжыць звычайныя з і ф. А яму трэба было як мага спрасціць сваю справу. Такім чынам складзены мною алфавіт шыфравальшчыка набліжаўся да сучаснага беларускага алфавіта, з тым выключэннем, што ў ім не было літар нескладовых, яе ў той час увогуле не было, і, вядома, у нескладовага, бо кірылаўскі алфавіт яе не ўжываў, і мы нават не ведалі б, ці існаваў такі гук у нашай тагачаснай фанетыцы, каб не ўскосныя меркаванні і каб не беларускія кнігі, што пісаныя арабскім шрыфтам, які мае і афрыкату дз, і мяккае ць, і шмат іншых рэчаў такога роду. Затое па роздуме я ўключыў алфавіт літару ш, шта, досыць распаўсюджаную ў тагачасных тэкстах. Такім чынам у мяне атрымалася 30 літар, або 2 рады па 15. На адным баку былі такія літары. Я, вядома, даю сучаснае іх напісанне, а не вычварнае тагачаснае. А, Х, Д, Ф, Я, Н, Ц, Т і больш нічога да самага канца ўсёй 63-сантыметровай паласы. Я падставіў літары Я, К, Л, А, Т, і Н. Як лацін. Нешта складалася. Але чаму толькі гэта? Напісаў, пасля раздумаў і перагарнуў стужку. Можа быць. Якая літара на адвароце? Шч. Гэта значыць Е. Як лаціне? І тут добра. Пя значыць ра. Што ж яны ра? Пако етнас? Глупства, пане Дабрудзею. Але вось 10-ы радок
ХМНВ фініш. Падыходзіць. Кут фініш. Як лаціня ракуть фініш. Што ж гэта? Чалавек яшчэ і тут шыфраваў? Пісаў першы радок, 10, 20, а пасля запаўняў прамежкі іншымі радкамі. Але 20-м радком было нейкае дурацкае а, ні і б. Гэта я малпячай сваёй часткай падумаў расшыфраваць усё з налёту. А калі я пераклаў літарэю на звычайную нармальную чалавечую мову, на палосе з'явілася такое, першая палова стужкі. Ра, пако, етнас, ап, падскарбі, п, друга отку, заклав, б, мена і тым, устребекле, сыгн, ман, нию, немал, грамоты, син, пад, ха, куть, фініш. Н, не вз, тю, моєю, а жив, а шукаті, тутам, глыбе, і клет ніжні, поживате, завод, врнхні, п, універсали, а куст мараю, ані і бу, к, г, м, ах, контр, ложа, ланих, ні авкап, ста, от, калваріє, овай, пачі, су, д, ані, п. Другая палова стужкі. Щу, ч, і шт, де, і што, кутні, ложніца, ключ, афекту, округ, ступ, дубосная лож, дочекатіса, едобог, кап, срла, каме, зрецелна, а не винь, кмотр, а кмотра, жоно, лайно, псино, зволю, и отсудок, омаю тома, не володев, чава я пусто, а край плинфай, боницака, людожрнтм, до сурн, ала агела агнісно, бо до веку аман. Фу, пытанне першае. Чаму пісаў наўскос? Пытанне другое. Чаму пергамент увесь носіць сляды колішняй змятасці і сям-там плямы ад клею? Пытанне трэцяе. Якім метадам запісу карыстаўся той чалавек? Вось слова капь. Старая мера вагі. Яна паўтараецца. Ясна, што гэтыя радкі павінны быць побач, бо хутчэй за ўсё тут пералічваецца нешта. Але паміж словамі кап, ста і капь с рла не 10, а 11 радкоў. Не, гэта зноў не тое. Ты зноў ледь не ўдарыўся па лёгкай дарозе. Зноў і таму зноў пакарай сябе цяжкай працай, чалавеча. Думай, хлопец. Як бы не здавалася, што сэнс лёгкі, думай, думай, варушы мазгамі, чаму палоса змятая, чаму наўскос, чаму плямы клею, белыя кавалкі, чаму не змяты менавіта той канец, на якім тыя, адзіныя на ўвесь другі бок літары. У кніжным шыфры ёсць словы «складзі змяёю, лесвіцаю, дымам». Складзі спачатку ўсё цэлае вакол медзі. І тут як стукнула.
я успомніў адзін сярэднявечны беларускі спосаб дасылання таемных лістоў. Два военачальнікі, дыпламаты або змоўшчыкі загадзя рабілі сабе два прадметы аднолькавай формы. Кожны меў пры сабе адзін з іх. Калі трэба было даслаць данясенне, адзін з іх наматваў на свой прадмет палосу паперы, даўжыня і шырыня якой былі загадзя абумоўленыя. Пасля тэкст пісалі уздоўж гэтага прадмета. Потым палосу разматвалі. На раскручанай стужцы нічога нельга было зразумець, бо словы, часткі слоў, нават літары былі цяпер у самых розных яе канцах. Той, хто атрымоўваў данясенне, накручваў яго на свой прадмет пад загадзя агавораным вуглом і чытаў. Ганец не ведаў зместу. Выпадкова трапіўшы ў рукі ворага, ён нічога не мог выдаць. Усе, нават злосныя непрыяцелі, ведалі гэта. І рабілася такое не з недаверу да ганца, а проста, каб чалавека не мучылі дарэмна. Пакуль што ўсё сыходзілася, і змятасць, і рады, пісаныя наўскос, і плямы клею, бо ім для зручнасці, каб не раскручвалася падчас пісання, замацоўвалі стужку. І нават тое, што некалькі літар было на адным баку, а ўсё астатняе на другім, відаць, прадмет быў складанай формы, і шыфравальшчык перакруціў палосу, каб яна зручней абвілася вакол нейкага выступу. Паспрабуйце сапраўды навіць вакол чагосьці непаслухмяны пергамент. Гэта вам непакорлівая папера. Всё сыходзілася, всё было. Акрамя таго, што я не меў і ніколі не мог мець прадмета, на які тая стужка навівалася 3,5 сотні год назад. Адзін разумны нашчадак меў частку чагосьці важлівага, тое, што скрылі карэнні. Але ён не ведаў, у руках якога другога разумнага нашчадка знаходзілася медзь. Тое, на што трэба матляць. Не ведаў яе формы. А значыць, все мае намаганні пайшлі на псы. Чаму на псы? Думай, хлопец! Ой, чорт пабяры, думай! Справа, вядома, будзе дужа цяжкая, калі той прадмет, скажам, меў форму 2 конусаў, складзеных асновамі. Дужа цяжкай, але і тут магчыма. І толькі наўрад ці карысталіся яны прадметам такой складанай формы. Часцей за ўсё палоса пергаменту ці паперы матлялася на жазло пэўнай даўжыні. А што такое жазло? Гэта той самы кій. А што такое кій? Кій – гэта калі вызначаць прыбліжана той самы цыліндр, хай сабе складанай канфігурацыі, дзе таўсцейшы, а дзе і таннейшы. Калі гэта так, то чаму не вырашыць задачу, якая здавалася нязмерна цяжкай мазгам звычайнага сярэдневяковага чалавека, наш просты сярэдневяковы чалавек, і якую зараз можа вырашыць нават вучань 9 класа, калі ў яго, вядома, на плячах галава, а не кавун. Я пішу уздоўж прадмета. Палоса можа навівацца на гэты прадмет пад любым вуглом. Вугал між карацейшай адлегласцю па нармалі, шырыня палосы, аднесеныя да даўжыні радка, ёсць косінус вугла
намоткі. Змераў даўжыню радка пад вуглом, яна 58 міліметраў, а шырыня самой палосы 49 міліметраў. 49 на 58 равняется 0,82. Ну, ось, это выйшло ўжо крыху цікавей. Дзе гэта моя лагарыфмічная лінейка? Я ж не карыстаўся ёю з часой раскопу ў гарадзішчы, звязанай з гэтым гісторыі. Чорт пабірай, гэта мог дадумацца толькі бацька. Падсунуў яе пад насценны прайгравальнік, каб не драпаў фарбы. Ну, 0,82 бяром у квадрат. Атрымоўваецца, што матлялі пад вуглом у 20 градусаў. На жаль, прадмет, здаецца, і сапраўды быў складанай канфігурацыі. Мяркуючы па змятасці, крыху таўсцейшы на абодвух канцах і сярэдзіне. Але гэта нічога. Дзе вугал іншы, адпаведна і разлічым. Ды, нягледзячы на патаўшчэнні, шах вугал намоткі будзе адзін. Павінен быць адзін. Проста ў такіх месцах пергамент будзе заламвацца, заходзіць пад наступны віток або напаўзаць на яго. І, значыцца, вугал амаль не зменіцца, а проста застануцца на стужцы белыя, незапоўненыя літарамі месцы. Што мы бачым у нашым выпадку? Цяпер іншае, цяпер больш складанае. Як вылічыць дыяметр рэчы, на якую трэба матаць усё гэта? Трэба знайсці хаця б адзін радок, які супадае. Скажам, напісана «ма». І тады разгарнуць стужку і змераць адлегласці паміж складамі, замерыць яе. А гэта штука роўная πd. Пашукаем такі радок. Ха-ха, ёсць такія радкі. Вось па сэнсу бадай такое. Етнасцю моею о маю то ма. Шт. О маю то ма етнас шо моею. Або капь с р-ла. Малайчына, што пералічваў, разумнік, што даў мне гэты ключ. Ай, ты не думаў, што даеш мне невядомае табе пі-дэй. Ты не меў зялёнага паняцця, што адсюль дыяметр рэчы, на якую ты матаў сваю таямніцу, роўны змеранай адлегласці між радкамі, што супадаюць. Роўнай гэтай адлегласці, падзеленай на 3/14. Галавастыя людзі твайго 17 стагоддзя таксама ведалі гэта, але ведалі крыху іначай. Як то яны гэта ведалі? Яны, наколькі мне памятаецца, ведалі гэта, прынамсі на Беларусі, як 22/7. Што ж, і гэта хлеб. Амаль тое самае з разыходжаннем у 4 знаку. Але ты наўрад ці вадзіў знаёмства з галавастымі людзьмі. Галавастыя людзі, яны непакояць, таму вы іх не любіце, стараецеся не паважаць. І гэта галоўная ваша памылка ува ўсе часы, шаноўныя панове магнаты. Таямніца твая, нават для галавастых тваёй эпохі, ляжала на паверхні. Вось яна, твая таямніца.
Твоё жазло было дыяметрам у 2 сантыметры з 2-3 міліметрамі. Дыяметр патаўшчэнняў па канцах даходзіў да 4 сантыметраў, патаўшчэнне на сярэдзіне да 3. Што б то магло быць за рэч? Але гэтага я, пэўна, ніколі не даведаюся. Да і малаважна. Все гэтыя патаўшчэнні, вельмі шаноўны, практычна можна адкінуць. Вось так. Дарэмна задурваў сабе галаву. Я пайшоў на кухню і пачаў шукаць сярод свайго прычындалля нейкі прадмет дыяметрам у 2 сантыметры. І знайшоў. Чапёлка, якой бяруць з агню патэльні, была акурат 2 сантыметры 2 міліметры дыяметрам, хоць кранцыркулем мерай. Што ж, цяпер падрыхтуем 3-4 дакладныя копіі з паперы, каб пергамент застаўся непарушны, каб не падзерці яго, каб не пэцкаць клеем, проста перавядзём праз капірку і не алоўкам, а канцом запалкі ўсе гэтыя літары. Гатова? Ну, ось. А далей бяром, хлопец, цыліндр вылічанага дыяметра, чапёлку і пад вылічаным вуглом накручваем на яго паперу, чытаючы тэкст. Ой, я мучыўся з гэтым доўга. Прыклейваў, прымінаў тыя месцы, дзе былі белыя плямы, зноў мераў вугал намоткі, вёў далей аж да пасінення. Зроблена. Я прыклеіў канец, пачакаў, пакуль клей падсохне, і пачаў чытаць уздоўж прадмета, нібы кукурузу грыз, толькі што вачыма. Як лаці етнас ера і пакоцю куть фініш не маєю бу ані і суд ніп щуть і шт, де і що, отсудак, о маю, то не волод, єв. І далей, подскарбін, друга отку заклав бі. Живашу тут там глыбе і клет ніжні. Катіту кгмах контрафекту окрут ложа дубасная ложь сту тни ложница ключа плинфайбо ница ка вая пуста. При далейшым павароце цыліндра выявілася наступнае. Мена і тым у стрбе клет нію немал сыкн скоецман универсалы грамм гокс син патха поживате за во врхни мсти кая кус мараю заво ланых ни авкап ста калварие от овой пачи да чекатиса кап орла с лаками
зрецелна аневі, нік мотр, ак мотра, жона лайно, псіно звопю, за заворою еда Бог, сно бо. Тут яму не хапала месца, але, гледзячы па тым, што апошнія словы былі лаянкай, лайно, гной, памёт, адкіды, псіно, чалавек, які запісваў гэта, аж задыхаўся ад ярасці, аж гарэў ад жадання дадаць яшчэ нешта, і таму ён загарнуў палосу і напісаў на месцах, дзе было не запісана яшчэ некалькі слоў. Людожртм до сурм ала агела агні снобо до веку аман. Ой, калі запісаць па-чалавечы, то тэкст гэты гучаў так. Як латиня ракуть финиш, ані суд, ані посудок, ані пакон не взыщуть, і што маю, то матнастю моєю буде, і што не володяв, а подскарбі нажив. А шукать и ту гмах кутни ложница, ключовая пуста. А друга от куту там глыбе контрафекту окрут с ступ плинфой, бо заклав биклет нижний ложа, дубасная ложница камена, и тым поживате заволаных не дочакатися за заворою еда Бог струбе клет верхни павкап стакап с рлакамению немал сигн скоецман универсалы грамм як мсти, а кустот кальвария зретелна, а не весно, бо зет и н под камараю овай. Почин кмор, а кмотра жона лайно псино звопю, и людожртм до сурм ала агела агни до веку. Аман. Нельга было сказаць, каб гэта было так ужо зразумела. Але тут хаця можна было скласці слоўнічак і падставіць пад незразумелыя словы сучасны сэнс. І я пачаў лазіць па ўсіх выпісках, па ўсіх сваіх картатэках, па слоўнічках у гісторыі кнігі, у Карскага, у іншых кнігах. Пакон, закон, гмах, гмах, ложница, спальня, контрафект, малюнак, вобраз, окрут, карабель, плінфа, старажытная вельмі пляскатая цэгла, дубасны, з яловай кары, заваланых, закліканых, завора, завала, засаўка. Еда, мабыць, егда хіба, а няўжо інакш. Павкапь, капь, 2 і 4 пуды. Скоец, монета, кустот, вартаўнік, невісно, нявісны, это архаічнае, сляпы, невідушчы. Значыць, і тут нешта слепа, нябачна, а можа і проста не знойдзеш. Кмотр, кум, лайно, это слово з лексикона Зізания и означает нечистоты, откиды, гной, помет. Калвария – место кары, лобное место, Голгофа, могильник, от латинского калва – череп. А что такое людожртм? Мабыть, людожер
ствам. Хітрыў, зараза. Цітлы не ў належных словах ставіў, не там, дзе трэба. Падставім цяпер тое, што зразумела. Перакладзем. Як лаціняне кажуць, фініш, канец. Ані суд, ані падсудак, чыноўнік або пісар земскага павятовага суда, ані закон не ўзышчуць, і што маю, тое маетнасцю, маёмасцю маёю будзе, і тое, што не валадзеў, а падскарбім дзяржаўным казначэем нажыў. А шукаць тут гмах кутні, спальня ключавая, пустая, а трэцяя ад куту, там, глыбей малюнка карабля, 8 ступ цэглаю, бо заклаў, абы клець, паверх ніжні, ложа з яловай кары. Спальня каменная, і тым, пасля жыцця закліканых, за завалаю не дачакацца. Хіба што Бог уструбіць. Паверх верхні паўкаць золата, каць срэбра, камення не обмаль, немало, сыгнеты, макеты, ускрыты, універсалы яго каралеўскае мосці, а вартаўнік лобнага месца, відаць, а не знойдзеш, бо Z і N пад хамараю гэтай. Спачні кум і кумава жонка, гной сабачы з лямантам і людажэрствам да сурмаў анёла і д'яблавым, агні да веку. Такі прыблізна быў сэнс гэта страшнаватага ў чымсьці дакумента. Але што такое хамара і што такое Z і N? Хамара. Слова гучала не па-славянску, хаця і нагадвала наша камора. Падобна на старажытна-яўрэйскае ці арабскае, ці грэчаскае. Але ў першых дзвюх мовах я разбіраўся як а трэцюю ледзь ведаў. І аднак палез у слоўнік. І дурням шанцуе, знайшоў, што азначае скляпенне, хабара. Але што такое Z і N? Што гэта мне нагадвае? Хімічную формулу? Але адкуль у тыя часы хімія яе формулы? Алхімія — гэта так. То што гэта? Што? Алхімія? Алхімічны знак? Я пачаў пакутліва ўспамінаць усё яшчэ не забытае мною з тых часоў, калі вывучаў вядзьмарскія працэсы, алхімічныя знакі. Кружок і кропка ўсярэдзіне — золата або сонца. А як беларускі алхімік абазначаў реторту? Ага, кружок з хвосцікам і кропка. А спірітус? Кружок перакрэслены. Так, а гэта негашанае вапна. Што ж такое Z і N? І тут раптам нібы ўсплыло нешта з самага дна памяць. Ну так, Z і N — знак замазвання. Знак, які ставілі, калі нейкае рэчыва замазвалі на гадавы або і большы тэрмін.
І, значыць, сказ гэты трэба было чытаць прыблізна так. Вартаўнік лобнага месца, відаць, а не знойдзеш, бо замазана пад скляпеннем гэтым. Сэнс быў мала зразумелы. Аўтар пагарджаў всякай граматыкай, нават склонамі, але ад гэтага не менш страшна. А можна было, іначай расставіўшы знакі прыпынку, зразумець усё гэта і так. Лобнае месца відочнае, а не знойдзеш, бо замазана пад скляпеннем гэтым. Але нават пры такім, усё яшчэ цьмяным, хаця і больш зразумелым прачытанні, было ў гэтым запісе нешта трывожнае, нешта страшэнна змрочнае, падступна вытанчанае і гнюснае. Я скураю адчуваў гэта і ведаў, што цяпер я не кіну гэтай загадкі, які не быў бы адказ. Загадкі, схаванай пад нейкім невядомым скляпеннем. Загадку, якую я павінен быў вырашыць у памяць майго сябра. Была яна прычына яго смерці, або не была. Раздзел 8. Зноў гасне неба. Я адарваўся ад папер. Вочы гарэлі, быццам засыпаныя пяском. Ва ўсім целе была млявасць, нібы нехта добра адмалаціў мяне валікам ад канапы. Калі я адхінуў шторы, за акном пачынала днець. Вельмі павольна, каламутна і непрытульна. Значыць, я працаваў цэлую ноч. Нездарма так страшэнна балела галава. Так балела, што цяпер я не здатны быў бы ўспомніць табліцу множання на 5. Я ненавіджу лекі, прымаў іх, не лічачы тых разоў, што сур'ёзна хварэў, усяго разоў 5 за жыццём. Это таксама адзін з маіх дурацкіх комплексаў. Але тут я не вытрымаў. Праглынуў таблетку па паверіну, паляжаў хвілін 15, і калі боль прытупіўся, толькі тады выкінуў 2 попельніцы недакуркаў, адчыніў усе вокны, умыўся халоднай вадой, узрэзаў пачак цыгарэт, закурыў і стаў думаць, што ж мне рабіць з таямніцай, якая дасталася мне ў рукі. У гэты момант пачуўся стук у сценку. Іх вялікасць Хілінскі, мабыць, жадалі папіць са мною чайку. Таксама з комплексамі. Ці, можа, толькі з'явіліся. Вось і добра. Будзе з кім параіцца. Няма мне цяпер, Мар'яне, з кім параіцца. Зусім няма, браця. Даўшы сабакам есці, я пайшоў да суседа. Як на тую ранішнюю гадзіну, то хата была ідэальна прыбраная. Не клаліся яшчэ? А чаго б гэта я павінен быў класціся? Праца нейкая была, як заўсёды. Ну што, стары, прапусцім па чарчыне ды ў шахмацішкі? Каньяк? У такую рань? А ты што хочаш, каб я ў 2 гадзіны ночы пачынаў? І, скажам, з дэнатурату і піва? Аднак у 9 гадзін неяк яно. Нават амерыканцы лічаць, што раней 5 незручна. Адзін там нават бізнес зрабіў. Выпусціў для бізнесменаў партыю гадзіннікаў, дзе ўсе лічбы 5. Бо раней 5 незручна. 5 раніцы? Спытаў Хілінскі. Ну, ведаеш, абурыўся я. Чалавеча, з раптоўнай сур'ёзнасцю сказаў Хілінскі. Ты ўвогуле маеш уяўленне, дзе ты і калі ты? 16 красавіка,
Пан Хілінскі прапануе мне каньяк у 9 гадзін раніцы і шкадуе, што не прапанаваў мне гэтай работы, абудзіўшы ў 5 гадзін. Столькі часу згубілі. Ай, зараз былі б ужо гатовенькія. 9 гадзін вечара 16 красавіка. За акном сапраўды не днела, а цямнела. Чорт, сказаў я, няўжо гэта я суткі? То ж бо галава трашчала. Шахматішкі адмяняюцца, сказаў Хілінскі, наліваючы чаркі. Ну, што такое здарылася? Раскажы, калі ёсць ахвота, як гэта ты дня не заўважыў? Я расказаў. Ён сядзеў, грэў келіх далонню і цяжкавата думаў. Ну і фантазёр, урэшце няпэўна выціснуў ён. Чаму фантазёр? Ды неяк яно дэтэктыўна занадта і спрэчна, хаця і цікава. Тут табе здарэнне, тут табе нібы з чароўнай скрынкі шыфр, тут табе, як на заказ, галава, якая за суткі гэткую работу зрабіла. Не па спецыяльнасці працуеш. Захапіўся. А малайчына, чорт пабірай. Дэшыфроўшчыкам бы в штаб. А то часам месяцамі б'юцца. Што зараз думаеш рабіць? Буду шукаць месца. Дзе яго адшукаеш? Хіба ўжо всю краіну перакапаць? Паеду в Альшаны. Кніга знойдзена там. Кніга належала альшанскім, што можна меркаваць па ініцыялах і па супадзенню гістарычных падзей шыфроўкі. Ну, займайся. Я быў крыху пакрыўджаны гэтай абыякавасцю. А вы хіба не зацікавіліся? Ды што ж, хлопец, не наша гэта кампетэнцыя, не мая і не шчукі. Як гэта? А калі сапраўды? Пташынскі не захлынуўся, а забіты. Бо нехта баяўся, што ён стаіць на шляху адкрыцця чагосьці. А вы ўпэўнены, што ён забіты? Так, сказаў я. Але ж і экспертыза, і следства, і ўсё супраць гэтага. Я ўпэўнены. Насуперак экспертызе, следству, чорту, насуперак усяму. Нешта ва ўсім гэтым жудаснае, я прадчуваю гэта падсвядома. Прадчуваць ваша асабістая справа, сказаў Хілінскі. Вы асоба прыватная і можаце сабе дазволіць гэтую раскошу. А вось калі пачынае падсвядома прадчуваць правасуддзе, юстыцыя, сама дзяржава, тады ён нервова лыкнуў каньяку. Тады пачынаецца. Бывалі ўжо такія выпадкі палявання на ведьмаў. Макартизм, татуля Дювалье, ды ці мала яшчэ што. І пасля ўсім даводзіцца доўга дзесяцігоддзямі плаціць за гэта, разлічвацца. Нават не вінаватым. Занадта гэта дорага абыходзіцца, я веру, цяжка, пакутліва. І ўвогуле справядліва веру. Хілінскі дапіў келіх. Слухайце, хлопче, не крыўдуйце на мяне, але гэта так. Вы ўражаны смерцю друга, вы не верыце, што ён мог вось так сам пайсці ад нас.
Вы шукаеце помсты, каб стала крыху лягчэй. Але тут нішто не гаворыць на карысць помсты. Нават званкі, тлумачэнні, якім ёсць. Нехта шукаў кватэры, нехта ўсыпіў сабак, але гэта маглі быць звычайныя барыгі, якія падсачылі ад'езд вашага сябра і скарысталіся з яго. Яны шукалі кнігу. Магчыма. Але нават калі гэта так, нават калі яны цьмяна ведалі пра адкрытую вамі таямніцу, нават калі яны і вы сутыкнуліся на адным шляху да яе, гэта не мае адносін да смерці Пташынскага. Гэта выпадак, супадзення. Паверце, экспертыза была дужа старанная. Аб гэтым паклапаціліся, верце мне, у яго было страшэнна хворае сэрца. Ён мог пражыць яшчэ гады, а мог і памерці кожны дзень. І таму Шчука, мабыць, будзе далей весці следства па справе ўзлому, але нікому з іх няма справы да таго, што сёння адкрылі вы. Закурыў. Ну, як вам растлумачыць? Ну, вось ёсць звесткі, што ўкладна недзе схаваны архіў Айнзацштаба. Ведаеце, што это такое? Ведаю. Ведомства Розенберга. Рабунак каштоўнасцей. Правильно. Закапаў нехта Франц Керн з іншымі. Вось гэта справа людзей, якіх я калісь добра ведаў. А падзеі амаль 400-гадовай даўнасці – гэта справа не наша. Ты б яшчэ папрасіў расследавання справы забойства Наполеона. І папрасіў бы. Рабілі ж аналіз ягоных валасоў на мыш'як. В сучаснай следчай лабараторыі. Выявілі. Быў атручаны. Ну, гэтую паслугу і я табе магу зрабіць. Што табе трэба? Зрабіць аналіз чарніла. Прагледзець кнігу у інфрачырвоных праменнях. Ну, і іншае там, поўны агляд. Гэта чаму не зраблю? Па-сяброўску, чаму не памагчы? Да і ўвогуле, цікава. А астатняе ты адкрыў, ты і рабі. Памятаеш, як ты справу Дастаеўскай Карловіч аднаўляў ды разблытваў? Толькі для цікавасці мне расказваў. І тут тое ж. Ну, лагічна, калі хочаш, будзем абдумваць разам. Гімнастыка для мазгоў. Ну, хіба юрыдычную параду Шчука можа даць? Ды то. Ты пра юрыспрудэнцыю таго часу больш ведаеш. Права страшэнна змяняецца. І разблытвай сам, то і тут. Плавай сам, не шукай дапамогі. Тут, дай Бог, Шчуку са сваімі дакументамі ды знаходкамі справіцца. Падліў мне. Цікавая для цябе штука. Проста востраў скарбаў. А як наконт тых кропак? Ну, 9С, 20В. Няўжо і вылічальная машына тут нічога не зрабіла б? А што яна зробіць? Прасцейшы прыклад. Вова дурань. 1Н, 1Д і гэтак далей. Перабрала варыянты і выдала, ды і чамусьці па-руску. На, дурь, Вова. Я не магу іх варыянты перабраць, ну, і ў яе такая самая логіка. Ды ў чалавека і ўвогуле гэты працэс лепшы, толькі што ідзе больш павольна. Мала суцяшаем, казаў Хілінскі.
Яна выдасць усе варыянты, што маюць хаця нейкі сэнс, сотні тысяч. Але выбар зрабіць не здолее. У яе фармальная логіка. Таму чалавек загадзя і адмаўляецца ад такіх задач. Ясна, сказаў Хілінскі, значыць, свядомае прызнанне разумовага банкрутства. Непераможнасці зведаць. Глупства, сказаў я, адмаўленне загадзя не сведчанне бяссілля чалавечай логікі. Чалавек можа зрабіць правільную выснову на падставе далёка няпоўнай інфармацыі і можа загадзя прадбачыць, што ніякая інфармацыя не дасць магчымасці зрабіць вывад. І гэтае адмаўленне загадзя ад невырашальнай задачы не сведчанне бяссілля, а сведчанне всемагутнай сілы чалавечай логікі. Што ж, біце на всемагутнасць. Прызнацца, крыху зайздрошчу. Ну, вось, сказаў я, зараз пайду высыпацца. Разбуди, когда раскинет ветви по-весеннему наш старый сад, змрочна сказаў ён. За окном была обрыдлівая красавіцкая слата. Я адчыніў дзверы і адразу адчуў, што ў маёй кватэры нехта ёсць. Скінуў туфлі і прайшоў у кабінет. Так і ёсць. Саладкавата-цыгаретны пах. На канапе, падкурчыўшы пад сябе прыгожыя ногі, сядзела і грэла рукамі ступні жанчына. Зоя? Ну так, ты не чакаў? Даўно? Бачыш, толькі зайшла, ногі пакалелі. Я прынёс з кладоўкі халат і накінуў яй на ногі. Дзякуй. Я столькі хадзіла па гэтай слаце, столькі хадзіла. Дзіўны быў у яе выгляд. Нібы накапала ў вочы беладоны. Зрэнкі вялізныя, спыненыя. Вусны белыя, нібы яна паціснула іх. Я спачатку быў спалохаўся. Што з табою? Нічога. Ты хочаш спытаць, на што я тут? Ды бачыш, прыпаўзла. Знаеш, як не дужа разумныя сабакі. Разумныя ідуць па апошнія ў лес. Я толькі каб аддаць табе ключ. Унен на століку. А я пра яго і забыўся, сказаў я. З'есці чаго хочаш? Выпіць? Не трэба нічога. Яна змоўкла. Слухай, сказаў я. Казаў жа я табе, кінем гэта. Заставайся, і ўсё. Толькі шчыра, чуеш? Шчыра ўсё скажам яму. Да не, амаль бязгучна сказала яна. Права не маем. Права не маю, падман. Ні навошта я болей не маю права. Не маю. Перастань ты сябе катаваць. Ну, здарылася, ну, лухта. Кончым з гэтым і ўсё. Не лухта, сказала яна. Я і прыйшла, каб скончыць. Болей не прыйду. Пагляджу вось толькі нічога. Ты хутка забудзеш, што здарылася. І ты мяне жорстка не судзі. Да я і не думаю, усміхнуўся я.
Ну, давай вып'ем крыху нямешанага кадара. Давай. Усміхнулася яна вільготнымі вачыма. Толькі давай будзем тут. Нікуды не пойдзем. Я расчысціў стол ад слядоў начной працы і паставіў на яго, што меў. Ты што збіраешся рабіць у наступныя дні? Пакуль нічога. Дні праз 3 з'еду. Куды? У Ольшаны, па справе. Это падкладна, вёска. Надоўга? Тыдні 3, можа, месяц. Ну, вось, значыць, бывай. Можа здарыцца і так, што сустрэнемся выпадкова. Хто ведае, што яно і як? Слухай, Зоя, я яшчэ раз табе кажу, не кажы глупства, не паўтарай гэтага, сам ведаеш. Слабасць жаночая. Але толькі не са мной. Я вырашыла ўжо. Не буду. Хаця мне кепска. Але, магчыма, я і пераканаю цябе. Паглядзім. Паглядзім. Дзіўныя вочы. А што ты гэтыя дні рабіў? Ды тут галаваломку адну старажытную рашаў. І вырашыў? Не дужа. Не да канца. Ну, памагай табе Бог, хай шчасціць. Ты ж глядзі, вазьмі цёплыя шкарпэткі. Некалькі. У вёсцы слата. Блакнотаў пару, цыгарэт, кавы растваральнай, бо там не дастанеш. І ручак пару зарадзі, і плёнак вазьмі для апарата, і нож, і брытву. Нешта знарочыстае і няпэўнае было ў гэтай клапатлівасці. Так, пэўна, жонка выпраўляе ў дарогу мужа, здрадзіўшы яму, або ведаючы, што неадменна здрадзіць, што вышэйшы непахісны лёс няўхільна вядзе яе да гэтага. «Усё вазьму», — сказаў я, — «у мяне спіс. Я вопытны на камандзіроўкі і ўвогуле метадычны стары кавалер. Не трэба табе больш заставацца ім, чуеш? Прашу цябе. Кепска гэта канчаецца». «Ну так», — неўдала пажартаваў я, — «хто жэніцца, у таго жыццё сабачае, затое смерць чалавечая, а хто не, у таго сабачая смерць, але затое чалавечае жыццё». Пры цяперашніх сваяцкіх пачуццях і смерць не заўсёды бывае чалавечая. Падхапіла яна. «Ды што з табою?» «Плачу», — сказала яна. «І над сабою, і над табою, і над усімі». І раптам злавіла ў паветра выключальнік бра, націснула яго. «Хадзі да мяне. Апошняя наша з табой часіна. Даруй мне». У тоне гэтым было нешта такое, што нельга, немагчыма было сказаць «не». Праз гадзіну я праводзіў яе. І колькі я не казаў, каб яна заставалась,
Колькі не ўмаўляў, колькі не казаў, што заўтра сам пайду гаварыць з яе мужам, яна, бледная, толькі адмоўна круціла галавой. Не праводзь мяне. Ну вось, я не хацела, каб не было гэтага вечара, каб не было ўспамінаў. Я пайду. Я страшэнна стамілася. Мы стаялі ў пад'ездзе, і калі ў яго зайшоў Хілінскі, распячатваючы пачак цыгарэт, яна нават і на імгненне не адарвалася ад мяне. Стаяла ўся дрыжучы. Хілінскі, праходзячы паўз нас, зрабіў незнаёмы твар, а яна, не паспеў ён узняцца і на адзін марш прыпала да маіх вуснаў. Памятай, даруй, не памінай мяне, калі ласка, ліхам, бывай. Адарвалася ад мяне і выскачыла ў дзверы пад дождж, які шалёна паліваў увесь вялізны горад, усе яго мокрыя бліскучыя дахі і чорныя голыя дрэвы. Хілінскі ўсё яшчэ поркаўся з ключом, і я спыніўся ля яго закурыць. Засмучаная, раптам сказаў ён. Гаротна засмучаная. Вам дзіўна? Спытаў я. Крыху. Не мая гэта справа, але я, Антоне, думаю, што ведаю людзей. І нешта не належыць яна да тыпу чуллівых. Туга ведае, што, як і на што. Нават калі панчохі купляе, нават калі ў першы раз аддае пацалунак. Ну, аднак гэта больш годна, чым нейкая цызя, што пеўні ад курэй ганяе за задзірлівасць. Але засмучаная. Пэўна, нешта сур'ёзнае здарылася. Гэта мая былая сяброўка. Ухваляю. Што былая? Не, што сяброўка. Мае паводзіны людзі калісьці назвалі б заганнымі, предусудзительнымі, сказаў я. Я не стаў тлумачыць чаму, але ён, відаць, зразумеў. Сабе ты гэта даруеш? Можаш гэта сабе дараваць? То на што асуджаць за тое самае іншых? І хто мае права асуджаць? Размова рабілася страшэнна непрыемнай. Мы абодва адчувалі сябе няёмка. Ён, бо атрымалася так, што ён утрупіўся ў справу, якая яго не датычылася. Я, бо, шукаючы чалавечага голасу, ценю спагады ў ім, непатрэбна распусціў язык. Божым дарункам было ў гэты час з'яўленне свежага чалавека, ды яшчэ з такімі прадметамі ў руках, што ва ўсякага палезлі б на лоб вочы. Па сходах падымаўся Ксаверы Інезілья Калаур Лыгановскі з медным абліччам. Бязлітасныя ягоныя вочы глядзелі паўзверх круглага шчыта, і ўзброены ён быў дзідай са здаравенным бронзавым наканечнікам. Гатова, ціха сказаў я, дастукаўся з пацыентамі. Ну, прынамсі, не Наполеон, свежая манія. І ён убачыў на сцяне злавесны чорны прывід Деда Мороза.
сказаў Лыгановскі, крыху прысаромлена усміхнуўся і дадаў: вось мастаку нясу. Масайская дзіда і шчыт. Аксесуары для малюнка намалюе і за гэта абяцаў парапараваць. А я думаў, што ўрэшце з'явілася новая манія, што гэта вы ўваходзіце ў ролю Чомбе, сказаў я. Ну, што вы, не так ужо кепска ідуць мае справы. І не так я нізка паў. Адкуль гэта ў вас? Спытаў Хілінскі. А вы б зайшлі неяк да мяне. Не так ужо кепска ідуць мае справы, іранічна паўтарыў ягоныя словы Хілінскі. Здагадваюся, паколькі вы яшчэ тут, а не ў маім дэпартаменце. А вы зайдзіце проста паглядзець, сказаў псіхіятр. Цікава, сказаў я, проста хоць у музей. А ў мяне і ёсць амаль музей. Яно і пойдзе калісьці у музей. Бронза наканечніка была ўкрыта такім тонкім карбаваннем, што я зачараваўся. Праўда, адкуль такое дзіва? Я, мой даражэнькі, медыцыну ў Празе штудзіраваў. То там што, ўсе людзі нават на Карлавым мосце з такімі рэчамі ходзяць? Спытаў Адам. І нават праз увесь горад, аж да самых высачан, калі спозняцца на апошні трамвай. Каб бараніцца ў выпадку чаго. Ад начных гіен. Закурыў з намі. Ужо сур'ёзна сказаў. Чэхі тады стыпендыю давалі прыгнечаным. Украінцам, лужычанам, нам, але работу на радзіме знайсці было нельга. Ну, і рассеяліся. Дзе я не працаваў? І ў Індыі на эпідэміі халеры, і ў Нігерыі на соннай хваробе, і чорт яшчэ ведае дзе. Даводзілася быць майстрам на ўсе рукі. Ці што зробіш? Чалавек, калі памірае, ведае толькі слова лекар, і пляваць яму на такія паняцці, як фтызіёлаг ці псіхіятр. Урэшце, пры многіх хваробах цікавейшыя адхіленню псіхіцы. І мы дужа кепска ведаем іх, вельмі мала займаліся імі. І колькі ж год вы нюхалі такую экзотыку? Спытаў я. Хапіла. Год 10. Вярнуўся ў 38 годзе. Згасіў цыгарету. Вось вы зайдзіце неяк. Не ў якасці пацыентаў, а паглядзець. Пацыентамі лепей не трэба. Самыя слушныя словы, якія я калі-небудзь чуў, сказаў Хілінскі. Мы зарагаталі. Доктар палез далей, трымаючы дзіду наперавес. Апошні аплот белых каланізатараў і гіен імперыялізму паў на сыходзе гэтага дня, сказаў Хілінскі. Маладая Афрыка расправіла крылы насустрач цяжкай, але аптымістычнай вясне. Вы іх там толькі не, сказаў я, не ням-ням, ці як гэта? 2 дні, як перастаў ням-ням, адказаў зверху Лыгановскі. А будзеце здзекавацца з прагрэсіўных з'яў, Косміч, я спушчу гэты шчыт вам на галаву. Мы пасмяяліся і разышліся па кватэрах. Настрой мой ва ўсе наступныя дні быў абрыдлівы. Я ўладжваў свае справы, але нават яны не маглі прымусіць мяне забыцца. Дабіўся дазволу на абследаванне замка ў Альшанах, атрымаў ад інстытута ліст аб тым, што і хто я такі, што райвыканкам просяць спрыяць мне у абследаванні касцёлаў, цэркваў і старых будынін.
пакаваў пакрысе рэчы. І ўсё не мог і не мог забыць таго апошняга вечара. Трэба было яшчэ адвезці сабак да бацькі і купіць тое, чаго цяжка дастаць на вёсцы. І я загадзя дамовіўся наконт расчыннай кавы з прадаўшчыцай, маёй блатмайстрыняй, і дамовіўся з пахольчыкам наконт 10 блокаў БТ і каменьчыкаў для запальнічкі. І купіў па Зоінай парадзе блакнотаў, шкарпэтак і сёе-тое для аптэчкі. І ўсё гэта было гатова, нават бутэлечка вечнага чарніла у поліэтыленавым мяшэчку і кніга 1908 года выдання Альшаны, княства, староства і павет Альшанскі у іхнім гістарычным быцці. І я купіў яшчэ 15 65-так і 3 каляровых ДС. І дастаў у знаёмага фотографа 10 шырокіх орва-калёраў, а ў знаёмага прадаўца 10 орва-калёраў вузкіх, і дастаў добрага чаю, і адрамантаваў свой Харків, і навастрыў свой ножык, і купіў пластыра, каб заклейваць футляры для касет. І, словам, працы мне хапіла, і я пастараўся зрабіць запасы, каб не псаваць камерцыі сталічным прадаўцам. Але раней трэба было яшчэ раз схадзіць на Мар'янаву кватэру. Перадачу рэчаў у музей дазволілі адкласці да майго вяртання з Альшан. Я не хацеў ісці туды без сведкаў, а галоўнае таму, што гэта было б занадта цяжка ісці туды аднаму. Таму я зайшоў да Хілінска, і Абель з Бобкін-стрыт згадзіўся раздзяліць са мной кампанію. Праўдзівей, з ахвотаю перарваў сваё сённяшняе салодкае няробства. На вуліцы дзяўчаты часта ўсё яшчэ азіраліся на яго. Высокі, але не такі бамбіза, як я, трохкутны, плячысты, але амаль зусім без клубоў. Я шкадаваў, што такі цудоўны ўзор роду чалавечага прападае, але і да глыбіні душы шкадаваў яго і разумеў. А ўрэшце ён не варты быў шкадавання. Хутчэй, здзіўлення і павагі. Сэрца маё зноў балюча сціснулася перад дзвярыма, калі я падумаў, што не пачую сабачага брэху, не адчыніць мне дзверы мой друг. І ў кватэры тхнула нежылым, застаялым паветрам. Я адкрыў фортку, узяў сабе некалькі яго улюбёных кніг, невялікую мадэль карабля. Ніхто ўжо акрамя мяне не ведаў, як ён усё жыццё марыў аб моры. Але быў лагер, была да і пасля вайна, было сапсутае сэрца. Зняў са сцяны адну гравюру з добрых, але не музейных, і падарыў яе Адаму. Вось і ўсё. І тут я заўважыў на століку ля фатэля кнігу. Я ведаў, тут заўсёды ляжалі апошнія кнігі, якія ён чытаў, і я захацеў паглядзець, што гэта было апошняе. Гэта была кніга джунгляў. Я вырашыў узяць і яе. І тут з кнігі выпаў маленькі лісцік паперы. Ляжаў, відаць, як закладка, а агляд памяшкання, вядома ж, быў павярхоўны. Мар'ян, збірайся, бяры для выгляду вуды і неадкладна выязджай на Романь. Калі затрымаюся крыху, павудзь гадзінку-паўтары. Вельмі трэба.
Я подал записку Хілінскаму. Это что? Нічога. Мой почерк і папера моя. І што ж атрымоўваецца? Атрымоўваецца, што забіў я. Всё во мне нібы скамянела. Адам уважліва агледзеў мяне. Вось што, хлопча, давай ты мне гэту пісульку, а я адвязу яе шчуку. Досыць таго, што ты на ёй адбіткі пальцаў зрабіў. Ён узяў паперку чыстым аркушам паперы. І кніжку тваю. Заўтра давай шчуку. Сапраўды, нешта тут не той. А з тваёй палоскі зрабі копію. Зрабіў. А палосу схавай. Ну вось. Вазьмі яшчэ і гравюру. І каці да хаты. Я туды. Едь. А то на табе Бог твару паменшыў. На сходах чамусьці не гарэла святло. Я быў ужо на 2 маршы ніжэй сваёй хаты, калі пачуў нейкі дзіўны гук. Нешта мяне насцеражыла, і я застыў. Рыпенне паўтарылася. Я быў ужо на 1 марш ніжэй сваёй пляцоўкі, калі зноў пачуў ціхі рэзкі скробат і заўважыў у цемры невыразны сілуэт, цьмяны чалавечы цень. Нехта ўзломваў замок маёй хаты. І тады я на дыбачках пачаў падымацца. Скрыгат, яшчэ скрыгат. Я быў ужо амаль на месцы, калі той, відаць, нешта адчуў. Раздаўся ляскат, нібы нехта выдзіраў ключ, а пасля цень мітуснуўся паўз мяне, штурхануў плечуком, кнігі ўпалі і кінуўся ўніз па сходах. Некалькі імгненняў я стаяў ашаломлены, а пасля рвануў за ім, што, уважаючы на цемру, было нелёгка. Яшчэ зверху я ўбачыў, што дзверы на вуліцу зачынены, і пусціўся да выхаду на двор. На двары сядзелі на лавачцы дворнік, кухарчык і малодшы лейтэнант Росцік Грыбок, які вымахаў на здаравенную грыбіну, і пакурвалі, нягледзячы на прахалоду. Ніхто не прабягаў? Ніхто, Антоний Глебович, адказаў Грыбок. Таварыш Косміч, завёў быў дворнік, а вось што вы думаеце? Я махнуў рукой і пусціўся да дзвярэй у сутарэнне. Яны былі прыадчынены, таму што агеньчык запальнічкі закалыхаўся, але яны заўсёды былі прыадчынены. Ніхто ў нас там нічога не хаваў, і на іх варушылася леташняе яшчэ павуцінне, а на парозе быў пыл. Тьфу ты! Не мог жа ён улятучыцца. Сведчачы запалкамі, я ўбачыў, што коркі крыху адкручаны, і ўкруціў іх. Пасля выйшаў на двор і спытаў курыльшчыкаў. Даўно вы тут разам? Пару хвілін. А вось як, скажыце вы мне, грыфель у аловак засоўваюць, колькі ўжо думаюць. Склейваюць вакол яго 2 палавінкі, сказаў я, махнуў рукой і паплёўся наверх. Тут мне прыйшла ў галаву яшчэ думка, што ён мог заскочыць у пакой дзяўчат, і хаця я падумаў, што ад віску тут бы і дом рухнуў, пазваніў і зайшоў. Звычайны, па-студэнцку, па-дзявочы абстаўлены пакой, толькі што з парай афіш, на якіх гэтыя прыгажуні былі адзначаны самым дробным шрыфтам. На крэслах, ложкі былі бялюткія, сядзела 3 гожанькіх дзяўчат і стаяў малады чалавек, на гэты раз без вядра. Ён быў моцна ў куражы і злёгку пахістваўся, а тыя падхіхіквалі, як ні ў чым не было. Дзяўчат, ты мае сонца майго жыцця, вы мае нефертушачкі. Колькі ён тут? З
паўгадзіны, віскнула гожая брунетачка з хітранькай усмешкай. Насмяяліся. Ганіце яго ў шыю, махнуў я рукой. І палез да сябе наверх. І толькі ля самых сваіх дзвярэй мяне як стукнула, і я пачаў зноў спускацца. І ў гэты час ляснулі парадныя дзверы, я кінуўся да іх, расчыніў, але па вуліцы вяртаўся з кіно народ, і чорт яго на ёй было каго заўважыць. Дзверы ў сутарэнне, павуціння няма. І ёлуб з дэдуктыўным мысленнем. Павуціння яму. Пад ім можна прапаўсці, не зачапіўшы парога. І няўжо ты думаеш, што той не абмысліў слядоў адступлення? Ой, ідыёт, перачніца старая. Ясна, што калі палез бы, то атрымаў бы, пэўна, па чэрапе. І добра, па такім чэрапе толькі атрымоўваць. Але на гэтым вечар не скончыўся. Ледзь я паспеў запаліць святло і ляснуцца на тахту, зазваніў тэлефон. У мяне заўсёды прадчуванне, калі тэлефон дрэнна. Я не хацеў падымаць трубкі, але той аж разрываўся. Давялося зняць, і тут я пачуў здалёк роспачны лямант Косціка Красоўскага. Антон, Антон. Я? Что такое? Антон, Боже, Боже, ды што з табою? Зо. Тут я зразумеў. Не толькі нешта не да ладу. Здарылася нешта непапраўнае. Кастусь, супакойся. Ну што? Зоя памерла. Як? Па-дурному спытаў я, яшчэ нічога не разумеючы. Калі, цыян і запіска. Я прадала свайго сапраўднага. Ён зрабіў націск на гэтым слове. Мужа. Не вініце нікога. Акрамя мяне. Я еду. Не, я еду. Туды. Рыданні былі такія, якія мне рэдка даводзілася чуць. І ён паклаў трубку. І тут на мяне абурылася ўсё. І галоўнае, я не ведаў чаму, што здарылася ў два апошнія прыходы. Нічога, ўсё тое ж, і нават рукапісы на стале, і ўсё на сваім упарадкаваным месцы, чыстая папера справа, спісаная злева, попельніца тут, цыгареты тут, свет перавярнуўся. Але толькі для мяне. І тая самая пахмурая красавіцкая ноч за акном. І зноў, здаецца, сячэ вокны дождж. Ну так, раставаліся. Але ж гэта было вырашана даўно. Прычым тут раптам яе слёзы? Яна рыхтавалася. Это ясна. Цяпер я зразумеў. Чаму? Калі ў ёй было шкадаванне па мне толькі як аб згубленай забаўцы. У мяне было крыху больш сур'ёзна. Але таксама. Чаму ж зараз так ломіць душа, што я падмануў Красоўскага? Я не ведаў аб гэтым, а яна не надавала гэтаму значэння.
Што раптам змянілася? Я сядзеў і тупа глядзеў за акно ў ноч. Пасля пайшоў, узяў том энцыклапедыі, цыаністы калій. Ужываецца ў працэсе атрымання золата і срэбра з руд. Нашто мне золата і срэбра? Вельмі атрутны. Прызнакі атручвання. Лоб жаўтаваты, сінюха на выліцах і шыі, вусны злепленыя, скура ледзяная і сухая. Не мог я ўявіць Зою з жаўтаватым лобам і ледзяной скурай. О, Божа неўблажымы! Што ж усё ж такі здарылася? Усё было скончана між нас. Усё было увогуле скончана. Чаму ж у мяне пачуццё такой віны? Я ж умаўляў, ледзь не ўмаляў яе. І вось канец. Чэрап мой расколваўся. Стужка, крокі пад акном, смерць Мар'яна. Яшчэ адна смерць. Зноў згасла неба. І тут пачалося маё няладнае. За акном дождж, мокрыя плямы ліхтароў, цягнецца нябачны саладкавы дымок тытуню, і раптам дробныя рознакаляровыя кропкі, як на карцінах пуантилістаў, і як выбух, як чорныя крылы, і цемра, і я ляжу на тахце, і павольна слаіста стеляцца нада мною блакітны туман, у якім стаюць мілыя абліччы. Раніцай я пазваніў Хілінскаму і расказаў пра ўсё. «Нікуды не заходзь», — устрывожыўся ён. «Ні аб чым не думай, ні аб экспертызе, ні аб чым, і ўвогуле збірай ты манаткі і едзь у свае альшаны. За маю галаву, в выпадку чаго не непакойся. Знойдуць». Раздзел 9. Кладна, дарога, адрашэння. Я люблю Кладна больш за іншыя гарады. Люблю за прытульнасць зблытаных на павуцінне, залітых ранішнім сонцам вулачак, за шырокую плынь ракі, што змяіцца водарасцямі, за грыфель сцен і аранжава-чашуйчатую чарапіцу касцельных дахаў, за ўсё тое, што не дабурыла вайна. За дзікі вінаград, што абвівае крэмавыя муры, за зелень. І хаця зелені не было, а над горадам проста горачай сіняй свяціла неба канца красавіка, я ўсё адно нібы крыху адышоў ад закамянення. Ва ўсякім разе дзейнічаў не па інерцыі. Аўтобус на Альшаны быў толькі пад вечар, але я не зайшоў нават у цудоўны мясцовы музей. Мне не хацелася глядзець на рэчы, мне хацелася глядзець на людзей і крыху адыходзіць, прыпаўшы да іх цеплыні. Першае маё прыпадзенне адбылося, аднак, не зусім у тым ключы.
Я зайшоў у другарадны рэстаран, адзін з тых, што раніцай чайная, а рэстаран толькі о другой палове дня. І аднак ужо натрапіў на тое, чаго не люблю, на тое, як невялічкі аркестр рыхтаваўся да сваёй занадта гучнай музыкі. Папрасіў біфштэкс, яшчэ сёе-тое і бутэльку піва. Рэстаран быў сучасны, без копій Хруцкага на сценах, бедны мастак, але затое з роспісамі, на якіх плылі розныя царэўны-лебедзі і лады, дзеўкамі б ім старымі застацца ці замуж далёка выйсці, ды каб ім Бог 7 дачок даў. І страшэнна не гарманіравала з гэтым мэбля. Шафкі для посуду, сталы, крэслы і цяжкая старая стойка. І тут ужо зараз было хмельна і моцна накурана. Афіцыянтка ў белым венчыку прынесла мне ўсё і прытулілася да падаконня непадалёк ад мяне. Я еў і слухаў гвар. Нічога, алкаголікаў лечаць. Пазычыў ёй грошы. Ніхто ў гэта не верыць, але гэта так. П'яныя, як гарылы былі. Глупства зрабіў. Пачаў бараніцца ад міліцыі. А гэтага рабіць не след. З уладаю не звязвайся, павучаў нейчы станоўчы голас. Проста пайдзі дарогаю прэч. Біфштэкс быў з гумы са сталёвым каркасам. Але, як казаў калісьці камісар нашага атрада, вычарпай усе сілы пры выкананні задання, мабілізуйся, а зрабі. Я мабілізаваўся. Тым часам аркестр, відаць па заказу, раўнуў апрацаваную ў сучасным суперджазавым духу папуры з беларускіх песень. І гэта было ўжо занадта. Два смаркачы з кудламі за суседнім столікам падпявалі і рыдалі адзін аднаму камізэлькі. Афіцыянтка прыкрыла ружовай далонькай рот, хаваючы пазяханне. Это што ў вас? Заўсёды такая гнюсь? Спытаў я. Амаль заўсёды. Акрамя позняй ночы і выхадных. Вялікія рэстараны перасталі хадзіць. Сказаў я. Перасталі. Тут дырэктар і аб'явы дае, і ўсё бегае па ўстановах і арганізоўвае калектыўныя наведванні. Напіцеся ў нашым рэстаране. Ніхто не напіваецца. Тады дырэктара лаюць, сказала яна. Моцна. Упершыню за апошнія дні я засмяяўся. Аўтобус адыходзіў каля 7, заставалася нешта з гадзіну да захаду, поўны аўтобус людзей, якіх так рэдка сустракаеш у Мінску. Бурым зімовым загарам загарэлыя твары, хатулі, галава качкі, што тырчыць з кошыка. Я сеў на задняе сядзенне, кідае, але затое вышэй за ўсіх, і ўсіх можна аглядаць. І паляцеў насустрач мяккім, ружовым ужо ад нізкага сонца ўзгоркам, у лясы, якія свяціліся добрым светла-аранжавым агнём, і слухаў музыку мовы, і піў, і не мог напіцца. Божа, такую размову з такой лаянкай можна пачуць ва ўсім свеце, ад Аляскі да Аўстраліі, толькі ў беларускіх аўтобусах і на нашых рынках, асабліва на Магілёўскім, Рагачоўскім, яшчэ крыху на Слуцкім. Можна было калісь і на Камароўцы, але там цяпер саромеюцца цывілізацыі і міліцыянераў. Кажуць, праўда, нешта пра адэскі прывоз. Але я бываў там і скажу. Не тое. Не тое. Чым яны прыкрашалі сваю мову,
Гэта я з павагі да вас не выкажу. Але аўтобус гаманіў і не крыўдаваў ні на кога. У яго ў родным доме заўсёды карчма. Гэта лепей, чым карчма была б яму заўсёды родным домам. Хлопцы з гарадскімі валізкамі апусцілі акно і крычаць дзеду, які выходзіць на вуліцу з глухога ў цямнеючых шатах дрэў вясковага кветніка. Эй, дзядзька, сядзіце ў хаце, не выходзьце на вуліцу, а то вас тралейбус задавіць, або метро. І падымаюць акно. Гэта ты ўжо занадта, захлусіўся, нерэальна, і таму дурная фантазія. Адкуль у такой занюханцы метро? Рагочуць. Едуць дадому насустрач святам. А я еду насустрач сутонню. І я расчулены, і нават слёзы просяцца на вочы. А ты, хлопча, часам не быў у навінках? Не быў. То трапіш. Разам пойдзем. І ўмешваецца нейкі зусім сабе інтэлігент. А гэта яго лупнулі меднай каструляй па галаве. То ён з таго часу калі-нікалі загаворваецца на тэму аб медных рудніках на Балхашы. А ён, відаць, у Булак Балаховіча калісьці служыў. Коням хвасты круціў. І таму дасюль баіцца званкоў у дзверы. Цемра бегла насустрач, падскоквала і ападала наперадзе плахта святла. Аўтобус засынаў, а я сядзеў і слаба усміхаўся чамусьці. Да Альшан, маленечка мястэчка, я дабраўся гадзіну 10 з нечым вечара. Можна было разгледзець толькі агні ў вокнах, цьмяныя мётлы голых яшчэ дрэў, ды пляму святла ля клуба, ды натоўп ля яго, пераважна з моладзі, вясёлай, бесклапотнай. Дзе тут можна начлег знайсці? І каб бліжэй да замка? Ай, дзядзечка, пляснула рукамі нейкае дзяўчо, то гэта вам Альшанка трэба, гэта прыгарад. Яна так і сказала. Прыгарад. І я ледзь не пырснуў са смеху. І кіламетра не будзе. Унь туды, і ўсё проста. Я чартыхнуўся. Памылка. І не першая. Памылкі нават у працах па гісторыі. Чорт бы іх пабраў. Свайго не ведаюць. Все адно, як славутая маламажэйкаўская царква. Шэдэўр наш на самай справе стаіць у вёсцы мураваная. І невядома, хто першы яе назваў маламажэйкаўскай. А сотні ёлпаў паўтарылі за ім, не ўдасужыўшыся нават пабываць на месцы. Працаўнікі мастацтвазнаўства, мастакі, гісторыкі, архітэктары, работнічкі. Я ўжо зусім быў сабраўся ісці, калі нехта сказаў: «Пачакайце, вось загадчык клуба ідзе, вячорка». Падыходзіў невялічкага расточку чалавек, валасы нібы прыліпнулі да круглай галавы, хада нейкая ладненькая, вясёлая. Заляпушчанак. Мікола Чэсевіч, Косміч, Антон Глебович. Дык вы да нас. Хадзем разам. Вячорка да заўтра, сказаў нехта нам наўздагон. Чого гэта яны так? Спытаў я, калі мы заглыбіліся ў цемру. Это яны па-вулічнаму. Паважаюць. Адвыкнуць не могуць. Паважаць, здавалася б, няма за што. 6 класаў мяне асветы, але ў нас не толькі кіно і танцы, а і лектары, па 2 спектаклі ў месяц. Вядома, пад суфлёра.
Я быў вельмі рады спадарожніку. У гэтым цямноце рысь пераламала б усе 4 лапы, а я да раніцы абавязкова б трапіў назад укладна, а тут спакойна ішоў сабе побач з маленькім чалавечкам, які ўпэўнена каціўся наперад. І было зусім не так і кепска, бо пахнула вясной, і не зусім яшчэ прасохлая зямля спружыніла пад нагамі. То чаму б вам не падвучыцца? Дзе там? І гаспадарка, і клуб. Жонка рукі на рабоце сцерла. Часта аж стогне на печцы. Ды на маё месца сюды і мёдам не прыбавіш, і на ланцугу не прывядзёш. Чаго ж так? Месца глухое. І чартаўшчына нейкая ў нас у наваколлі завялася. Сам бы зароў, ды збег некуды, ды няма куды. Ну, але нічога. Якая чартаўшчына? А самі пабачыце. Ну, не думайце, што ў нас там так ужо кепска. У нас там замак, касцёл, прабачце, вядома, з плябаніяй, млын, сыпныя пункты, філіял клуба. Вось пачнуцца работы, народу прыбудзе, будзе ўсё, будзе ён, ой, што вы, функцыянировать і там 3 дні на тыдзень. Тады, ой, хоць разарвіся. Не, месца ў нас добрае, але ўсё прыгарад. А вы сюды чаго? Я сказаў, што буду даследаваць замак. Замак у нас недагледжаны толькі. У нас яго ўжо тыдні 2 як даследаваюць. Навука, археолагі, дзяўчына кіруе. Ды ладненькая, худая толькі. Нічога, як кажуць, дзеўкай поўная вуліца, а жонкай поўная печ. А дзе б там спыніцца можна ў вас? Ды на першы выпадак, хаця б і ў мяне, на пару дзён. Чаму так? А далей вам наўрад ці самім захочацца, бо я вячорка. Бацька мой быў вячорка, і дзед. Што казаць, люблю бяседу, ну. І не тое там, каб бойка ці лаянка, такога я сам выкіну. А бяседу абшчэння срэдзі людзей люблю. Всё ж добра абшчацца з людзьмі. Я ішоў і пасмейваўся сам сабе. Добра мне было і пасля, калі зразумеў, што агеньчыка вальшанкі не было відаць проста таму, што парк быў такі густы, і гэта ён нават яшчэ голы закрываў іх, і што агеньчыкаў тых няшмат, і што чуваць рознагалосы брэх сабак, і што хата вячоркі такая утульная з сярэдзіны, беленая, з ручнікамі, з печчу і газавай плітой у трысцене, з 3 пакоямі і бакоўкай з асобным уваходам, куды гаспадар з жонкай Марыяй Семёнаўнай, мажной смяшлівай кабетай, адвялі мяне. Раздзел 10. Ідылія ў кантрастах. Раніцай, калі я, паснедаўшы, выйшаў з хаты, дык кажно ахнуў. Настолькі ўсё вакол было хораша. Невялікая, двароў на 50-70 вёсачка, прыгарад, шырока раскінулася па схілах акруглых мяккіх узгоркаў і патанала ў садах, дзе ўжо зялёнымі хмарамі марылі хмызы агрэсту. Нешырокая рачулка дзяліла гэтыя 2 грады ўзгоркаў і самую вёску. Яна змяілася, гэтая рэчка, хутка знікала з вачэй злева і справа, і таму не адразу можна было зразумець, адкуль далятае пляск вады,
на млынавым коле. Справа далёка відаць было сыпныя магазіны. І гэтыя зялёныя ад моху дахі, і ледзь прыкметны зялёны налёт на галінах дрэў, і гарлавое, лянотнае гарланне пеўняў, і зямля гародаў, чорная, льсняная, якая ж паравала пад свежа пабеленымі стваламі яблынь, і дзве вежы касцёла наводдаль. І над усім гэтым сіняе глыбокае неба, якім аж хацелася дыхаць. Найперш я пайшоў да касцёла, бо першы кінуўся ў вочы. Ды хто ведае лепей гісторыі таго ці гэтага месца, як не настаўнік гісторыі і не ксёндз. Касцёл быў магутны, з дзвюма высачэзнымі вежамі. Тое велікапышнае, адначасова простае беларускае барока, якім яно было на пачатку 17 стагоддзя. А можа, на самым канцы 16-го. На адной з вежаў быў дзыгар, календар-гадзіннік, які, на маё здзіўленне, ішоў. Дзверы касцёла, нягледзячы на будзённы дзень, былі адчынены. У баку пад разложыстымі старадаўнімі дрэвамі стаяў матацыкл. Я падумаў, што это цывілізацыя, і што вось нехта здорава умудрыўся падкаціць на ім пад самы касцёл свенты. У дзвярах з'явіўся чалавек невысокага росту, цывільным, каротка стрыжаны. Шатэністыя валасы ўжо моцна сівелі. Усмешка была па-дзіцячы хітраватая, твар лісіны, але ў нечым прыемны. Такі, напэўна, быў ва Уленшпігеля. Насцярожвалі толькі вочы. То смяюцца, то прамільгне ў іх нешта пранізліва ўважнае, быццам пытае цябе да дна. То шэрыя прамяністыя, а то шэра-ледзяныя вочы. Чи тут есть пан пробашч? І тут загучала чысцейшая. У тэатры Купалы пашукаць беларуская мова. Так, чым магу быць карысным грамадзяніну? Косміч Антон. Леонард Жыховіч. Дык што прывяло вас у гэты гожы, але забыты куток роднай старонкі? Ойча, якія вам ойча? Я быў і ёсць заходнебеларускі просты хлопец. Прынамсі для вас, а не для касцельных дэвотак. У двух словах я, не адкрываючы сваёй мэты, сказаў, што прыехаў даследаваць замак і паказаў дакументы. Добра, хаця дакументы ёсць. На маё здзіўленне ён узяў іх і ўважліва разгледзеў. А то за апошні час чагосьці дужа многія зацікавіліся гэтым няшчасным замкам, якога, магчыма, скора зусім не будзе. Чаму? Даб'юць людзі, калі не дабіў час. А што? Збіраюцца бурыць кавалак мура. Будуць рабіць двор для быдла. Нават калі двор для быдла. Жыховіч няўхвальна пакасіўся на мяне, але ўбачыў, што я усміхаюся. То што? Брамы няма. Ёсць. Вузкая. А на выпадак пажару, прабачце, правілы пажарнай бяспекі прадугледжваюць 2 ўваходы. А касцёл глянуць не хочаце? Затым і прыйшоў. Зайшлі. Ксёндз прысагнуў калена. Я, вядома, не. Продкі не кленчылі. Проста заходзілі, думалі, колькі ім трэба, і зноў выходзілі да жыцця. Вялізная пячора касцёла была тое, што завецца змрок напоены святлом. У нефах паўцемра,
Пад скляпеннямі на алтарнай частцы на калонах радаснае ўзнёслае святло, на роспісах разьбленні шматлікіх фігурах. Не маю тут змогі апісаць усё багацце старажытных абразоў. Некаторыя з 14 стагоддзя. Не магу апісаць і запісаў, якія зіхацелі цёмнай і светлай барвай, жоўтым і глыбока сінім. Нельга апісаць і цудоўнай старой дыспрапорцыі фігур алтара. Пра гэта нельга. Калі мы ўлезлі да аргана, які матава свяціўся чорным, залатым, крыху ржавым і прыглушанай зеленню, ксёндз раптам сказаў мне: «Гэта яшчэ што? А вось калі з карніза глядзець, галава закружыцца ад прыгажосці». Карніз апаясваў знутры, з 3 бакоў увесь храм, вісеў на вышыні метраў 18, меў лёгкі схіл уніз і шырыню сантыметраў 70. Хадзем. І Леанард Жыховіч лёгка пералез цераз балюстраду хораў, пайшоў, як па дарозе, па гэтым кашмары. «Не дрейф», — сказаў я сабе і літаральна адарваў руку ад балюстрады. А пасля ўжо было ўсё адно. Я глянуў уніз, убачыў фігуркі людзей, змезены палец. І фотоапарат адчувальна пацягнуў мяне ўніз. Ксёндз ішоў наперадзе і даваў талковыя, выразныя, уразумляльныя тлумачэнні. Ён, здавалася, зусім не думаў, што іншы можа ісці па гэтым мосце ў пекла, зусім неяк па дарозе. Бачыце, валхвы, які каларыт, а Маці Божая. Это ж цуд, якая прыгажосць. Галава кружыцца. У мяне сапраўды кружылася галава ад гэткай прыгажосці. Я стараўся толькі ліхаманкава не чапляцца за мур, ды гэта і не ўдалося, бо ён плаўна пераходзіў паўкола скляпення. Калі я ўрэшце вылез зноў на хоры і зірнуў на маленькіх, быў перакулены бінокль людзей унізе, я адчуў, што яшчэ хвіліна, і я стану мокры, як мыш. «Ну, як?» – спытаў Жыховіч. «Цудоўна», – сказаў я. «І часта вы так развлекаетесь?» «А што?» – невінна сказаў ён. «Голуб часам заляціць, б'ецца. Нельга ж, каб разбілася Божая істота. Ідзеш адчыняць акно». «Нельга, каб разбілася Божая істота. Это верно», – сказаў я, глянуўшы ўніз. Калі спусціліся ўніз у сонечную паўцямру, мяне ўсё яшчэ нібы пагойдвала. Калісьці падлеткам я зусім не баяўся вышыні. Мог сядзець на даху 5павярховага дома, звесіўшы ўніз ногі. Але да яснай халеры, як кажуць палякі, ногі ў 38гадовага зусім не такія, як у 18гадовага. «Што вас яшчэ цікавіць?» – спытаў ксёндз. «Вітаўт Хвёдаравіч Альшанскі». «Той?» «Той. Што то быў за чалавек? Слуп веры. Шмат што для яе зрабіў. У прыватнасці гэты касцёл. Словам ледь не блажэнны. А што то за легенда пра ягоную жонку? І вы чулі? Змова Валюжыніча і ўцёкі. Легенда шырока вядомая. Што ж, неўдзячная жанчына, як многія з іх. Нездарма яе біскуп Геранім складна папракаў. Уцяклі, скарб пабраўшы. Суддзя Станкевіч, а вы ведаеце, тады суддзя почасту быў і следчы, сярэдне
сярэдневяковы беларускі Холмс, а ён быў чалавек для тых часоў гуманны, катаванні, рэч тады звычайную прымяніў толькі 2 разы ў жыцці. Пагоню спыніў, а тады сам магнат пакаяўся, што быў у гневе. Але ж казалі, і ён, і людзі на Евангеллі кляліся, што ўцекачы жывыя. Шкада, скончыўся род. І апошні з іх павёў сябе не найлепшым чынам. Удавец, дзеці памерлі. Яму пра Бога думаць, а ён, што ён? Зблытаўся з немцамі, кінуў ксёндз. Як? Ну, не з гестапа. Тут шэфам кладзенскай акругі гестапа быў такі... ну яго. Дык Альшанскі звязаўся з імі толькі пад самы канец. А тут камрадамі яго былі камендант Альшант, граф Альберт фон Вартенбург, ды з Айнзенштаба Франц Керн. І гэта горш, чым з гестапа. Так, у поўным сэнсе горш. Чаму згадзіліся з маёй думкай? Гэта ведамства Розенберга, рабунак каштоўнасцей, набыткаў людскога генія за стагоддзі. Так, і ўжо чаго яны ў кладзенскай акрузе не нарабавалі. Толькі вось Альшанскі цэлы быў. Аж пакуль у маі 44-го не пачала гуляць па загаду Гітлера каманда 10.05. Заціранне слядоў злачынства, акцыі санітарныя. І што тады? Тады палац Альшанскага разам са скарбамі згарэў. А сам ён прыбраўся з немцамі. Па чутках неўзабаве памёр. Ну, гэта ён адзін такі быў. А нагробак таго Альшанскага? Вось ён. На высокім 2 метры вышынёю ложы з дужа рэдкага зялёнага мармуру ляжаў у паставе спячага чалавек у латах. Меч ляжаў пры баку, шалом адкаціўся на бок, магутная пастава, шырачэзныя грудзі, доўгія зграбныя ногі. Твар мужны, бровы нахмураныя, рот цвёрда сціснуты, але нейкая такая складка у гэтых вуснах, што не хацеў бы я з ім звязвацца пры жыцці, і добра, што гэта мне не пагражае. Рассыпаліся буйныя валасы. І кагосьці мне нагадвае гэтая статуя з тых, каго бачыў у жыцці. Крыштафовіча, які выратаваў мяне тады пад Альберцінам. Не, таго твар быў мякчэйшы. Кагосьці з артыстаў? Габена? Не, у гэтага аблічча не такое простае, хаця такое ж суровае. Жана Марэ? Падобна. Або кагосьці з гістарычных асоб? Медычы? Калеоне? Все надгроб'і досыць падобныя адно на адно, як большасць сярэдневяковых статуй, нягледзячы на некаторыя індывідуальныя рысы, бо заказчык або нашчадкі хацелі бачыць у творы у сваім партрэце нешта акрэсленае самой эпохай. Мы выйшлі. Я зірнуў на касцельную галерэю. Якраз у гэты момант пачаў мякка біць дзыгар. У вайну стаяў, сказаў ксёндз, але я, прыйшоўшы сюды, вырашыў адрапараваць. А рапараваў наш арганіст, механік хоць куды, і нават календар працуе. Ну, пра сёе-тое не здагадаўся.
механізмы ж зусім не тыя. Месячны каляндар хлусіць, невядома, якія там валікі, малаточкі і чамусьці увагнутыя люстэркі. Тут і Галілей не разабраўся б. Я, на жаль, таксама. Прафан. Ну, і як арганіст выключны. Рэдкасць гэта здабыць добрага арганіста. Толькі што? Часам гарэзнічае. Узяў аднойчы і сярод імшы лявоніху разануў. Ну, а дзе іншага ўзяць? На, вясёлы у вас касцёл. Бываюць весялейшыя. Ён гукнуў касцельнага і аддаў нейкія распараджэнні. Мы падышлі да чырвонай явы. Ксёндз спрытна адкінуў падножку. Ваша? Так, ён убачыў маё здзіўленне. Вось і адзін мой цывільны здзівіўся і паўшчуваў. Што ж гэта вы так свой аўтарытэт падрываеце? Ксёндз, ну, чаму матацыкл? А я яму. Таму, што грошай на машыну не хапае. Дзе тут замак? Аунь, цераз роў. Я не пайду з вамі. Брыдка часам глядзець. Матацыкл затрашчаў і вокамгненна знік з маіх вачэй. Я пакруціў галавою і пайшоў у бок замка. Зелянела трава, мяккія, ўжо жывыя, удзячныя вясне дрэвы рыхтаваліся да вялікай сваёй штогадовай справы. Прабіць пупышкі, выпусціць лістоту, даць свету і людзям зелень, прыгажосць, кісларод, літасціва прыбраць з паветра тое, што надыхалі людзі са сваімі заводамі, а пасля пажаўцець ад гэтага і ад блізкага подыху зімы і нічога не патрабуючы ўзамен, пакорліва, ціха і рахмана апасці долу. Але да гэтага яшчэ далёка. Але якія радасныя ў прадчуванні гэтай працы былі дрэвы старажытнага, запушчанага, парадзелага дрэвамі і пагусцелага хмызамі парку, які даўно стаў падобны на лістоўны лес з ліпамі, таполямі, пагрозна ўзнесенымі патрыярхамі дубамі і з падлескам ляшчыны, крушыны, глогу, парэчкі, перавітым ліянамі хмелю і калючым ажыннікам. Было дзіва, як хораша. Бліснула наперадзе яшчэ чыстая, непазелянелая вада. Это прыйдзе пазней з цеплынёй. Рэчка не рэчка, а хутчэй рукаў рэчкі, ператвораны калісьці ў роў. Лядашчы мосцік ляжаў над вадой. І тут я спыніўся, нібы мяне нехта ўдарыў. Вачам адкрылася нешта такое, што не да веры, чаго не бывае, не павінна быць сярод гэтай разнежанай весняй прыроды, сярод гэтых ласкавых дрэў зялёнай травы. На тым баку ўзвышаўся мур і вежа. Астатнія хавалі дрэвы, крыху-крыху толькі пражоўць, цёмна-свінцовага, амаль чорнага колеру. Замак. І які пагрозны, пачварны замак. І не на ўзгорку, не наводдаль, каб чалавек паспеў неяк падрыхтавацца, а твар у твар, як нечаканы цёс мяча. Ясна, што парк быў пасаджаны пазней, калі замак перастаў быць замкам, а стаў палацам, хай сабе і невыгодным, але прыдатным на тыя часы. І ўсё адно ўражанне было сапраўды уразлівым, нібы чалавек падышоў да гушчару і раптам убачыў там разверстую ў рыку пашчу льва. І гэта было так.
таму што я ўбачыў проста перад сабою цёмную і дужа нізкую арку брамы. І гэта была брама-праём, брама-тунель, брама-ўваход у пячору страшнага гіганта Волата са злоснай казкі. Нават з нейкім трымценнем набліжаўся я да гэтай пашчы. І тут убачыў, што мур з абодвух канцоў замыкаюць дзве кутнія вежы. 5 граняў знадворку, 6-я, відаць, выходзіла ва ўнутраны двор. Мур вышынёй метраў 10-12 даходзіў вежам да пояса, да байніц сярэдняга бою. Вежы былі пустыя і часам свяціліся гэтымі байніцамі. Дахі на вежах спічастыя, і засталіся ад іх амаль толькі кроквы ды латы, і толькі сям-там чарапіца. Замак разбілі год 200 таму, тагачасныя фашысты. Я ішоў брамаю тунелем. Ага, праёмы пад завалу знешніх надворных варотаў. Ніз тунеля, як увесь, відаць, замкавы ніз выкладзены цыклапічнымі неабчасанымі валунамі. Сляды ўнутраных варот. Божа, даўжыня тунеля метраў 15. Няўжо такой таўшчыні муры? Не, проста, відаць, над тунелем было памяшканне. І святло. Што ж, планіроўка простая, квадрат. Кожны бок метраў па 120. Злева 3 вежы і справа. Насупраць, калі не лічыць 2 бакавых, яшчэ 2 разам 4, а ўсяго значыцца па перыметры 8. Мур збольшага 3/2 збярогся, сям-там развалены амаль данізу, але ўваход калісьці быў толькі адзін, і па перыметры муроў таўшчыня, там, дзе развалена на вока, метра 1,5-2. Рады вокон жылых памяшканняў, вокон і дзвярэй. Так, дзвярэй, бо там, дзе муры не развалены, абкружае іх каменная галерэя, дзе закрытая аркамі і дахам, а дзе і адкрытая. Унь, злева, і там, дзе збераглася проста перада мной. А, там калодзеж. Справа, калі зірнуць за мур, над верхавінамі дрэў вежы касцёла і дзыгар. Але і тут, усярэдзіне, унь, у левым далёкім куце, відаць рэшткі капліцы. Фасады замка бедныя, а тут, там, дзе сценка жылога памяшкання ўпала, відаць, што ўнутраны дэкор быў багаты. Верхнія паверхі некаторых вежаў былі, відаць, таксама жыллём. Унь, ляпніны на столях, унь віюцца сляды дымаходаў. Ах, ёлупень, ах, бестала, часталоп, паўдур'е, медны лоб, ёлуп хвашчоўскі. Ты правільна, бо змяя віецца, і вінтавая лесвіца віецца. Вырашыў навіваць пергаментную стужку на нейкі прадмет. І не стукнула ў мякінную тваю галаву, чаму дымам? Вось чаму. Унь яны, віюцца твае дымаходы. Іх назнарок часам рабілі такімі. Нават знадворныя коміны часам завівалі, каб дым з іх выходзіў калечкамі або вінтом. Яшчэ адно адрозненне, яшчэ адна магчымасць пакуражыцца перад іншымі, не толькі шпіцамі і флюгерамі, рэшткі якіх відаць ужо там і сям, але і дымам. І гэта ж не в адных альшанах. О, медная твая конаўка! Ай, замак! І ясна ж, што ёсць тут і патайныя калодзежы, хады, сховішчы, склады, студні, сутарэнні. Ясна ж, арчастыя лабірынты пераходаў, каменныя мяхі. Іначай які ж гэта замак? Што мы, горшыя за іншых?
Цікава будзе пашукаць, папоўзаць. На першых паверхах памяшканні ніжэйшыя, там, дзе муры развалены. Ай, відаць, што скляпеністыя. Дом у разрэзе. Жыла там, пэўна, варта ды прыслуга. Вышэй былі залы, высокія, з лепкай, нішамі для посуду. А унь камін. Мабыць, ёсць і патаемныя сходы. Ясна ж, таксама вінтавыя. Што ж, палазім, хаця ў прыёмных залах для гулянак папоек, хаця нічога там няма, а ёсць толькі пройма, павуцінне, вільгаць і пыл. Толькі тут я апусціў вочы, разгледзеўся па двары. І добра зрабіў, бо давялося б абціраць туфлі. Відовішча было ахавае. Я заўсёды абураўся свінскім адносінам да большасці старых будынкаў. Чаму свінарнікі чамусьці ў большасці любяць змяшчаць у старажытных фальварковых абсадах, калі там самае месца для клуба, раддома, бальніцы, стадыёна, спортпляцоўкі. Зялёныя шаты, цень, кісларод. Але гэтыя ўстановы чамусьці стаяць на пустыры, а вакол пруцікі новых пасадак. Разбілі касцёл у Варончы. Які клуб і які сад побач, якія раскошныя 200-гадовыя алеі. Магутнае, спявучае, пышнае барока касцёла ў Шчорсах. Які музей, а музей вясковы, побач у цесным памяшканні. Апраўданне знаходзяць у словах адной асобы, што трэба будаваць новае. А парахня, муры ў 1,5 метра таўшчынёй, няхай рассыпаецца. Хаця прыстасаваць парахню пад нешта бывае лягчэй, чым пабудаваць новае, якое часам, калі ёсць парахня, можа крыху пачакаць. Хай сілы і грошы будуць аддадзены яшчэ чамусьці. Што ж, і асоба была добрая свіння, і тыя з апраўданнем. Я звыкнуў ставіцца да гэтага больш-менш спакойна. Але тут нават мяне стукнула. Двор быў літаральна завалены розным ламаччым і хламам і тым, што было калісьці высокакаларыйным беларускім сенам. Словам, каровіны праснакі і авечы боб. А проста перад сабой, між першай і другой вежамі справа, я ўбачыў натоўп. У адным месцы мур быў даламаны амаль да зямлі, на шырыню прыблізна 3 метраў, а побач, на вышыні 4 метраў, некалькі юнакоў з ламамі у поце аблічча працавалі, разбіваючы цамянку. Відаць, хацелі пашырыць пралом. Я падумаў, што гэта марныя штучкі, што тут і шар-баба не дужа б дапамагла, і што той амаль скончаны пралом зрабілі не людзі, а час. Але тыя стараліся, што наверсе. Цэнтрам была група людзей. Адзін у сінім падношаным гарнітуры ў ботах меў аблічча чалавека, які звыкнуў і падпарадкоўвацца, і загадваць. Аблічча валявое і жорсткаватае, грубавата-часанае. Па выгляду старшыня калгаса, як яно пасля і выявілася. Было яму год пад 50, і быў ён здаровы, як конь. І змякчала выраз яго твару толькі гумарыстычная складка ў краёчку вуснаў. Не спадабалася мне толькі, што ён быў шчупком, як у бедалагі нябожчыка фюрэра. Некаторых часоў я больш за ўсё на свеце не люблю такой прычоскі, ды яшчэ вусікаў падобнага тыпу, якіх у чалавека, на шчасце, не было. А то б я зрабіў нешта несамавітае, напрыклад, запусціў быў яго апаратам. Гаспадар, тым больш, што і пасёлак сельсавета тыпу Альшаны ляжыць на тэрыторыі калгаса. Побач з ім стаяў з партфелем у руцэ чалавек невысокага росту, таксама год пад 50, але зусім іншага тыпу. Твар шырокі, пасечаны дробнай сеткай зморшчын, і на гэтым твары
цёмныя ўважлівыя вочки. Чорная кароткая стрижка, вялікія нібы убуды вушы. Ад яго на адлегласць у 15 цажнаў прыемна тхнула перагарам, і, мабыць, таму твар ягоны быў добрадушны. Тое, што называецца вясёлы з пахмелу. Быў ён прысадзісты, крыху сагнуты і махаў рукамі, не выключаючы той з партфелем, больш за ўсіх. І яшчэ адзін кінуўся мне ў вочы. У баку сядзеў на траве на касагоры магутнага складу і не менш чым сажнёвага росту чалавек з шырокім абліччам. Чорныя крылатыя бровы, сінія вялізныя вочы, арліны нос, гожы шырокі мужчынскі рот, аблічча надзіва інтэлігентнае, хоць на прафесарскую кафедру, але нейкае трывожнае і дзікаватае, не такое, як у звычайных людзей. Аб тым, што гэта не прафесар, сведчыла толькі тое, што быў ён апрануты бедна. У паркалёвай расхрыстанай на грудях сарочцы, картовых чорных портках, запраўленых у ялавыя старыя боты. Чалавек насіў кепку казырком назад. Пасля я даведаўся, што гэта адна з яго заўсёдных адзнак, нават калі ён не быў у мучным пыле, а не хвілінны капрыз, і вакол яго круціліся дзесяткі-два сабак всякага росту і масці, і пераважна дрэннай пароды. Тут ці што сутарэнні, даляталі галасы. Тут паўсюль сутарэнні, як бы катора не правалілася. Не, навякі будавалі. Лупась, хлопцы! І тут я адчуў, што нешта мяняецца. Да групы дбайнікаў набліжалася два чалавекі ў атачэнні чародкі дзяцей і падлеткаў, чалавек на 20. Наперадзе крочыў невысокі худы мужчына у дужа акуратным чорным гарнітуры і белай сарочцы з чорным гальштукам. Аблічча вясковага інтэлігента, проста і нічым не адметнае, хіба што шнарам, які перасякаў левае брыво. За акулярамі разумныя і раздумлівыя вочы, валасы моцна сівыя на скронях. Другі быў высокі і плячысты і вельмі нагадваў нейкага амерыканскага каўбоя з фільмаў пра дзікі захад. Саламяныя валасы і аблічча, прадубленыя сонцам і ветрам да адцення цёмнага золата, шырокі высокі лоб, нос просты і нядоўгі, рот цвёрды, шчокі прыемна праваленыя. І ўсё гэта асвятлялі вочы. Такой глыбіні, такой глыбокай сіні, што рабілася радасна на душы. «Стой! Што вы гэта робіце?» – яшчэ здалёк закрычаў каўбой. «Якое? Па якім праве? А ты не будь у гарачай вадзе купаны, змагитель!» – сказаў чалавек у сінім гарнітуры. «Трэба? Значыць, трэба. Вы не Чыпар Сергеевич, хаця і старшыня калгаса, — сказаў інтэлігент, — а і вам бы не шкодзіла ўсё ж паразважаць крыху над тым, што робіце. А вы мне, Рыгор Иванович, таварыш Шаблыка, не ва ўсіх выпадках загадвайце, як мне гэтым калгасам кіраваць і што і як мне на яго карысць рабіць. Небяспека супрацьпажарная патрэбна? — спытаў той з партфелем і наставительна ўзняў палец. «Патрэбна. Другі выхад патрэбен? Патрэбен. Ды чаму ж тут гарэць?» — спытаў нехта. «Не кажыце. І камень часам гарыць, і стрэльба раз на год сама страляе». «Гэта помнік», — сказаў Шаблыка. «Помнік культуры, помнік гісторыі нашай. І потым, хто вас прымушаў у ім загон для быдла рабіць? Зрабілі б у баку.
А гэта затраты трэба, сказаў апартфелены. Помнік падаховай, тлумачыў Шаблыка. Які помнік? Адкуль відаць, што помнік? Пачаў нервавацца чалавек з партфелем. Вы не нервуйцеся, Тодар Ігнатович, сказаў Шаблыка. Вы бухгалтар. Вы можаце і не ведаць, што гэта другая палова 16 стагоддзя. Адкуль відаць? Дошка была. Дзе яна, дошка? Спытаў Тодар Ігнатович. Здзерлі дошку. Узвіўся раптам крыкам каўбой. У бур'яне яна валяецца. А ўсё ты канторская скрэпка. Ты ганчаронак, ты чарнільная твая душа. Ты людзей падскоўваеш, нібы гэты замак галоўны твой вораг. Ціха, Міхась, сказаў яму Шаблыка. Але каўбой, відаць, зусім не ўмеў сябе трымаць і ўжо зусім азвярэў. Скардзіцца на вас будзем, а табе, ганчаронак, я дам дыхту. Я табе неяк так прыму кулакі, так з морды мяса. Вочы ганчаронка былі страшнаватыя, каб не былі такія дурныя. Я, між іншым, не толькі бухгалтар. Я і член пасялковага савета. Працягнуў Шаблыка. Ну, калі член пасялковага савета, тады абавязкова трэба бурыць. Ды супакойцеся, сказаў старшыня. Вы яго паклічце да спакою, Альшанскі, сказаў старшыні Шаблыка. Альшанскі? Адкуль Альшанскі? З тых? Ды быць не можа. Апошні з немцамі ўцёк і памёр. Ідыёт! Мала ці што Альшанскіх. Адзін Гаўрыла ў Полацку. Кажу вам, зрабіце загон наводдаль, Альшанскі, сказаў Шаблыка. Іначай будзем скардзіцца. Ну і валіце, сказаў старшыня. Вам жа горай будзе. Ты, узбяляніўся каўбой, змагіцель, ты віслюк! Пра новае думаць трэба, сказаў старшыня, не пакрыўдзішыся на віслюка, бо не зразумеў. А я усміхнуўся. Я добра ведаю украінскую мову, ведаю, як часам зручна абазваць другога такім чынам. Тыпова беларуская хітрынка. Спецыяльна ўжываць у якасці лаянкі замест нашай лаянку з іншых славянскіх моў. І душу адвёў, і аблаяў, а той ніц не ўтаропае. Віслюк па-украінску асёл. Так, сапраўдны віслюк. Толькі віслюкі робяць такое. Затое ганчаронак, Тодар Ігнатович, бухгалтар і член пасялковага савета, чамусьці асабліва пакрыўдзіўся на, відавочна, невядомае яму слова «віслюк». А ну, паўтары! Ну, паўтары! Я табе паўтару! Каўбой схапіў ганчаронка за грудкі. Высоцкі, заблажыў той, чо глядзіш на бандыцкае адроддзе? І тут ад натоўпу аддзяліўся высокі, выключна складзены і збіты мужчына год 40, з нечым. Валасы цёмна-русыя, светлыя вочы прыжмураны, у рухах лянівая грацыя, па якой відаць, можа быць нечакана рухлівы. Нос прамы, рот няўлоўна усміхаецца, в вялізнай далоні маленькая пушка. Пастарайцеся, Ігнаць Яковлевич, сказаў ён сам сабе. Ну што? Сапраўды з-за безабразія робіцца. І лёгка, як кацянят, развёў ганчаронка з магіцеля, трымаў іх выцягнутымі рукамі. Ну, не хораша. Ну, бойка будзе. Ляніва ўмаўляў ён. Ну, міліцыя. Ну, 15 сутак. Ну, неба ў буйную клетку. Бухгалтар вялікага калгаса, член пасялковага савета і 15 сутак. Непрыгожа.
настаўнік роднага слова і тратуар перад школай падмятае. Непрыглядна. Экзамены скора. Вучні пра Сымона Скарыну слухаць хочуць. А вы? Чамусьці не паверыў я ягоным словам пра Сымона Скарыну. Прыдурваецца, здзекваецца, падумаў я, таму што была ў ім гэткая старасялянская ветлівасць і выхаванасць, але было і нешта дужа інтэлігентнае. «Ігнась!» — гарлаў Ганчаронак. «Пусці! Дай дарвацца!» «Да не пушчу!» — ляніва сказаў Высоцкі. «Сука ты! Пусці! Пусці, адроддзе свінскае! Пусці, чорт смаляны дымны!» І тут Высоцкі невядома чаму азвярэў. «Ты за брата? Колькі можна? Ты гадзяня, ты выпоўзіна!» Адштурхнуўшы з магіцеля, ён схапіў Ганчаронка, выдзер у яго партфель, схапіў за карак і за руку і моўчкі пачаў карэжыць. Так што стала страшна за жыццё таго. «Пусці! Пусці!» Настаў час умяшацца і ратаваць усіх ад гарачнасці. Я пачаў наводзіць апарат, выбіраць пазіцыю, нехта сыкнуў, і паступова авантура пачала сціхаць. Апошні выпусціў бухгалтара Высоцкі. Выгляд ва ўсіх быў збянтэжаны, а ў некаторых спалоханы. Я нават не чакаў. «Вы хто такі?» — першым ачомаўся Альшанскі. «А ці не ўсё адно? А на што вы гэта робіце?» «А будзе хорошая ілюстрацыя на тэму «Правілы і нормы сацыялістычнага супольнага жыцця ў альшанскім наваколлі». І я шчоўкнуў яшчэ, і мур з юнакамі на ім. «Эй, это яшчэ на што?» — крыкнуў здалёк старшыня Альшанскі. «Я Антон Косміч, прыехаў даследаваць Альшанскі замак і касцёл. Маю адносіны да арганізацыі па ахове помнікаў, між іншым і гэтага вось вашага замка. Застаў прыемную карціну разбурэння і запечатлел да ведама сучаснікаў і на памяць нашчадкам, удзячным нашчадкам». Дзеці вакол шаблыкі зарагаталі, і гэты смех вывеў старшыню з цярпення. «Выньце плёнку!» І не падумаю. Ён кінуўся да мяне з грацыяй і спрытам бегемота. За ім Ганчаронак і Высоцкі, за імі змагіцель і шаблыка. «Падумалі б вы, Нечыпар Сергеевич, што гэта ад нас прыкрас краю!» — паказаў старшыні на замак шаблыка. «Ты мне радзіму за мой кошт не ратуй!» — кінуў яму старшыня. Да мяне падступілі Ганчаронак з Высоцкім. Ты адкуль?» «Вось узялі б за грудкі». У гэты момант чалавек у мучным пыле з кепкай казырком назад і з поўным картэжам беспардонных сабак наблізіўся да нас. Прайшоў між нас, як разжараны нож праз брус масла, стаў і ўтаропіў дзікаватыя, уважлівыя вочы ў нашы абліччы. Разглядаў, лунатычна хілячы галаву то на адно плячо, то на другое, і вочы былі нерухомыя. Я заўважыў, як усе нібы звялі, апусцілі рукі і адсунуліся. Чалавек паглядзеў, пакруціў адмоўна галавою, адышоў крокі на 4. «Не-а. Не, ціха сказаў ён. Спрэчка зноў была пачала разгарацца. «Не смейце больш рабіць гэтага», — сказаў я. «Хто гэта тут такі яшчэ?» — падлез Ганчаронак. «Змоўча, то я табе
А вы не кричите на мяне, як нейкі афрыканскі папуас, налязаў ён. Новагвінейскі бушмен, паправіў я. Чым бы гэта ўсё скончылася, невядома, але ў гэты момант ад мура даляцеў крык 2 дзесяткаў галасоў, туды спяшаліся дзеці, і мы таксама кінуліся туды. На зямлі ляжаў, нязручна падкруціўшы левую руку, юнак год 17. Адзін з тых, што толькі-толькі былі наверсе, там дзяўблі ламамі. Гэты чарнявы юнак адзін з тых кладзенцаў гракоў, як іх справядліва называюць. Што з табой, Бронік? З трывогай спытаў Шаблык. Разбіўся? Это старшыня. Здаецца, не. Юнак сеў, моршчачыся і падтрымліваючы правай левую руку. Вывіх, сказаў Ганчаронак. Пацягніце за руку. Не, Шаблык абмацваў хлопцаву руку. Пералом. Хутчэй у бальніцу. Ведаю, я рабіў жорстка, не па-чалавечы, але трэба было стрымаць тую малпу, якая вырашыла рабіць такое з замкам, ды яшчэ і з рызыкай. Ну, а каб не рука, а шыя. І таму я шчоўкнуў і гэтую сцэну. Ну і вось, ледь не заплакаў Высоцкі, паказваючы на тое месца, дзе, відаць, хлопец пераламаў руку і дзе пінжак быў прадзёрты. Ой, пінжак раздзёр. Падумаеш, адзін пінжак, з пагардай адказаў мужны Бронік. Мне гэта ўсё адно, як Радзівілу, калі б у яго в адным з маёнткаў парсючок здох. Малі, хлопча, Бога аб здароўі ім, бо маліць аб розуме табе позна, сказаў я. Старшыня, Ганчаронак і Высоцкі відавочна сабраліся пакінуць поле бою, але кінуць яго без слова азначала прызнаць сябе пераможанымі. Таму Альшанскі спытаў: гэта вы, хаця, дзеля чаго здымалі? Бачыце, не так даўно быў фітиль пра аднаго такога. Я сказаў гэта, хаця і ведаў, што кажу пустую пагрозу. Магчыма, здымкі ў будучым і прыдадуцца. Выньце плёнку, сказаў Ганчаронак. Вы, здаецца, не ахова. А гэта не нумарны завод, адрэзаў я. Выму. У цёмным пакоі з праявіцелем. Чаму так, не ведаю, але ніколі не бачыў я чалавека, які б так усхваляваўся. Вы адставіць, сказаў старшыня. Сапраўды пагарачыліся. Што нам, клінам сышоўся для загона гэты замак? Да і чаму тут сапраўды гарэць? Ну, чаму? Словам, будзе загон. Эй, спускайцеся адтуль! Паглядзеў на дзяцей, што сачылі за сцэнай, і прыбавіў спецыяльна для мяне. А з вамі пагаворым. Так, падхапіў Ганчаронак, з вамі, што тут без году тыдзя не падкопваецца пад аўтарытэт кіраўнікоў, мы яшчэ пагаворым. Ахвотна, тым больш, што найболей падкопваюць аўтарытэт кіраўнікоў такія, як вы. Альшанскі, відаць, хацеў бы вылаяцца, але махнуў рукой. Яны пайшлі, і тут нечакана загаласіў ім услед чалавек у кепцы задам наперад. Ага, вось вам Божая кара. Бурылі? Замак? А вы ведаеце, што тут было? Вось вам, што тут было? Вось вам Божая кара! І рушыў за імі ў суправаджэнні картэжу сваіх псоў. І толькі тут я зразумеў, што чалавек гэты вар'ят. Змагитель, Міхась Іванович, каўбой працягнуў мне руку. Мясцовы выкладчык беларускай мовы.
Шаблыка, Рыгор Иванович, сказаў другі, настаўнік гісторыі. Дзякуй вам, вы прыйшлі ў час. Два Ивановичы, сказаў я. Што ж, Косміч Антон Глебович, гісторык. Мяркую, самая справа нам зараз не кіравацца ў чайную, сказаў Шаблыка. Я не люблю, але пасля сённяшняга ў мяне ад хвалявання і палёгкі аж калені дрыжаць. І ў мяне, сказаў каўбой. Ды за знаёмства. Мы пакінулі ўрэшце запаскуджанае поле бою, зноў выйшлі ў парк, перайшлі мосцік, мінулі касцёл, аддыбалі метраў 300 ціхай вулачкай і ўвайшлі ў чайную. Проста невялікі пакой са стойкай, дзесяткам столікаў, акном на кухню і 3 вокнамі на сонную ціхую вуліцу. Маладая і на дзіва свежая буфетчыца стаяла за стойкай і сумавала, бо народу яшчэ зусім не было. Рана. Каўбой адразу па-каўбойску падкаціўся да яе. Да ну, сечка, радасць моя, як я рад бачыць вас па-ранейшаму маладой, як усход, поўнай, як поўня, свежай, як раса. Ха-ха! Ды ён помесь каўбоя з паэтам, ціха сказаў я. Ды ну вас, Михась Иванович, я не Михась, я змагитель, я ўсё змагу. І мяне, і вас, адказаў настаўнік. Зрабіў жахлівую міну і, паказваючы на бутэльку каньяку, чулліва праспяваў. Дайце беднаму шуту звяздачку вон ту. Тая засмяялася. А што яму, сказаў Шаблыка. Малады, кавалер, дурэя. Мы сели за стол і выпілі за знаёмства. Ну, гэтая гісторыя з бронікам. Ім цяпер надоўга ахвоту да такіх штучак адаб'е, сказаў Шаблыка. Не кажы, сказаў каўбой-паэт. Ганчаронак гэта такая свіння, што не адвяжацца. Як ненавісць у яго нейкая сядзіць і да замка, і да многага. Ён гэта альшанскага падбіў, нутром чую. Так, Шаблыка круціў у руках акуляры. Я б яго таксама лічыў, што гад паўзучы. Каб мы разам з ім у гестапа не былі. У гестапа? Здзівіўся я. Ну так, мяне ўзялі па падазрэнню за падполля, хаця прамых доказаў не было. Вядуць праз пакой, а ён стаіць рукамі ў сценку падаховай сабакі. Убачыў, зрабіў выгляд, што не пазнаў. Дай Бог яму. І як жа вы адтуль выйшлі? Прадажныя яны былі. Нашага рэдка каго купіш. Аднаго-двух. А ў іх толькі аднаго-двух і не купіш. Выкупілі нас. Тым больш, што доказаў не было. Ганчаронак, кажуць, трымаўся, язык праглынуўшы. А тое, што характар дзярмо. А, справа 10. І ўсё адно, зноў скіпеў каўбой, я яму бандыцкага дроддзя не дарую. А чаму, я асекся, бо ледзь не сказаў нетактоўнасці. Змагитель торкаў відэльцам у котлету. Тут сакрэту няма, все ведаюць. Быў я па дурасці пасля вайны некалькі месяцаў у бандзе. Шчанюк зялёны, непаўналетні. Рамантыкі захацелася. У філіяле банды Боўбеля Куляша. Самога-то не бачыў. І добра, што трапіўся мне харошы чалавек. Шчука было яго прозвішча. Ён мне і давёў, што я такое. Ну, я сваю віну выкупіў.
Дзякуючы яму і мне, мой філіял загадаў доўга жыць, часткова здаўшыся, а асноўную частку з самім куляшом да палінскага балота прыціснулі і знішчылі да апошняга чалавека. І сам кулеш зранены ў багне патануў, а ён мне бандыцкае атроддзе. У, сука! Ну ладно, супакойся, паклаў яму руку на плячо Шаблыка. Слухайце, гэты вось хто у кепцы казырком назад? А, Людвік Лапатуха, сказаў Шаблыка. Вар'ят, ціхі. Часам толькі незразумелае гаворыць. Ну і кепка. І сабакі яго страшэнна любяць. Бачылі? Табунамі ходзяць. Нямецкіх аўчарак толькі баіцца і кідае ў іх камяні. А адкуль жа ён такі няшчасны чалавек? У нас тут у 44-м немцы нейкую работу вялі, а пасля рабочых чалавек 400 палякаў ды нашых расстралялі ў паўкіламетры адсюль. Ды помнікі вы пасля самі ўбачыце, ў парку стаяць. Наш помнік агульны і польскі. Мы з адным польскім раёнам тут сябруем, то яны прыязджалі ды паставілі яшчэ сваім. Змагіцель уздыхнуў. Страшная была гісторыя. А Лапатуха тут пры чым? Спытаў я. Кажуць, што ці не яму аднаму удалося з-пад расстрэлу неяк уцячы, сказаў Шаблыка. Ці ён быў адзіным выпадковым сведкам і крануўся, гледзячы на ўвесь гэты жах, але цяпер ад яго ўжо ніхто нічога і ніколі не даведаецца. І быў жа добры, культурны чалавек, скончыў гімназію і адзіны тады скончыў з усяе альшанскай акругі універсітэт, праскі, некалькі моў ведаў. А цяпер бачыце, як яго скруціла. Толькі можна дабіцца, што вартуе ён тут магілы. Прапаў чалавек. Мяхі на млыне цягае, шкадуюць яго. Гаварыць далей на гэтую тэму было непрыемна і цяжка, таму я перавёў размову на іншае. Слухайце, а што гэта ў вас тут кажуць нібыта пра нейкую жанчыну з нейкім там чорным манахам? А, працяг легенды 17 стагоддзя, усміхнуўся Шаблыка. Валюжыніч і Ганна Альшанская. Чулі? Ну, не, узвіўся каўбой-паэт. Вы можаце смяяцца, казаць, што я ёлуп, а я веру. Ёсць нешта такое. І за апошнія некалькі год зноў з'явілася. Ужо чалавек 6 казалі. Людзі дарма шоргаць языкамі не будуць, і дыму без агню не бывае. Дык што? Кажуць, сапраўды ў некаторыя ночы з'яўляюцца. І калі прыйдзеш у такую ноч і падыдзеш добра, то ідуць. Часам па касцельнай галерэі, часам па замкавай, часам па той і па другой. Размытыя, туманна ідуць і знікаюць, і нічога не гавораць. Ты каньяку болей пі, сказаў Шаблыка. Ды я амаль не п'ю, як ты, але веру. Ёсць нешта такое. Праходжваюцца, ідуць. Мы глядзелі на ціхую і добрую вясковую вуліцу, на бярозы, якія рыхтаваліся зазелянець, на бялюткія стаўбуры яблынь на вугальна-чорнай і льснянай зямлі. На, сказаў я, гляджу я, у вас тут ідылія. Ідылія, сказаў Шаблыка
з кантрастамі. Раздзел 11. Белая гара. Мінулі святы, звычайныя ўсім вам вядомыя святы ў маленькім пасёлку. З трыбунай, абцягнутай чырвоным, самаробнымі сцягамі і з сонцам, і першымі нясмелымі яшчэ намёкамі на зелень, з дэманстрацыяй, якая складаецца пераважна са школьнікаў, і з цікаўным парсюком, які вылез на вуліцу на агульнае ажыўленне акурат на дарозе дэманстрацыі. Людзей паглядзець і сябе паказаць. А потым рыпае сям там гармонік, перад клубам танцуюць пары. І закрадаецца ў сэрца сум, што табе гэтага ўжо зусім не хочацца, што твае балі адшумелі, пракаціліся. Прайшоў з настаўнікам і вучнямі, проста каб не быць аднаму, каб паглядзець на ажыўленне іншых, а вечарам уцёк з вячоркі, ад вячоркі, сапраўды, почасту яны ў яго бывалі, да з магіцеляў яго кавалерскую хату, бацькі памерлі, куды скора з'явіўся і шаблыка. І хораша мы з імі праводзілі свята, хаця нічога асабліва смажанага, печанага у нас і не было. Чысла 3 я заўважыў за рэчкай на ўзвышы, што ляжала наўскос ад замка, чалавечыя фігуркі і зразумеў, што археолагі, разведка якіх з'ехала незадоўга да майго прыезду, прыехалі ўжо экспедыцыяй. Вырашыў ісці да іх. Трэба ж было пазнаёміцца з будучымі калегамі па рабоце. Тым больш, што як давядзецца лазіць, все адно заўважаць і спатрэбяцца тлумачэнні. Хісткім мостам перайшоў рэчку, адразу зразумеў, узгорак, які ляжыць перада мной, гарадзішча. Старое, адно з ранніх славянскіх у гэтых краях. Пазней стаяла на гэтым месцы, магчыма, і крэпасць, недзе 11-12 стагоддзяў. Я ўскараскаўся наверх, убачыў звычайную карціну. Няроўны квадрат, метраў 150 на 200, з узвышэннямі па краях і лёгкім прагібам пасярэдзіне, россып чарапкоў, драбнюткіх, спазногаць мезенца, вымытых з восені дажджамі, велізарны, зусім яшчэ голы дуб у адным з рагоў пляцоўкі, і людзей, якія сядзелі пад ім між раскіданага майна, розных там скрынак, пакункаў, бочак і Бог ведае чаго яшчэ. Было там 3 дзяўчат ва ўзросце год 20, хлопец, гады, можа, на 2 старэйшы за іх, якога я адразу пазнаў, бо сустракаліся ў нейкай сям'і. Сядзеў з гітарай у руках, белазубасты, худы, цёмна-хваліставалосы і большие надежды подающий, будучы археолог Янка Сядун уласнай персонай. А за яго спінаю узвышаліся 2 4-месныя жылыя палаткі і 2 палаткі пад інструмент і іншыя. На такім фоне Генка ў сваіх страшэнна пацёртых, але сапраўдных тэхасах з мустангам на задку у чырвонай чорна-клятчастай каўбойцы выглядаў... заскучаеш. А дзяўчаткі былі звычайныя, толькі што мілыя па маладосці, з той пароды студэнтак-лабарантак, справа якіх шыфраваць, апрацоўваць матэрыялы, сядзець на раскопе і займацца расчысткай. О, сустрэчы ў джунглях ці на моры, убачыўшы мяне, заспяваў Генка. Быў ён слаўны, між іншым, песнямі ўласнага сачынення, хаця голасу, як большасць сучасных спевакоў, зусім не меў.
Але Бог з імі, уважаючы на адсутнасць голасу і слыху, сучаснаму спеваку амаль беспамылкова можна прадказаць бліскучую будучыню. І дзіўна, чым больш да таго ж дурнейшая была Генкава песня, тым большым поспехам яна карысталася сярод равеснікаў. А так што ж, хлопец як хлопец, вось і зараз імправізуе. О, сустрэчы ў джунглях і на моры, качка шторм, гары яно агнём, на Босфоры жганай гары, мора, ты меня не спрашивай о нём. Антону Глебовичу Космічу прывітанне! Ускочыў ён, калі я падышоў. Прывітанне і таварышу Геннадзю, які імя па бацьку пакуль што не заслужыў. Знаёмцеся, звярнуўся прахвост Генка да дзяўчат, прыват дацэнт Косміч. А гэта Таня Салей, Тарэса Гайдучык, Валентина Волод, наша таўстуха. Волод быў самы худзенькі і малы, таму засароміўся горш за ўсіх, а ўсе аж заліліся чырванню. Як вузкія спецыялісты, яны крыху ведалі пра мяне. Трэба было іх ратаваць. Ну і вы з ім пазнаёміліся, дзяўчаты. Наш дурань. Дзяўчаты захіхікалі. Напружанне было хоць і грубасцю, а знята. А хто ж у вас тут начальнік? Ну, а чаму не я? Абурыўся Генка. Такіх шалапутаў начальнікамі не прызначаюць. Яшчэ як часта, зрабіў жаласную міну Генка, толькі тады яны адразу перастаюць шалапутамі. А мне майго шалапутства шкада. Цябе, ясна, са студэнтамі працаваць паставілі. З такімі ж прайдзісветамі. Мы пройдем, нас 20 будзе на раскопе, ды 30 школьнікаў наймём, ён напяваў. Все гарадзішчы ўсёй Европы мы раскапаем кетменём. У прыватнасці, гэтае гарадзішча ранняга сераднявякоўя. Стася Рэчыц у нас начальнік, летне шэптам сказала таўстуха Валя Волод, удзячная мне за дапамогу. Зараз яна прыйдзе. Рэчыц? Я, вядома, чуў гэта імя па некаторых публікацыях, але асабіста яе не бачыў. Ні студэнткай, бо якраз тады часова адышоў ад выкладчыцкай работы, ні в апошнія 3 гады. Па чутках яна была ў аспірантуры ў Ленінградзе, а спецыяліст зноў жа па чутках. Добры. Унь, падымаюцца, сказала белявенькая, кірпаносенькая, жывенькая Таня Салей. З кім жа гэта? Дзед Мультан, сказала Тарэса, вельмі падобная на Таню, толькі што чарнявая і крыху болей строгая. Верхавод сярод 3, але сапраўды не гайдук, а толькі гайдучык. Па колішняму з'езду на гарадзішча, а я, дурань, пёрся схілам, ледь не ўторкнуўшыся носам у зямлю, ішлі 2 чалавекі. Адзін год 70, але яшчэ магутны і вузлаваты, як корч. Калісь, пэўна, высокі, а зараз крыху сагнуты, так што рукі звісалі. А побач з ім ішла лёгкай хадою жанчына ў сіняй сукенцы і такой самай сіняй хусцінцы на галаве. Дзень добры, сказаў дзед Мультан, маё прозвішча. Станіслава Рэчыц. Антон Косміч. Той? Сорамна, але выходзіць, што той. А вы? Тая? Ну, калі заўважылі дзесь, дык тая? Цяпер я мог разгледзець іх лепей. У дзеда былі сінія, зусім не вытвілыя вочы, сівая кучма валасоў, доўгія сівыя вусы пры дужа кепска голенай барадзе, нос
тоўсты, рот усмешлівы і іранічны. І пры гэтым мядзведжым абліччы ён яшчэ і гаварыў то тэнарком, то хрыплаватым басам і ўвесь час збіваўся са старэчай саліднасці на нейкую мітуслівасць, нібы ніяк не мог забыць, што ў юнацтве быў шалапутам. Стараўся і часам атрымоўвалася, але да канца не мог. Жанчыне, а можа дзяўчыне, дваістае ўражанне, магло быць год 25. На 10 з гакам маладзейшая. Калі я загінаўся ў вагоне для быдла на перагоне Баранавіч і Слонім, была яшчэ зусім дзіцем. Тонкія яшчэ рукі з вострымі локцікамі, але развітыя высокія грудзі, ногі доўгія, мускулістыя. Мабыць, шмат хадзіла. Рухі дакладныя, гожыя, выраз аблічча і голас прыемныя, мяккія і рыжая. Але гэта была не тая бясколерная апельсінавая рыжына, што здараецца часцей за ўсё, а быў гэта колер цёмнага чырвонага дрэва, што заўсёды адлівае глыбінным золатам. І скура чыстая, без рабаціння, малочна-белая, зусім без блакітнага адцення, што часта ўласцівая скуры рыжых. Ніякай касметыкі нідзе, ды яна ў полі пад ветрам і сонцам і не патрэбная. І тым больш здзіўлялі натуральна цёмныя бровы і веі у кантрасце з вялікімі вачамі зялёна-блакітнай глыбіні. Ну, досыць пяліцца, Косміч, гэты пірог не для нас. Да і не такая ўжо стаіць цаца перад табою, бывалі лепшыя. Зайдзіце на хвіліну да нас, показала на палатку. Куды мне? Туды, забасіў Мультан. Я яе звалю. Палацы было вельмі чыста і прытульна, 4 засланыя тапчаны, 4 спальныя мяхі ў галовах, галінка ядлоўцы ў вазатцы, брызент падлогі пасыпаны аерам. Што ў вас, сёмуха? У нас заўсёды сёмуха. І амаль адразу заўважыў яе прыстрасць да парадку, а пасля па меры знаёмства і слабасць да грунтоўных і прыгожых рэчаў. Прычым танна. Замовіць, напрыклад, мясцоваму ганчару дакладную копію старажытнага збана, гаршка, місы, аблітых падобнай паліваю, проста каб прыемна стаялі на стале. Ну, што ў вас, Антон Глебович? Я расказаў. Без падрабязнасцей, без гісторыі расшыфроўкі. Проста сказаў, што павінна быць пад знакам карабля, недзе пад другой вежай або кутняй вежы падзямелле. Яна не здзівілася. Мала для чаго нейкае там падзямелле можа быць патрэбна гісторыку. Яна ўзяла шчуп і сказала: ну што ж, хадзем, паглядзім. Выйшлі на пляцоўку. Мультан невядома чаго прыцёгся сюды, рабіць ці што не было чаго. Паплёўся за намі. Часам згінаўся і падбіраў нешта. Заразіўся падчас разведкі чалавек. Што за шчуп у вас такі цікавы? Паглядзіце. Шчуп, востраканечны прут, якім зручна мацаць грунт на пясках, быў зроблены ў выглядзе паморскай шпількі-заколкі. Куты і адзін канец закручаны ў папярочны авал, каб якраз пролезла рука і добра трымалася ў стальной пятлі. Канчаўся авал вытанчаным завітком. У другім шчупе канец пятлі ручкі змыкаўся і, як стужка, тройчы абвіваўся вакол штыра шчупа. Сама замовіла. Вось бярыце пакуль гэты. У абодвух па метру даўжыні. Можна мераць глыбіню ў раскопе і на пясках мацаць зручна. Уздыхнула з усмешкай. Але галоўным чынам
для сабак. Яны пайшлі па краі гарадзішча. У спіну ім Генка заспяваў прачулым дураслівым голасам на матыў «Степь да степь кругом». В той степи глухой историк умирал. І пасля невялікай паўзы, як на гэта адрэагуюць, перешлі жене вещи тощие, передай ключи от жилплощади, а другой жене о том помолчи, от жилплощади. Не давай ключи. Я нагнуўся і падняў камень, але Генка ўжо слізгануў за палатку. Што, і сапраўды другой не даваць ключоў? Засмяялася яна. Дзякуй Богу, не маю такога шчасця ні ў другі, ані ў першы раз. Чаго ж дзякуй Богу? А так. Чаго ж так? Спакайней. Я ўжо гады за плячыма маю. Якія там гады, здалёк дачуўшы, сказаў Мультан. Якія вашы гады? Унь я, вы думаеце, чаму такі зарослы, няхайны? Брытвы не маю? Маю, і ў лазню 2 разы на тыдзень хаджу, а шчэць, як у кабана, бо жонка загадала галіцца раз на месяц. Бо яшчэ раўнуе зараза. Ён наблізіўся, і так мы падышлі да краю гарадзішча, адкуль замак наводдаль было відаць, як на плане. Адсюль і разбурэнне было відаць лепей. Бура, ціха сказала яна, паступова. І дошка здёртая, сказаў я. Валяецца унь у бур'яне. Куды яна ўцячэ, буркнуў Мультан. А хто яе ўкрадзе? Удзячныя жыхары ўкрадуць. Не дам, сказаў Мультан, я ж вартаўнік касцёла і заадно замка. Ну, дзед, вы навартуеце, сказаў я. Ого, яшчэ як. А дошка? Прыбіць дошку. І як быццам всю справу зрабілі. А дошка яна сёння ёсць, заўтра няма. Буры ванюха. Мае рацыю, сказала яна. Унь была дошка на ружанах, на беларускім парфеноне. Валяліся ў двары бочкі з-пад мазуты. Няма яе. Тыя ж бочкі. Ну, дык, дзе там, кажаце? Другая ад кута. Ад якога кута? Дзе той кут? І праўда, куты 4, так што практычна пад кожным. Практычна на псы твая работа, хлопец, сказаў Мультан. А далей ступ под знаком корабля. Безнадзейна сказаў я. 8 ступ под знаком корабля, паўтарыла яна, палічыўшы па пальцах. На, не густа. Мультан калупаў носком бота зямлю. Во што, буркнуў ён урэшце. Так ты тут нічога не знойдзеш. Я вот што зраблю, я табе унука свайго малодшага Стасіка прышлю. Ён сапраўдны Мультан, ён з Васільком Шубайлам, сябрам сваім. Такія сарві галовы, што ўвесь замак з галавы да пятак аблазілі. Можа, яны табе ў нечым памогуць? Дзякуй, дзед. А ад дзяцей у такіх выпадках сапраўды можа быць болей карысці, чым ад дарослых. То ж бо. Што ж, спытаў я ў Сташкі, вы капаць пачынаеце? Але ж яшчэ мокра. Падрыхтоўка. Пачнём па-сапраўднаму, калі вучняў, якіх экзаменаў няма, адпусцяць, і
як крыху падсохне. Шаблыка тут ім памог, сказаў дзед. Ага, варта капаць. У выпадку чаго і вам дапаможам. І заходзьце да нас. Што ж, буду рад. Мы стаялі над адкосам. Вецер ляцеў з боку замка ад невялікай ракі. Відаць былі справа і злева ставы, і на левым з іх лялечны адсюль будынак млына. Было шырока. А гарадзішча гэта завецца Белая гара, сказала яна. Так, Белая гара, сказаў дзед. Да касцёла нам з дзедам было па дарозе. Ішлі, мянцелі языкамі пра тое-сёе. Ля плябаніі кінуўся нам у ногі рыжы пёс, сумесь дварнягі з ірландскім сетэрам. Прыціснуўшы вушы, пачаў ласкава скуголіць. Кундаль, кундаль, трапаў яго дзед. Бач ты, які тлусты, як мех. Нічога, эх, на паляванне з табой пойдзем, скінеш тады тлушч. Пойдзем на паляванне. Сабака аж скакаць пачаў ад радасці. Верыце, прызвычаіўся зараза, каб яму здароўе рыбу лавіць. Часам такую здаравенную прынясе. І не ведаю, ці ён нырае пад яе, як вадалаз, ці як. Зайдзіце да мяне, сказаў Мультан. Паглядзіце на вартоўню. Вось так кожную ноч. Жонка, дзеці ды ўнукі ў хаце, а я тут. Таму баба галіцца часта і забараніла. Раўнуе, халера. Вартоўня была самай незвычайнай з вартоўняў, якія мне калі-небудзь даводзілася бачыць. Цэлыя 2 пакоі і вялікія. Тут уваход асобны, сказаў дзед. І ні к сялу, ні к гораду гэты асобны ўваход. Кліру паменяла, то аддалі пад вартоўню мне. А рэчаў столькі, што ўсе непрыгодныя, ды яшчэ некаторыя з былога палаца. Таксама ўсе сюды знеслі і скінулі. Это было сапраўды так. У першым пакоі былі грубка, тапчаны, стол і табурэткі, але, акрамя таго, яшчэ і зламаная фізгармонія і крэсла з высокай біскупскай спінкай і стары буфет чорнага дрэва, шклы ў ім адсутнічалі, і на паліцах было відаць конаўкі, шклянкі, чайнік, бульбу і цыбулю россыпам. У другім пакоі ў куце ляжалі дошкі ікон, рулоны іконных палотнаў, стаяў таксама стол на арліных ножках, кіпці арлінай лапы сціскалі шары, на якіх стол і стаяў, і пара інвалідаў крэслаў. І ў абодвых пакоях на сценах віселі партрэты. Некаторыя былі прадзёртыя, некаторыя пацямнелі да таго, што амаль немагчыма было нешта на іх разгледзець. А пасярэдзіне аднаго быў круг расплаўленай фарбы. Відаць, ставілі вядро з кіпетнем. А партрэты былі, можа, і не дужа мастацкія, але музейныя. На некаторых, відаць, было лацінскія надпісы або славянскую вязь. Ксёндз сюды перацягваў. Што з хат адкупіў, што на гарышчах знайшоў. Палац жа згарэў. Не так многа ў тым палацы і дабра было. Сёе-тое паспелі выцягнуць. Куды ж яно падзелася? Хто яго ведае? Тут перад вызваленнем такое чынілася. А пасля, як немцы ўцяклі, а нашы яшчэ не прыйшлі, было яшчэ горш. А што? Боўбель кулеш разгуляўся. Не разабраць нельга было, хто каму галаву скручвае.
А добра тут у вас. Мне б сюды перабрацца. Што? Вячоркі ў вячоркі абрыдлі. Ды я і сам магу. Але тут ужо занадта. І вось глядзі ты, хорошы чалавек, загадчык клуба, пашукаць. Дарма, што адукацыі не хапае. А вось гэткая паляндра ўчамярылася, і нічога зрабіць нельга. Уздыхнуў. Трэба пагаварыць з ксяндзом. Глядзіш, і мне ўначы не так сумна будзе. Не будзеш жа ўсю ноч хадзіць, часам і пасядзіш. Пагавару. І Стасіка вам заўтра ў дапамогу дашлю. Ён мультан. А я ўжо на старасці пачынаю вулічную нашу мянушку апраўдваць. Пацяруха. Пацяруха старая і ёсць. Ён вывеў мяне з цвінтара. Дзед, сказаў я, гледзячы на галерею, а што гэта пра жанчыну з манахам байкі брэшуць? І тут дзед пасур'ёзнеў. Каб гэта байкі. Праўда, сам бачыў. І ў замку бачыў. У замак ноччу не хаджу. Баюся, і ўсе баяцца. Кажуць, і там. А я вось тут бачу, на гульбішчы. Ідзе нешта светлае, як само святло, а побач цень. Нібы сама ноч. Ой, дзед, брашу, думаеш? Каб мне са старой і ўнукамі дня не пражыць. Спецыяльна прыйду глянуць. Яны не кожную ноч. Я аднойчы набраўся смеласці. Узлез на галерею, у выпадку чаго, думаю, пальну са стрэльбы. Зніклі. Спусціўся на цвінтар, зноў ідуць. У хаце я застаў стан ціхага адчаю. У той дзень Зеляпушчанак павінен быў праводзіць брата, які прыязджаў да яго на свята з Донбаса, і яшчэ пры мне яны пайшлі на аўтобусны прыпынак у Альшаны. Марыя Семёнаўна, поўная, добрая, сінявокая, была ўся ў слязах і ламала рукі. Невядома чаго, ці ад адчаю, ці таму, што яны ў яе кожную вясну і восень нясцерпна балелі. Была яна ў цукровым звяне. А вы ведаеце, што такое цукровы бурак? Ці па сартыроўцы насення, ці па прарэджванню ўсходаў машын пакуль што не прыдумана. Трэба будзе прывезці ёй з Мінска гліцэрыну, падумаў я. Это ж трэба не чуць пра гліцэрын. А рукі ж такія чорныя, парэпаныя, страшныя. Што? Не прыходзіў яшчэ? Не, Антоська, любенькі, даражэнькі, сустрэнь ты яго, калі ласка, схадзі ты, сынок, у Альшаны. Ну, пашукай ты яго. Па якой дарозе? Альшаны вёска доўга, і таму ў Альшанку з яе вядуць аж 3 дарогі. Марія Семёнаўна вінавата глядзела на мяне, і я зразумеў, што давядзецца перамераць нагамі усе 3. Добра, дайце толькі гумовікі ягоныя і ліхтарык. Сыночак, ой, Бога маліць буду, а гумовікі на, бо і сапраўды, можа, у поле выбраў, можа, у выдраў яр скаціўся, можа, у канаве недзе ляжыць, а па іх жа яшчэ вада з пушчы бяжыць, снег жа яшчэ, мабыць, у пушчы. Ой, божачка ж ты мой. Уздыхнуўшы, я пайшоў ад асветленых вокон у цемру. Скакаў па дарозе агеньчык ліхтарыка, я абследаваў выдраў яр, там, дзе ён падыходзіў амаль да дарогі. Нічога.
Перад самімі альшанамі пацягнуўся лес густым падлескам. На ўзлессі нешта цямнела. Я павёў ліхтарыкам у бок, ля дрэў стаяў ганчаронак. Відаць толькі, што скончыўшы спраўляць малую патрэбу. Я апусціў ліхтар. Мала прыемна, калі на цябе свецяць у такі момант. Здалося мне, ці нешта ў гэты момант нешта варухнулася ў хмызах. А бухгалтар, я чуў крокі, пашыбаваў да мяне. Лёгка пераскочыў канаву і стаў побач. Антон Глебович, сказаў прыязна, нібы нічога між намі не адбылося. А я думаю, хто гэта свеціць? Закурыць не знойдзецца? Ёсць, Тодар Ігнатович. Возьмите вось ліхтарык, посвяціце. Я ўзрэзаў пачак нажнічкамі. Вялікі сцізорык, сказаў ён. Усё ёсць, усё. Нават, бачыце, выцягач, каб гільзу з казённіка выцягваць. Паляўнічы нож, і ногці можна пастрыгчы. Ну, добра, хадзем. Да альшан побач, всё весялей. Чаго ты пад лес пёрся? Мала табе было прыдарожнага кювета, каб яшчэ цераз яго скакаць ды тупаць паўзараным. Урэшце не мая справа, а дарога сапраўды карацей, калі ўдвух. Якія справы вас сюды прывялі, Антон Глебович? Замак буду абследаваць. Цікавая тут адна гісторыя з ім звязана. Новая? Ды не дужа старая. Цёмная гісторыя тут 300 з лішнім год назад адбылася. А каму справа да 300-гадовай гісторыі? Засмяяўся ён, відавочна здзіўлены. Мне? Ну, хіба што вам. А тут і нядаўніх хапае. Унь лепей бы шаблыку спыталі пра падполля, пра гестапа. Спытаю і пра гэта. Не мне, дык іншым прыдасца, тым, што для новай гісторыі існуюць. Назад я вяртаўся другой дарогай. У адным месцы мне здалося, што ў полі за канавай чарнее нейкі кшталт, і я скочыў туды, ды не разлічыў і чарпануў вады вышэй адной халявы. Не, это проста ляжаў кароткі абрэзак бервяна. Тьфу ты, чорт, вылаяўся я ад сэрца. Я падыходзіў ужо да альшанкі, і справа ад мяне цьмяна праступалі дрэвы і цямнейшы за ноч чорны сілуэт замка. І тут раптам я спыніўся, рэзка, быццам знянацку, наляцеў грудьмі на нешта вострае. У адной з вежаў замка гарэў агонь. Невялічкі. Ён у гэтай цемры здаваўся ружова-сінім, і калі я ступіў некалькі крокаў наперад, знік. А калі я павярнуў назад, загарэўся зноў. Што такое? Каму спатрэбілася запальваць агонь у гэтай чорнай, мёртвай, як труна? Не, мярцвей за труну будыніня. У цемры ў закінутай даўно мёртвай вежы роўнай злавесна свяціў агонь. І нельга было не думаць, адкуль і чаму. Востра і самотна гарэў уначы агонь. Марыя Семёнаўна ўся яшчэ была ў слязах. Я крэкнуў, разумеючы, што давядзецца зноў ісці ў ноч трэцяй дарогай. Сцягнуў боты. Дайце, гаспадынечка, сухія ануч. Бог, відаць, пачуў мае маленне. Ледзь я паспеў абуць боты, як на двары пачуўся рык матора, прабегла па вокнах святло ад фараў, пачуўся ў сенцах тупат, а пасля дзверы адчыніліся, і на парозе ўсталі постаці Нічыпара Альшанскага і Рыгора Шаблыкі, якія вялі пад рукі тленныя рэшткі таго, што было
пару гадзін таму назад Міколам Чэсевічам Зеляпушчанкам, а па-вулічнаму Вячоркам. Ён быў мокры з ног да галавы і ледзь вязаў лыка. А за гэтай тройцай ішоў настаўнік беларускай мовы Міхась Іванович Змагіцель і толькі што не перастаўляў рукамі нябожчыку ногі. «Ось», — сказаў ён, — «у кувеце знайшлі». Гаспадыня ахнула, заплакала на гэты раз з радасці і кінулася разуваць гаспадара, сцягваць з яго плашч, порткі, пінжак. Агульнымі намаганнямі мы узвалілі яго на ляжанку, і Марыя Семёнаўна кінулася па нейкі спіртавы настой, каб расціраць. «Жоначка, ты ж мне лепей глотку ўсярэдзіне гэтым разатры», — бубніў Вячорка. «Дам, а Боже мой, а дзякуй вам, добрыя людзі, а жывога ж хаця прывезлі». Я пасмейваўся. Незласлівасць гэтая нагадала мне першае вясковае вяселле, на якім я быў. Паспаць мяне тады адвялі ў суседнюю хату. Я ляжаў, а ў вушах все яшчэ аднастайна гудзела ўсё тое самае. А на шэрым кані ў яблыкі едзе ў зоснічын двор Мічачка. Раніцай, калі я прачнуўся, у печцы палаў агонь, гаспадыня ставіла туды гаршкі, і тут адчыніліся дзверы, і два хлопцы ўнеслі ў хату трэцяга. Адзін нёс ногі, другі галаву, не плечы, а менавіта галаву, а сярэдзіна звісала самастойнай, пагойдвалася, як гамак. І тады гаспадыня пляснула рукамі і зусім без злосці, а толькі з бязмерным здзіўленнем працягнула: «А, сыночак мой, а ты ж казаў, што на сваіх нагах прыйдзеш». Варыяцыю таго здарэння бачу я перад сабою зараз. Ох, і добры ж наш народ да такога. І я толькі падумаў, што калі так будзе далей, давядзецца з'язджаць ад Вячоркі хаця б да дзеда Мультана. Вячорка абмацваў здаравенныя гузакі на галаве і мармытаў гаротна: «Білі мяне, ой, білі мяне». Пасля мы даведаліся, што ніхто яго не біў, што яны з братам узялі пасашок перад аўтобуснай станцыяй. Брат паехаў, а Чэсевіч замест дамоў патупаў рэвізаваць свой клуб. І там некалькі разоў ударыўся галавой. Ой. А пасля замест таго, каб легчы ў клубе на канапе, папраставаў да хаты. «Ішоў, мармытаў Вячорка. Ой, надта далёка ішоў і у канаву упаў. І ляжу поперак, як грэбля. І вады з аднаго боку многа, яна цераз мяне пераліваецца, цурчыць, і машыны паўз мяне з фарамі. Яны не спыняюцца. «Ага», — сказаў Альшанскі. «Добра, што нас крыху занесла, і святло на канаву упала. Ляжыць сапраўды, як грэбля, і адзін палец часам ад кулака адстаўляе». Гэта яму, здавалася, салютуе. На поўны рост і ўсёй рукой. «Дык, мо, чарачку, людцы вы мае». «Сёння не хочацца», — сказаў Шаблык. «Ну, вядома ж, мае даражэнькія, бо гэта ж на гэтакага шабадранца нагледзяцца, дык
век не захочаш. Яны пайшлі, а Вечорка увесь чырвоны ад расцірання мармытаў досыць бязладна. А я салютую, а тут цені ішлі. Два. І сталі. Гамоняць, не бачаць, што побач грэбля ляжыць. Яйкі каменныя, страшныя. Другая справа за паўночнай вежай. Яйкі. Блёкат быў незвычайны, але зусім без сувязі, і я ведаў, што заўтра гаспадар і не здолее ўспомніць пра свае начныя прыгоды. Таму я ўзяў ад Марыі Семёнаўны чарку, мяне ўсё ж крыху марозіла ад прамочаных ног, і выйшаў з хаты, каб ісці ў сваю прыбудоўку. Глухая, як махровая сажа, ляжала над альшанкай і здавалася над усім светам ноч. Нідзе ані агеньчыка. І толькі наводдаль узвышалася моцна ўсечанай пірамідай, асветленая зверху слабым зарывам двух вогнішчаў, нямая белая гара. Раздзел 12. Пачатак пошукаў. Вечарам я вырашыў паехаць на дзень-два да хаты, а да таго часу крыху палазіць па замку і намеціць які-такі план дзеянняў. Раніца зноў выдалася свежая, але сонечная. Такую раніцу добра не ў падзямеллі лазіць, а сядзець на прызьбе, на сонейку, каб ветрык не даставаў, слухаць пеўняў і думаць аб сім тым. Але менавіта таму мне і трэба было лезці. Трэба брацца за справу ўсур'ёз. Таму і яшчэ таму, што так трывожна свяціў незразумелы начны агеньчык у вежы замка. Другой вежы справа, ад паўночнай. А можа, у першай ад яе? Я толькі прыблізна ўстанавіў, у якой. Падлога збераглася ва ўсіх залах жылых памяшканняў першага і другога паверхаў, але ў вокнах-байніцах ніжняга і ў вокнах другога паверхаў не было ніводнага шкла, і пройма гуляла паверхамі свабодна, уздымаючы з купаў друзу пыл. Філары, калоны, што падтрымлівалі скляпенні, і самі скляпенні былі абураюча і агідна абабітыя. Нішы, у якіх стаяў, відаць, калісьці посуд, вазы ці невялікія статуі, былі поўныя вапеннай крошкі. Нічога цікавага ва ўсіх залах я не знайшоў і толькі пашкадаваў, што цалкам яшчэ прыдатны будынак марнее ў запусценні. У 4 абследаваных мною вежах знізу была глухая падлога з магутных каменных квадратаў. Заставаліся 4 вежы паўночнага боку. В адной уніз вялі каменныя, сцёртыя да апошняга прыступкі, але спуск канчаўся на глыбіні прыблізна 3 метраў жалезнымі таўшчынёю руку кратамі. На кратах вісеў магутны, вельмі стары цыліндрычны замок, з тых, у якія ключ увінчваецца, як гляйсар. І замок і краты былі крывава-чырвоныя ад іржы. Я вырашыў, што наведаюся сюды пазней. Пад наступнай вежай таксама быў нібыта ўваход у сутарэнне, але завалены каменнымі брыламі, жвірам, вапеннай крошкай і смеццем. Патрэбна была кірка і рыдлёўка. Значыць, і гэты ўваход быў
закрыты. Антоне Глебович! Аддаўся недзе наверсе крык. Увесь пыльны я вылез на дзённае святло і убачыў прысагнутую постаць дзеда Мультана Пацярухі, а побач з ёю дзве фігуркі хлопчыкаў год па 7-8 кожны. Гэта мой Стасік, з гонарам сказаў дзед Мультан. Стах быў дзёрзкая скудлачаная вераб'янятка, калі, вядома, уявіць альбіноса вераб'я. Яшчэ вясна, а ён паспеў ужо ўшчэнт выгараць, за выключэннем глыбока сініх вачэй. Ну, здароў, Стах, сказаў я. Здароў, калі здароў, з саліднай дзёрзкасцю сказаў вясковы Гаўрош. А гэта вось сябар ягоны, сказаў дзед, Васілька Шубайла. Гэтыя памогуць. Васілька глядзеў з-пад ілба. І яшчэ з-пад кучмы гэткіх жа бясколерных ад сонца валосікаў. Ну, Васілька, а ты чаго ж гэта такі сціплы ды нясмелы? Та, бязгучна сказаў Васілька і ад прысаромленасці пачухаў адной босай нагой другую. Дзед пайшоў, а мы селі на валуны, каб абмеркаваць план нашай ваеннай аперацыі. Ну, хто падзямеллі ведае? Трохі, сказаў Стасік, бо да канца іх і сам чорт не ведае. А ты, Васілька? Та, адказаў той. Ну, з такімі арламі я тут горы зверну. І вось што перш за ўсё зробім. Учора бачыў я ноччу уню той вежы агонь. Што б то магло быць? Гэта трэба скеміць, разважліва сказаў Стасік. А вочы загарэліся, і я зразумеў, што стары Пацяруха ў ягоным узросце быў, відаць, такі самы, сумесь саліднага дамавітага мужычка і маладога вастравухага сатыра. Ну, чаго сядзім, сказаў малады сатыр. Полезлі, не губляйме залаты час. Та, сказаў Васілька, дафай. Дарослы асталоп і два маладыя праз пралом забраліся ў вежу. Всю сярэдзіну яе аж да першага яруса займаў слуп ад вінтавой лесвіцы. Але ніжнія прыступкі выпалі, у слупе заставаліся толькі ямкі ад іх. Дядька Антосю, сказаў Стасік, я першы полезу, а вы за мной, бо калі я сарвуся, вы мяне ўтрымаеце, а калі вы першы полезеце і сарветеся, мне ўтрымаць будзе цяжкавата. Стах полез як вавёрка, а за ім крыху цяжкавата полез я, ставячы наскі ў ямкі ад прыступак у слупе. Падымаліся па спіралі, вельмі пахвальны занятак для без 5 хвілін доктара навук. З яруса з вышыні праз байніцы было відаць альшанку і плынь альшанкі, палі затравелую белую гару з маленькімі постацямі людзей на ёй. Нават, здаецца, можна адрозніць Сташку, Генку, а можа і блытаюцца, бо ўсе ў джинсах. Але не гэта нас цікавіла. Ярус, з якога невялікі пралом у вежавым муры вёў на гару былых жылых памяшканняў, быў заселены. Прынамсі, яшчэ зусім нядаўна. На падлозе некалькі вялізных ахапкаў свежай мякенькай аўсянай саломы, на цагляным выступе мура кроплі стэарыну. У каміне попел. Каб даўні, выдзьмула б. Васілька Шубайла, які спусціўся першы, раптам капануў ногой у жвір. Ты чаго? — спытаў я. Та, пылу няма. І я, вядома, не заўважыў бы гэтага.
а ён ужо выкапаў бляшанку бычкоў у тамаце, пустую, з'едзеную нядаўна, бо жышка яшчэ не высохла. «Бандзюга», — сказаў Стах. «Чаму?» «Ну, ён неухвальна паглядзеў на мяне. І дурному ясна, каб проста нейкі валацуга, на што б яму закопваць бляшанку. Кінуў бы і ўсё». «Маеш рацыю, Арол. І добра, што ў вас хорошыя вочы». Пасля мы асцярожна агледзелі сутарэнне пад адной з вежаў. Я баяўся, што здарыцца абвал, і не пусціў туды дзяцей. Але яны ж такі зброд, што гнаць іх ад цікавага, ой, дарэмная справа, як ката ад сала, пракраліся і пачалі шныпарыць па кутах. І нічога не знайшлі. І тады я адпусціў сваю гвардыю на некалькі дзён, папрасіўшы, каб самі не лазілі. Ну, бо яшчэ здарыцца нешта, а тады як глянеш у вочы дзеду Мультану і бацькам Шубайлам. Калі я, пыльны і брудны, ішоў паўз будынак праўлення, старшыня Альшанскі паклікаў мяне з акна. Звычайны кабінет старшыні калгаса. Доўгі стол, крэслы, партрэты, па кутах снапы розных збожжавых, відаць, прэміяваных калісьці, але цяпер, з мінулага года, ужо досыць пыльных, а на крэслах паабапал стала Альшанскі і Высоцкі. «Дзень добры, Нечыпар Сергеевич, дзень добры, Ігнась Яковлевич», — схіліў галаву Высоцкі. «Сядайце, Антон Глебович, неяк занадта, ну, нібы прабачэння просячы», — сказаў Альшанскі. Мы маўчалі. Гаварыць, уласна кажучы, не было пра што. Пасля старшыня крэкнуў. «Вы... вось што, Косміч, плюньце на тое, што тады было. І на яго». Ён матлянуў галавою некуды, і я зразумеў, што мае ён на ўвазе Ганчаронка. «Чаму?» «Не вартая гэта справа, бязглуздая. Ну, на што нам каты драць?» «Баіцеся, што нагарыць?» — проста спытаў я. «Баяцца? Ды не, але непрыемна. І рацыю маеце, нагарыць. Чаму не адмаўляўся, выконваючы бязглуздыя загады? Праўдзівей, чаму дурныя парады слухаю? А Ганчаронак зараз таксама 10-му засцеражэ. Дошку мы знайшлі ў бур'яне, а думалі, што зняў нехта з раёна ці вобласці, што каштоўнасці гэтая руіна не мае. А хіба так бывае, каб без ведама мясцовых? А няго ж, сказаў раптам Высоцкі. Унь, старшыня вопытам ездзіў мяняцца пад Давыд-гарадок. Дык там лотры нейкія таксама дошку знялі. І таксама ўсё гэтак, як мы падумалі. І разбіраць пачалі ўжо царкву. Але тут настаўнік гісторыі з Мінска пазваніў, і такі тарарам зняўся, што ў раёне ледзь адбрахаліся, што, маўляў, старую знялі, бо праржавела, і новую трэба ставіць, сказаў Альшанскі. І нікому ў галаву не цюкнула, сказаў я, што ані хвіліны без аховы, што старая павінна вісець да новай. І сам зразумеў, што нікому. Ну, а Ганчаронак жа, што ж? Спытаў я. Ат, махнуў Альшанскі рукою. Хоча ўсё жыццё гераічным гестапаўскім перыядам жыць. Ён і падтрымаў мяне, калі я завагаўся на хвіліну. А ці варта ў той бандуры праход бурыць? Кажа, загад. Але плюньце, ну. Тым больш такое здарылася пры гэтым. Але лекары ў нас добрыя. Плюну.
Ну, а куды вы сёння? — спытаў старшыня. Вось памыюся, ды пайду на аўтобусны прыпынак, хачу на пару дзён у Мінск. На што? Это вы адтуль можаце дакладна, адтуль аўтобусам, — сказаў старшыня, — зручней да станцыі. Езна, 20 кіламетраў і проста на Мінск. Нічога сабе зручней. Дык сёння туды наш грузавік паедзе, машыны прымаць, і вось Ганчаронак паедзе, Высоцкі, Шаблыка. Шаблыка па школьныя прылады загадзя на будучы год. Мы гэтага ў захапы і на пярэймы не любім. Даедзеце якраз да цягніка вячэрняга, ды і на будучыню вось Высоцкі наш возны. Прашу шанаваць. Кожны дзень вальшаны ў іншыя месцы па акрузе, кожныя 2-3 дні на станцыю. І казёл ёсць, і масквіч, а часам даводзіцца і так, аўсянай парай. Уздыхнуў. Падманула нас чыгунка. Дайшлі калісь да Езна, а пасля вільнула на паўночны захад і пайшла ўсё далей, аж дакладна. Адтуль аўтобусам, самі ведаеце. А каб да нас, быў бы ўжо, можа, някепскі гарадок. Калі будзе магчыма, скарыстаюся. Праз гадзіну Шаблыка, Высоцкі, Ганчаронак і я ўжо трэсліся ў кузаве грузавіка. Ніхто не захацеў лезці ў кабіну да шафёра, бо майскі надвячорак стаяў на дзіва цёплы. Я ўспомніў словы з той паэтычнай легенды. Слуцкай брамай начною таемна яны ўцякалі. Месяц в хмарах нырае, а хмары імкнуць, нібы хвалі. Слухайте, Шаблыка, ёсць у замку Слуцкая брама? І чаму назва? Брама ж адна? Ёсць. Праўдзівей была. Слуцкая або Нясвійская. Адтуль калісь вёрст праз 10 была паваротка на Нясвіж, Слуцак. Пасля яе цэглай заклалі, як і другую. Адна толькі трэцяя засталася. Галоўная. Слуцкая — гэта другая, з таго боку, што супраць галоўнай. Зараз я быў амаль упэўнены, што гэта менавіта ў ёй гарэў начны агеньчык, бачны з аднаго пункта дарогі. І ў суседняй уваход у падзямелле. З тым бокам, напэўна, і ваенная гісторыя звязана, сказаў Шаблыка. Дошку ў пары кіламетраў ад вёскі бачылі? Бачыў. І сапраўды стаіць невялічкі абеліск з шэрага бетону, і ў яго ўмуравана мармуровая дошка. На гэтым месцы пахаваныя 400 савецкіх грамадзян, па-зверску забітых 15 ліпеня 1944 года нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Вы стаялі да скону, як гэта належыць людзям. Спіце спакойна. Радзіма пра вас не забудзе. Езна было той невялічкай станцыі, мала іх пасля вайны засталося на Беларусі, дзе і дагэтуль на будынку вісіць звон. У кветніку з аднаго боку высяцца таўшчэзныя таполі, а ў маленькай зале чакання цьмяна і душна, і плача канькае невядома чыё кацяня. Калі злезлі з грузавіка, ў мікраскапічным станцыйным пасёлку ўжо заміргалі першыя агні. Высоцкі з Ганчаронкам пабеглі па сваіх справах, умоўлена было на позні час, а Шаблыка, у якога ўезна былі прыяцелі, перш чым ісці да іх начаваць, а заўтра з раніцы ўзяцца за работу, пакурваючы са мной на пероне, глядзеў далячынь за далёкі агеньчык светафора. Вось чаму гэта так, Антосю?
што ў юнацтве да цягніка гуляць хадзілі, як на баль. Нейкае іншае жыццё побач пролятае. Не наша. Можа, прыгажэйшае, а можа, такое, што сабаку не пажадаеш. А зараз не цягне. Сядзеў бы і сядзеў на сваім месцы. Мохам абрастаем, Рыгор, стареем. Відаць так. Дык што ты там, Антосю, казаў пра галаваломку? Я ў самых агульных рысах расказаў яму аб усім, не згадваючы, вядома, ні пра лёс Мар'яна, ні пра кнігу, ні пра змест напісанага, ні пра ўсю катавасію, якая раптам знялася вакол легенды 300-гадовай даўнасці. Шаблыка задумаўся. Нешта ва ўсім гэтым ёсць, урэшце сказаў ён. Але ўсё адно нічога не атрымаецца. Ты не ведаеш таўшчыні і даўжыні кійка. Начаткі, як казаў неўміручы Якуб, і мы ведаем, сказаў я. Матэматыкі ў сэнсе. То што, блізкі да разгадкі? Досыць блізка. То маўчы ты тады, хлопе, і нікому ані, каб іскры з цябе не было чым выбіць. Справа нейкая паскудная. Нечалавечая нейкая справа. Што ж, Антон Глебович, изрёк, падыходзячы Высоцкі, давядзецца вам, хочаш не хочаш, а ехаць са мной да наступнай станцыі. Чаго? Здзівіўся Шаблык. А чорт на яго кладаўшчыка, дамаўляліся. Не, пацёгся некуды ў суседнюю вёску. Нейкае там ці вяселле, ці пахаванне. То што вы? Спытаў я. Ганчаронак тут застаўся, а я да яго сваякоў ісці не захацеў. Паеду да Польнай, там сябар, у яго пераначую, а першым ранішнім сюды. Падкаціў цягнік вогненным змеем з чужога свету. Прамільгнулі ў вагоне-рэстаране занадта ўзнёслыя воблікі мужчын і занадта гожыя постаці жанчын. Некаторыя былі з келіхамі ў руках, і ўсе глядзелі на гэты асветлены лапічак зямлі, перад якім доўгі час была цемра з рэдкімі агнямі сярод палёў, і пасля якіх яны ведалі гэта зноў на доўгі час будзе цемра. Эй, тубыльцы! Загарлаў нейкі піжамны з-пад ножкі. Тут у буфеце піва няма, бо ў вагоне скончылася. І тут я здзівіўся выразу жорсткай, неўблажымай нянавісці на твары Высоцкага, такім звычайна лагодным і заўсёды добрым твары. Такім, як ты, няма, прыхадзень, працадзіў ён. І ўвогуле каці. Это ўжо ў голас. Табе люру глахтаць, або ўвогуле... Жыццярадасны прыхадзень жыва забраўся назад у вагон, як слімак у сваю ракавіну. Можа, і паспрачаўся б, але ўбачыў стаяць трох, хаця я і Шаблыка былі тут ані сном, ані духам. Калі мы селі у амаль пусты вагон і зусім пустое яго аддзяленне, я спытаў Высоцкага: ну, чаго вы яго так? Усё яшчэ сапучы, сказаў ён. Ты тут калаціся, чорт ведае куды. Вяртайся на досведку назад, а ён тубылец. А колькі ж тут памерзнута, колькі памокнута, пастраляна колькі, пабіта. Рацыя, сказаў я. Я таксама аднойчы ехаў. Лістапад, золь, прысмерак.
Пейзажы паабапал чыгункі, самі ведаеце, якія пасля немцаў. Ну, стаім, курым у тамбуры, і тут нейкі маёр глядзіць на туман ды дождж і кажа: правільна немцы гэтую краіну Шайзаланд называлі. Я тут не вытрымаў. Калі табе жонка са мной ці з кім іншым рогі наставіла, то не крычы пра сваю ганьбу. Калі слабак, то такой зямлі не лай. І не стрымаўся. А калі ты зараз не зробіш, як кажуць твае нацысты, хальт-мауль, то я зараз дзверы адчыню і цябе з поўнага ходу пад адхон выкіну. Ён чамусьці заторкнуўся, пайшоў да сябе. Морда моя, відаць, нават пры адным успаміне зрабілася незвычайная, бо Высоцкі глядзеў на мяне нейк занадта прыглядаючыся. А мне стала раптам сорамна і ўспаміну і таго, як я тады расхваляваўся. Цягнік калаціла на сутыках, Высоцкі адвёў вочы, таксама расхваляваны. А чаму вы тут возным, спытаў я. У вас жа нейкая асвета ёсць. Гледзячы па мове ды манерах. Ну, раз усе альшаны ведаюць па плётках і ўсё адно раскажуць, то лепей ад мяне. Верно? Плёткі ў такіх мястэчках да страшнага суда дажываюць. Асвета, ясна, так сабе, 4 класы польскай гімназіі. Вышыблі за ўдзел у патрыятычным гуртку. А пасля вайна, то падвучыліся б недзе на бухгалтарскіх ці нейкіх агранамічных там курсах. Не, все-таки і той фігуры на сяле. А я гэтымі складанасцямі па вушы наеўся. Траюраннага брата палякі павесілі перад самым вераснем. За што? А Бог яго ведае. Я з ім амаль незнаёмы быў. Нібыта забіў правакатара. А тыя падстроілі справу так, што забойства крымінальнае. Ну, ясна. Можа, хто і заступаўся, а шырокая грамадскасць. Не. Другі, стрыечны, расстраляны немцамі з-за падполля, проста на вуліцы. Хто кажа, укладна, хто кажа, што вывезлі ў Беласток. Так што, бачыце, нашаму брату куды ні кінься. Лепей я ўжо тут. Спрос, як рускія кажуць, малы, адказнасці няма, ціха і гаржы яно ўсё. Раздзел 13. Нарада 2 кавалераў, аднаго ўдаўца і аднаго жанатага. Раніцай я пазваніў укладна Максіму Смыцкаму, аднаму з лепшых, калі не лепшаму знаўцу горада і гісторыі яго і наваколля. І, на шчасце, застаў яго дома. Слухай, Максіме, ты гісторыю з Альшанскім замкам чуў? Дружа, ты мяне за дзіця лічыш. Хутка пасадзіш за парту і прымусіш вучыць што? Ну, сам сабе катлетку смажыў і запэцкаўся ў сажу. Або у мані верны быў баран, сабаку вернейшым не быць, куды б дзяўчынка не пайшла, баран за ёй бяжыць. Ты яшчэ ўспомні Анна und Марта Баден. Замак у Альшанах бурыць хацелі. Хто? Ух, як тваю векі! Хто? Гэтага сказаць не магу, слова даў, абяцалі не расцягваць. То вось ты, як ахова помнікаў культуры, пра гэта помні і пры выпадку на страж.
дошку новую павесці. Ух, чорт, яшчэ легенда за ім такая прыгожая, халера. Магчыма, яна мае пад сабою нейкі грунт. Які? А ты пра бунт Валюжыніча чуў? І пасланне біскупа Кладзенскага. В лесу родилась ёлачка. Ён быў вельмі падобны да Мар'яна. Гумар у нас амаль ва ўсіх адзін. Гумар эпохі і яе манера жартаваць. І ўсё ж ён быў не тое. Не тое, хаця і энцыклапедыя на дзвюх нагах. І тут мне нешта цюкнула ў галаву. Максиме, что ты знаешь об расстраляных у апошні дзень немцамі укладна? Ёсць такі помнік. Стэла праўдзівей, толькі тут іх палову нібыта расстралялі. Частку далей пад Беластокам. І невядома каго дзе. Расстраляныя былі палякі і беларусы. Ва ўсякім разе і там адэкватныя і двухмоўныя стэлы. Тэкст памятаеш? Памятаю. Але лепей дзеля вернасці па картацэцы. Хвіліна паўзы. Ёсць, слухай. І далей тэкст па-польску. Так, далей пералік прозвішчаў, яшчэ прозвішчы, а вось ніжэй па-беларуску. Тут спачываюць астанкі 22 байцоў руху супраціўлення, замардаваных гітлераўцамі ў дзень 17.07.1944 года. А. Аблоцкі з Кракава, П. Ромскі, І. Станкевіч з Альшан, В. Высоцкі з Кладна, а таксама 17 чалавек невядомых. Вечная слава памяці герояў. Дзякуй, Максіме, да сустрэчы. Я павесіў трубку. Чаму мне стукнула ў галаву спытацца пра гэта? У гісторыі гэтай ўсё было загадкай. І таму даводзілася прыглядацца да ўсіх. Што азначаў чалавек пад вокнамі? Выпадак у музеі? Усыпленне сабак? Забойства? Так я падсвядома ведаў, што то было забойства, і нават жадаў гэтага, іначай гэта была б занадта дурная смерць. Запіска, напісаная маёй рукой? Дзіўныя дзікаватыя людзі ў Альшанцы, а я ўмудрыўся праверыць, ніхто з іх ужо 2 месяцы не быў у нашым з Мар'янам горадзе. Урэшце, ўся гэтая гісторыя са старой легендай і дзіўная яе сувязь з сучаснасцю і дзіўны паварот старой казкі. Да і ўвогуле, куды мог падзецца такі чалавек, як Валюжыніч? Хаця, мог жа Кучум пасля апошняга разгрому пагнаць каня, і сляды яго, як кажа вялікі гісторык, загубіліся ў цемры гісторыі. І гісторыя гэта мая гісторыя, а не тая, дужа паскудная, дужа шмат у чым страшная гісторыя. Вельмі мне не хацелася ісці да Хілінскага, але трэба было. Можа, даведаўся чаго ад шчукі. Але я цягнуў і цягнуў, выйшаў да святого Герарда, купіў цыгарэт, на гэты раз шыбка была, а БТ толькі 1 блок, і за гэта дзякуй добраму чалавеку, што прыберажэ. І надоўга, таварыш Косміч. Ды не на 2, а там зноў усё шукаеце. Шукаю. Бывае, што і знаходзіце. Бывае, што і знаходжу. Часцей за ўсё знаходжу. Тут лобам і азадкам трэба мур прабіваць. Я цягну візіт да Адама як магу. Дурная справа не хітрая.
Тады ў гэтым горадзе 3/4 такіх няхітрых. Я ўсё ж іду на Галгофу. І калі Адам адчыняе мне дзверы, мяне як у лоб чакухай. Той, што па абуху сякеры б'юць, калі яна завязне ў пні. Сядзяць за сталом і чаёк папіваюць палкоўнік Шчука і Росцік Грыбок. Мяне ад гэтай ідыліі ударыла нібы аб мур. І адначасова зноў узнік жах. Праўдзівей, ён жыў увесь час. Жах перад той запіскай, перад уласным почыркам, шчыра кажучы, ні да таго, ні пасля. Я ў самых складаных абставінах не баяўся. Але адна справа забіць на вайне, у вулічнай бойцы з вулічным дзярмом у стане афекту, і зусім іншая справа. Калі вашывыя грошы ўстаюць паміж табой і другам, калі чалавек за спадчыну забівае адзінага друга, так подла выбавіўшы яго з дому. Толькі тады, калі людзі усе зразумеюць гэта, толькі тады прыйдзе справядлівасць. Да гэтага яе марна чакаць. Што гэта ў вас гаворка і шумна, нібы ў лазні? Гулка, нечакана сказаў Грыбок, як у лазні, або ў залі для наведвальнікаў у 9-й клініцы. А што, і там пабываў? Спытаў я. Пабываў, але там ляжаць, это, прабач мне, Божа. І праўда, куды ён туды такі грыбішча? Дурное меркаванне. Я всюль пабываў, сказаў Росцік. Ну, на паўночным полюсе не быў, сказаў я. Досыць вам, раптам адрэзаў Шчука. Вы што, не бачыце, што ён не жывы ад прадчуванню? Это ўжо ў нас, мясцовых дурняў, звычка дасціпнічаць летні пад сякерай. Праўда, прызнаўся я, часам страшэнна баліць галава. Праявы нейкія дзіўныя ў сне. Ператаміўся ты, хлопец, адпачні, паспі, паплавай. Закахайся, сказаў Шчука. Кінуў бы ты гэтую справу. Выедзенага яйка яна не варта. Падумай, ну, што тут да чаго? Дзе плес, а дзе лес? Дзе пасцель, а дзе касцел? А каб заспакоіцца, скажу, почырк не твой, Антось. Экспертыза графалагічная. Амаль не адрозніш, але не твой. Папера твая. У мяне закруцілася ў галаве, і яна за апошні час так трашчала, што я баяўся, раптам гэта я ў забыцці чагосьці нарабіў. Таму на апошнія словы я не адрэагаваў. Хто ў дом хадзіў? Спытаў Шчука. Хто ведае почырк? Ну, бацька, цётка, вы, ну, суседзі, Мар'ян, зрэдку калегі па працы. Адпадаюць. Ну, на жанчын не падумаеш, раптам сказаў Хілінскі. Ды і была яна адна. І зараз яе няма? Я ўдзячны быў яму, што не даў мне назваць імя Зоі. Апошняя гэта справа мужику каціць бочкі на жанчыну, якая была з ім. Добра, сказаў Шчука, гэта, напэўна, не звязана з усімі падзеямі. Твая старая байка. Дарэчы, вазьмі кнігу, і вось тут на кальку зроблена некалькі копій. Арыгінал пакінем у сябе. А што ў цябе новага? Я коротка расказаў.
Вось гэта ўжо цікава, сказаў Шчука. І галоўнае, мы самі не ведаем пра расстраляных, хто за што і як. Калі нешта цікавае даведваешся, гавары вось ім, кінуў на Адама, а сам сваёй справай займайся. Эге ж, так я і магу заняцца толькі сваёй справай. А пра таго Высоцкага, што ў 39-м павесілі, цягнуў далей Шчука, то я памятаю той працэс. Адзін з найбольш шумлівых, і сапраўды, казалі, падкладка палітычная, а больш нічога не ведаем. Архіў згарэў? Я зноў наліў сабе вады і выпіў. Чо ты п'еш, як з пахмелу? Спытаў Хілінскі. Нешта смага апошні час мучыць, і ў галаве дзіўны туман. Ну, а як наконт тых расстраляных? А наконт тых, што забілі кладна? Ну, кажу табе, сказаў Шчука, архівы згарэлі. Архіў суда згарэў, пра Варшаву і казаць няма чаго. І кладзенскі архіў гестапа таксама невядома дзе. Згарэў? Ці не схавалі толькі самі немцы? Вывезці не паспелі? Занадта хутка нашы ішлі. Лічы, ўмяшаўся Росцік, 26 чэрвеня Віцебск, 27 Орша, 28 Магілёў, 3 ліпеня Мінск, напярэдадні Вілейку. Бачыш, як абкруцілі, абклалі. Тваіх кладзенскіх расстралялі 17-го. Ну, а кладна мы ўзялі 18-го. 18 ліпеня. І, значыць, маглі не паспець тыя вывесці архіў і нарабаванае ведамствам Розенберга. А што ты рабіў, што быў скандал у Альшанцы? Хілінскі круціў у руках адну з істужак. Замак фатаграфаваў, сказаў я. Выдам пасля плёнку японцам. Прыціснуць табе калісьці твой доўгі язык, буркнуў Грыбок. Не прыціснуць, сказаў палкоўнік. Таму з ім і дзелімся, таму і размова з ім ідзе тут, а не там, не гледзячы на некаторых. Стужка гэтая не палімсест, раптам сказаў Хілінскі. Выскаблівалі пергамент па нейкай другой прычыне. Маскіравалі нешта? Спытаў Грыбок. Хто ведае? І думаю, што, можа, клей, якім прымацоўвалася стужка да прадмета, сказаў Хілінскі. Толькі што гэта за прадмет, дзе яго знайсці? І дадаў, гледзячы на тое, як я зноў п'ю ваду. Всё ж думай і ты, Антось. Замест рэбуса. Я той рэбус ужо і без прадмета разгадаў. Мяркую правільна. Схіляюся да тваёй думкі, Антой, што тут ёсць нешта, сказаў Адам. Наўрад ці чалавек не зашыфроўваў бы нешта неважлівае. Але не лезь занадта ў справы Андрэя і Росціка. Твая справа гісторыя, твая справа вось гэта, а ты яму часам падай толькі тое, што палічыш як патрэбнае. І яны табе патрэбнае скажуць. Ну, што цябе тычыцца, дапамогуць, але дапаможаш пасільна і ты. Ён з націскам сказаў, калі вырашаць за патрэбнае, заняцца справай. Смерць майго Мар'яна і не палічыць за патрэбнае? Бо гаварыць пра свае справы з іншымі, перабіў ён мяне, яны не любяць. А часам проста не маюць права. І ты іх не вінаваць. Не лезь да іх, а яны да цябе. Калі нешта сур'ёзнае здарыцца, разбяруцца самі. Я быў ледь не ў ярасці, хаця і халоднай. Не лічыць за сур'ёзнае такое. Не лезь ты ў бутэльку.
сказаў шчука. Калі гэта было забойства, рана ці позна яго раскапаюць. Хто гэта раскапае? Мы. Што ж, памагай Бог, сказаў я. Хілінскі выйшаў мяне праводзіць. Стоячы на гэтай занюханай пляцоўцы размаўлялі. Слухай, што гэта абазначае тваё В? 3, сказаў я. Ну, добра. І вось што, паспытай, хто такі Боўбель, банды якога ў вайну і пасля вайны каля Альшан хадзілі. Што, так важна? Шчука лічыць. Ну, тады можна. Лухта нейкая атрымоўваецца з гэтай палосай, сказаў ён, акрамя вось тут, слуцкай брамы і слова смага. Чаму так? Не ведаю. Ну, а як рыбка там у вас ловіцца? Не ведаю, у тон яму адказаў я. Спытай, калі ловіцца, можа, і я да цябе пад'еду. А што яшчэ рабіць пенсіянеру? Ведаеш, пенсіянер, сказаў я, каціся ты да такой матары. Качуся, усміхнуўся ён і зачыніў дзверы. Раздзел 14. Пра вар'ятаў і дробязі, якія не вартыя і выедзенага яйка. Ізноў калоціць машыну па дарозе езна Альшаны. Калі можна, вядома, назваць дарогай. Але археолагі не скардзяцца. І Шаблыка са Змагіцелем, і Высоцкі з Ганчаронкам. Аднаму толькі мне здаецца, што на такой дарозе адно масла збіваць. І я нават не ведаю, пашанцавала мне ці не, што в акно цягніка я ўбачыў усю кампанію на пероне, выгружалі нешта, і ў апошнюю хвіліну ледь не на хаду ўжо скочыў. Можа, мне было б лягчэй, каб не тое, што ў мяне за апошні час такі цяжкі сон і такая страшэнная смага. Нешта са мною робіцца няладнае. Калі гэта, хлопцы, перастанем мы трэсціся па гэтых дарогах? Дарогі і дарогі, не вытрымліваю я. Ляжаш пад хвойку, тады і не будзеш калаціцца, змрочна кажа каўбой Змагіцель. Часам думаеш, можа, яно і лепей бы, уздыхае Ганчаронак. Тыповы беларускі погляд на рэчы, іранізуе Шаблыка. Што за жыццё? Раніцай уставай, вечарам кладзіся, уставай, кладзіся, уставай, кладзіся. О, каб гэта лёг ды не ўстаў. Усе рагочуць. Не дужа весела. Такі ласкавы нейкі сумны майскі вечар, што хочацца верыць адначасова ў вечнасць і ў тленнасць жыцця. І сапраўды вось так, кажа настроены на лірычны лад Ганчаронак. Атрубіў нейкі год 60, і гамон, і каму гэта справа? Колькі твае косткі праляжалі ў зямлі? Праўда ж, пані Сташка? Вецер калоціць пасмачку яе каштанавых валасоў. Глупства вярзеце, мужчыны, раптам кідае яна. Да ўсіх костак жывым людзям ёсць справа. Іначай, гучна кажучы, не былі б мы людзьмі. Ёсць такі ў нас саматужны спосаб вызначаць, выкапнёвая гэта костка, дужа даўняя, першабытная,
або параўнаўча новая. Дакраніся языком, калі ліпне, значыць, выкапнёвая. Я ўпершыню аспіранткай гэта пачула на пасяджэнні сектара археалогіі. Ну і вырашыла паспрабаваць. Рогат стаяў на ўсю залу. Гэта што ж, і чалавечыя ліжаце? Спытаў Высоцкі. Вар'яцтва нейкае, гідка ж. Што з таго, азваўся Генка, калі костцы мільён год, яна тады чысцейшая, чым у нас рукі. А я ж во сваім дзяўчаткам аж рукі ліжу, калі чагосьці рабіць не хочацца. Калі гэта, абурылася Валя Волат, ды я табе не дала б руку, нават калі б сабраўся лізаць. Таўстуха, з паўгрозаю сказаў Генка, ой, вушы надзяру. Это мы табе артеллю надзяром, сказала Тарэса. І праўда, падтрымала яе Сташка. А, по-мойму, дык всё адно, сказаў Ганчаронак. Што там да старых костак? Пра свае трэба думаць. Тым больш, што яшчэ невядома, каму было лягчэй косткі па зямлі насіць. Нам ці ім. Войны тут, лагеры, хваробы розныя завяліся. Унь хаця б паглядзіце на чэргі ў дантыстаў. А я аднойчы ў музеі на макеты старых магільнікаў глядзеў. Дык такія ва ўсіх зубы белыя. Нам лягчэй косткі насіць, сказала Сташка. Сачыце за зубамі, давайце ім работу, і не патрэбен вам будзе дантыст. А яны сачылі? З падколам спытаў Тодар Ганчаронак. А ты спытай у іх, колькі яны жылі, рэзка павярнуўся да яго Шаблыка. Ну, Сташка, рэдка хто дажываў да 40, сказала яна. Таму і зубы белыя, як у сабакі, вызверыўся Шаблыка. Ты таксама супраць сабачага колькі жывеш? Вось і з'еў зубы. Вось табе адказ. Каму па зямлі лягчэй косткі насіць? А калі чалавек зараз не дажывае да 40, гіне на вайне, гіне ў печы, гіне ў рове, гэта не жыцця віна. Гэта віна іншых. Чаго ж чапіліся, падумаў я, як вар'яты ўсе. І тут, па аналогіі, а таксама таму, што размову трэба было перавесці ў іншае рэчышча, я сказаў Высоцкаму: вось лапатуха. Хіба ён вінен у тым, што такі? Людзі зрабілі. Праўдзівей, не людзі. І што памрэ, можа, рана. Таксама яны. Не кажы, сказаў Ганчаронак. Можа, яму так проста зручней, каб не чапляліся. Знікае часам на некалькі дзён. Ага, звярнуўся да яго Высоцкі. Памятаеш Рохлю, вар'ята? Кім ён пасля пры немцах выявіўся? В адной машыне з шэфам кладзенска СД ехаў. Ось як, мае вы галубочкі. Кінь! Раптам не вытрымаў і я, адчуваючы, што змена тэмы нічога не дала, што не адчапіцца нам ад тэмы вайны і людскіх пакут. І не вярзіце на пакрыўджанага чалавека. Самі казалі, што нешта бачыў і... Ды ўрэшце самі памятаеце, як ішлі мы паўз млын, а ён мяхі насіў. І сабакі за ім. Праўда, Шаблыка раптам засмяяўся. І адна, відаць, помесь таксай, падобная на пыласоса ракета. Кепскі смех, сказаў я.
А ён убачыў нас і крычыць: «Сышчык пракляты! Падводка Гіцляў! Замак яму! Сышчыкам выдаць! На след навесці! Ну, пачакай, мы табе!» Хто гэта? Мы. Хто з нас падводка? Ты, Тодар? Шаблыка? Высоцкі? Я? Псы за сволаччу хадзіць не будуць, строга сказала Гайдучык. Бо адчуваюць, хто іх любіць, хто не злосны. Глупства, раптам сказаў каўбой. Гітлер, он таксама любіў сабак і дзяцей. Ды справа ў тым, што любіў ён выключна нямецкіх сабак і нямецкіх дзяцей. Да і то далёка не ўсіх. Іначай не блукалі б у нас па лясах лагерныя адзіночныя псы і не плакалі б нямецкія дзеці. Не, яны ўсё ж атручаныя вайной. А можа, ў гэтым і ёсць сакрэт ўсіх апошніх падзей? Айнзацкаманда? Высяленне вёскі? Помнікі расстраляным? Хто ведае? Усіх зачапіла. Нават Ганчаронка з яго з'едлівай дабрадушнасцю. Нават Высоцкага. А Лапатуха? Мо сапраўды не вар'ят? І праўда, чаму знікае? Ішлі мы да Альшанкі ўжо ў цемры. Астатнія пайшлі другой дарогай, і толькі нам з Высоцкім выпадала ісці разам. Так, зноў завёў ён сваю шарманку. І чаго яны ўсе шчапіліся? Па-мойму, дык жыві ціха, хоць фурманам, і нікуды не лезь. Дарэмна. Вы чалавек з розумам і пэўным імкненнем да пашаны. Я ўспомніў, як ён адрэагаваў на тубыльца уезна. Не лезу. Ну так, падумаў я. Траюраднага за польскім часам павесілі ў 39-м. Невядома за што і ці не за нешта звязанае з палітыкай. Стрыечнага немцы укладна ў 44-м. Тут напалохаешся. Ды толькі ўспомні, колькі ў вайну загінула і не за палітыку. А ён, нібы адгадаўшы мае думкі, сказаў: «Хоць саву апень, хоць пнём аб саву, саве всё адно. І не хачу я гэтага. Адпрацаваў, памыўся ў лазні ці ў рэчцы, стопку ўзяў, павячэраў, жыву. Уначы прачнуўся, жыву. Коні хораша пахнуць, аж смяюся ад радасці. Жыву. І гары яно ўсё ясным гарам. Мне ўсе гэтыя галавасечкі да... Я толькі плячыма паціснуў. Наступнага дня я, ўзяўшы ключ у мультана, абследаваў тое падзямелле пад вежай, дзе былі краты. Нічога незвычайнага. Той жа пыл і той жа друз. Толькі што некалькі заваленых хадоў невядомыя. Дальбо, хоць ты лайся, ну. Калі выбраўся адтуль, згасіўшы ліхтарык, была тая ж мяжа паміж сутоннем і ноччу, калі пачынаюць міргаць першыя зоркі. Поўня, аднак, яшчэ не ўзышла. Толькі неба з таго краю было крыху святлейшае. Я не спяшаўся дамоў, прыемна было прайсціся, калі абвявае аблічча майская ноч. Такая мяккая,
нібы дарагія рукі гладзяць твар. Я выйшаў брамаю, перайшоў масток і рушыў было да плябаніі, калі мне здалося, што нешта выслізнула за маёй спінаю з паркавага падлеску. І на гэты раз памылкі не было. Я пачуў шолах крокаў, што аддаляліся ад мяне ў бок брамы. Цікаўнасць нарадзілася раней за мяне, таму я пачакаў трохі і накіраваўся ўслед. Мінуў жарало ўвахода, здалося мне, ці не ў слабым зарыве, якое ўсё мацнела, што мільгнуў двухногі цень, і што гэты цень меў на галаве кепку казырком назад. О, чорт! Ну, гэта трэба праверыць, толькі трэба крыху пачакаць, пакуль ты не зоймешся сваёй справай прытык. Я выйшаў на сярэдзіну двара і прысеў там за купаю бітай цэглы, трымаючы ліхтар напагатове. Цярпенне маё было ўзнагароджана. Ішлі хвіліны, не ведаю, колькі іх там праплыло. І раптам ці не ў байніцы маёй падазронай трэцяй вежы, здаецца, міргануў на імгненне агеньчык, а пасля туль даляцелі глухія ўдары чагосьці цвёрдага аб камень. Можа, ломам? І чаму тады падчас інцыдэнту бурылі таксама тут? Красціся ў той бок было вельмі нязручна, ногі небяспечна падварочваліся на камянях. Вось і цёмная дзірка ўвахода нясе брыдкай тхланню, нібы са спрадвеку нечышчанай прыбіральні. Я слізнуў вежу сапраўды. Аднекуль удары і зверху. І нібыта аддаецца знізу. Прабівае нехта мур? На што? Прамень майго ліхтара ўпаў на мур? Так, свежы і адколены на цэгле. І ўдары глухія, нібы з самой сцяны, адразу заглухлі. Я павёў ліхтаром угару па слупе абваленай вінтавой лесвіцы туды, дзе люк, што вядзе ў ніжні ярус вежы, люк чарнеў непрагляднай цемрай, і раптам адтуль упаў мне ў вочы нясцерпна яркі сноп святла, асляпіў. Я адступіў ад яго хутчэй машынальна, але па дурасці ліхтара не згасіў, і тут жа на тое месца, дзе я толькі што стаяў, глуха вухнуўшы, упала вялікая каменная брыла са слядамі свежа адбітай цамянкі. Зноў ляціць угору святло майго ліхтарыка, і зноў адтуль в адказ меч святла. Дуэль ліхтароў. Зноў я, нібы прадчуваючы нешта, адскочыў, і тут жа нешта дзынкнула ў стенку. Ледь не па тым месцы, дзе толькі што была мая галава. Павёў туды ліхтарык, мокрая пляма на камені, а ўнізе падрузгатаная пляшка і з жахлівай яснасцю этыкетка з надпісам «Ласіте». Грукат недзе наверсе, ніжэй, ніжэй. Цішыня. Нягледзячы на цішыню, лезці туды аднаму наверх было б шаленствам. І я, нясолана сербануўшы, выбраўся вонкі. Поўня ўжо было досыць высока, няпэўнае святло яе скрала брыдоту запушчанага двара з гноем і купамі камення і наадварот падкрэсліла ўсю пачварную веліч гэтых муроў і вежаў. Няроўныя муры, вежы, як гранчатыя скалы, цёмная палоса галерэі. Мне захацелася быць у першым лепшым месцы, абы не тут. Я пайшоў. Ласіте.
кропелька па-латыску. Адкуль у лапатухі, калі гэта быў лапатуха, латыская паляўнічая гарэлка, ды яшчэ і рэдкая. Хацелася яшчэ раз акінуць позіркам увесь гэты чыгунна-чорны гмах пры месячным святле. Я азірнуўся. Там, дзе падала святло, чэрнь была затлівам у блакітнае. У зацемненых месцах, у нішах і на галерэі панавала безвыходная цемра, так што раптам уставала перад вачыма своеасаблівая рэльефнасць, своеасаблівая рэльефнасць гэтай махіны. І тут я не паверыў сваім вачам. У цёмным правале галерэі ад вонкавых сходаў, што вялі на яе, павольна паўзлі два цені. Цьмяна-светлы і чорны. Ногі мае прыкіпелі да месца. Цені, сапраўдныя цені, ішлі па гульбішчы. Аслупянеўшы, я прастаяў на месцы невядома колькі. І толькі потым кінуўся да шырокіх месцамі павыбіваных сходаў. Забыўшыся на магчымую небяспеку, забыўшыся на ўсё, акрамя адзінай думкі убачыць, праверыць, схапіць, узляцеў. Нічога. Толькі дымнае святло блукала аркадамі. І цемра ляжала пад скляпеннямі. І нічога болей, ані душы. Хаця выйсці ім не было куды, акрамя сходаў, якімі ўзбег я. Нічога і нікога. Чорт пабірай, думаў я, ідучы да плябаніі, значыць, усе яны мелі нейкую рацыю, калі гаварылі. І Мультан, і іншыя, і даўні паэт. Вось вам і паршывы беларускі рамантызм. Ці гэта ўжо я супрычасціўся да мясцовага вар'яцтва? Уноч, калі чорныя дрэвы ціха дрыжаць ад жаху, па галерэях праходзіць дама з чорным манахам. Па галерэях праходзіць дама з чорным манахам. Халера б вас пабрала ўсіх! Заўтрашні дзень прыйшоў ясны і сонечны у рэдкім пошуме маладой, свежа-зялёнай лістоты. У маю вежу адправіліся і Сташка з кампаніяй, і Мультан з мультаняткамі, і нават сам старшыня Альшанскі. І поўны канфуз. Ніхто б не паверыў мне, каб не свежы адколіны ўнізе, святлейшая колерам незапыленая цэгла. Але ўсё астатняе было ўсім, чым хочаш, толькі не тым, што яшчэ ноччу я бачыў на свае вочы. На доле грувасцілася гара каменных асколкаў, друзу, цамянкавага пылу, велізарная каменная брыла, цэлы валун, заторкнула нібы корак бутэльку лесвічны люк і небяспечна вісела над галавой. Відаць, абурыліся перакрыцці другога, а можа і трэцяга ярусаў. Разбіраць гэты хаос знізу было смерці падобна. Зверху доступу туды не было. Ну вось, уставіў свае 3 грошы Альшанскі. А хтосьці казаў, што гэты будынак на вякі. Так, сказаў я.
калі яму ніхто не дапамагае ўпасці. А хто ведае, ці не дапамаглі гэтым перакрыццем сёння ўначы? А чорт яго, сказаў Мультан і дадаў. Падобна на тое, што і дапамаглі. Тут бульдозерам расчышчаць, па-блазенску сказаў Генка. Ага, сказаў Альшанскі, каб быў тут такі бульдозер, што лазіць па сценах. І каб нехта вам дазволіў гнаць на помнік культуры бульдозер, кінуў я. Хаця гэтым часам дазваляюць. Тут вось што. Тут трэба ўваход заваліць. А то Стась або Васілёк Шубайла могуць палезці і... Гэтых шалапутаў вёска ведае, сказаў Альшанскі. І пра здарэнне вёска ведае. Завалім. Адкуль вёска ведае? Спытаў Генка. Эй, голубе, кінуў Мультан, на тое яна і вёска. Ты толькі што тут чарку збярэшся хільнуць, а в Альшанах будуць ужо казаць, што ты 2 гадзіны як козлы дзярэш. Вось жа ведае аднекуль ганчаронак, вячорка, ды і іншыя. А між тым у іх, як гэта, калі мяне тут не было, бо я пад Мінскам свінні пасвіў. Алібі, сказаў Альшанскі. О, во. Яны ж зноў уездна ездзілі. Правільна, сказаў старшыня, нарад быў. Мы выйшлі праз браму, і адразу стала нібы лягчэй дыхаць. Я сказаў пра гэта. А вы падзякуйце ўсім, хто тут стагоддзямі гной капіў, кінуў Шаблыка. І панскаму, і чатырохногаму калгаснаму. Ён не пра тое, сказаў каўбой. Маральна, як кажуць, тут стала лягчэй дыхаць. Жывыя людзі, жывуць, смяюцца, працуюць, а нехта, калі часам і ў вуха дасць, то і лягчэй. Зноў трэба было пераводзіць размову на іншае, і я, як заўсёды, зрабіў гэта неспрытна. Чаму гэта, Нечыпар Сергеевич, у вас прозвішча такое? Вы што, з тых альшанскіх? Не абражайце, сказаў здаравенны, як конь старшыня. Што я, падобен? Ды звонку не. Па-вулічнаму яны шаўцы, умяшаўся прыгорблены дзед Мультан. Так, сказаў той, але самі ведаеце. Паны часам свае прозвішчы прыгонным давалі, каб адрозніць. І дзеля смеху давалі. Дакументаў не было. І вёска з часам звыкнула. Археолагі на чале са Сташкай накіраваліся на сваю Белую гару, дай ім Бог, каб ім там болей пашанцавала, чым гусітам на Белай гары і сербам на Косавым полі, а мы пайшлі міма млына да вёскі. І тут зноў нарваліся на сцэну з Барыса Гадунова. Ля грэблі сядзеў у атачэнні сваіх псоў, увесь белы, напудраны мукою, як П'еро, Людзьвік Лапатуха ў славутай сваёй кепцы і, заўважыўшы нас, пачаў невядома ў каго торкаць пальцам. Жывы! Мяне аж прамарозіла, калі я ўспомніў начную брылу каменя. У цябе ж кроў з грудзей, як у ганчаронка, як у фурмана. Сам бачыў іх, сам. У вас крос? Пярэ, варацень, ваўкалака. Што гэта з ім? Нашто на нас? Мы ўжо мінулі яго, і тады Альшанскі крэкнуў і паклікаў да сябе мажную румяную кабетку.
Наш загадчык медпункта. А ну, растлумачьте, Агатка, што такое лапатуха? А то ён, Косміч, нешта на ўсіх касавурыцца пачынае. Сапраўды, на жаль, вар'ят, з хорошай сумленнай усмешкай сказала яна. Камісія пасля вайны была, і 2 гады назад. Не шкодны толькі вар'ят. Я падумаў, што калі тая брыла не шкодная, то які чэрап павінен мець чалавек, каб гаварыць аб шкоднасці? І яшчэ падумаў, што я не веру у яго вар'яцтва, бо адкуль ведаў пра кроў? І яшчэ, калі ён і сапраўды вар'ят, то ведае аб нечым болей, чым мы нармальныя. І маўчыць? Ці не можа сказаць? Ішлі далей. І тут Альшанскі мяне здзівіў. Рэдка, калі мне даводзілася чуць у чалавечым голасе такую шкадобу і такое спачуванне. На жаль, сапраўды не ў сабе чалавек. І, на жаль, сапраўды пасля нечага страшнага. І адкуль такая жорсткасць у некаторых дзяцей? Гульня ў вайну. І адзін на гэтага няшчаснага стрэльбу навёў. Дык той заплакаў. Хлопчык, не трэба. Ну і што? Лупцоўку Вісусу даць давялося, хаця не апошняя гэта справа. Праз некалькі хвілін мы разышліся, я пастаяў, пачухаў макітру і нічога разумнейшага не прыдумаў, як накіравацца да чарговага сумнительнага ксяндза. Ну, ясна, каго ж падазраваць, як не ксяндза. І ясна ж, прыйшоў якраз у час. Айцец Леанард Жыховіч вёў бяседу, амаль хатнюю і душакарысную, з дружкамі і будучымі маладажонамі. Хай жэняцца, больш старцоў будзе, сказаў бы мой гаспадар Вячорка. Тлумачыў ім нешта накшталт таго, што яны павінны сур'ёзна падумаць, пакуль не позна, бо касцёл разводу не прызнае, і, значыцца, гэта на ўсё жыццё. Тут я згадзіўся з ім. Сапраўды, няма чаго заводзіць валынку наконт вясення, калі гэта на 1 месяц. На 1 месяц можна не турбаваць ні ЗАГС, ні свяшчэнніка. Бывае і так, але лепей не варта. Я паплёнтаўся да выхаду прочкі і тут зноў задумаўся, каго мне нагадвае статуя зялёнага мармуру, падобнага на нефрит. Так і не дадумаўся. А на мяне, на надгроб'е, на ксяндза і іншых глядзеў драўляны старадаўні свенты пакутнік Себастыян, працяты шматлікімі стрэламі, які, здаецца, не канаў, а знаходзіўся ў стане найвышэйшага з усіх вядомых чалавечага экстазу. Рабіць мне пакуль тое не было чаго, і я пачаў блукаць па вёсцы, як марка па пекле, тым болей, што было цёпла, і раскошнае, яшчэ не запыленае першае лістocце аж свяцілася, нібы ўсярэдзіне кожнага дрэва быў схаваны моцны тэатральны ліхтар. Але я і так зацягнуў казань, таму дазвольце пункцірам. Убачыў я каўбоя з Магіцеля, які спускаўся з Белай гары са стажкай,
І гэта чамусьці мяне прыемна ўразіла. Шчародкай дзяцей ішлі. І ўсё ж я змрочна сказаў: дзень школьны, час школьны. Чаго вы адтуль? Вольных было 4 гадзіны, усміхнуўся каўбой. Вокон нарабіў завуд, чорт такі. Пайшлі на раскоп, вершы чыталі. І не нагарае? Яшчэ як. Але што ж іх вырасце, калі такога часам не рабіць? А вы? А мне бакі не купляць. Я ўсім, хто на ігрышчы, дзе гудуць у кантрабас. А адкуль вы? Спытала Сташка, і я ўзрадаваўся. Ад касцёла. Што там такое ксёндз? Бог яго ведае, сказаў Міхась. Мне здаецца, тут усе нейкія, увесь нейкі памешаны на хадах, на катакомбах, пад замках. Дзеці, куды? Тыя сапраўды палезлі былі цераз хісткія дубовыя парэнчы, летнюю рачулку, якая тут разлівалася невялікім стаўком. А да нас падбіліся Стасік ды Васілёк Шубайла. Яна гладзіла іх па спалавелых ужо зараз ад сонца галоўках. А я раптам адчуў, як гэта было прыемна, каб гэта мае ды яе. І адначасова ўсвядоміў, што з ёю, значна маладзейшай, гэта немагчыма. Пра іншае трэба было. І таму я спытаў: Стасік, а дзе тыя падземныя хады? Трохі ведаем. І дзед трохі ведаў. І ключ быў у дзеда, ды ён згубіў, а мо пробаш забраў. Ды туды можна і праз дзірку, і праз правал, дзе дойлід ляжыць. Які? Змаіцель чуў канец размовы, вяртаючыся, выканаў прынцып беларускіх будачнікаў, які, па словах Глеба Успенскага, гучаў: «Тащіць і не пушчаць». «Ды байкі», – сказаў ён. «Кажуць, што калі тыя, Валюжыніч ды Альшанская, збягаць збіраліся, дойлід іх папярэдзіў. Ведаюць, сочаць». Чаму так? Казалі, быў палюбоўнікам сястры Альшанскага. Ну і чорт яго ведае таямніцы чалавечых сэрцаў. «Ну, з імі невядома, што здарылася», – сказаў я. «А з ім?» Кажуць, сарваўся з абледзянелых рыштаванню. І тая сястра заліла ў корсце, у калодзе ягоны труп мёдам і адвезла, каб зрабілі мумію. І дагэтуль ён там у падполе сярод іншых альшанскіх ляжыць. А яна так незамужняю і памерла. Значыць, не сам Альшанскі быў фундатарам гэтага касцёла. Людзі кажуць, сястра, але гэта тыя ж шведскія курганы ды французскія магілы. Запісаны ён. І тут я ўсё ж задумаўся. Чаму ён, той Альшанскі, лічыцца фундатарам, будаўніком усіх касцёлаў наваколля? І гэтага. Падазрэнне нядобрая рэч, але тут яно зноў кранула маю душу. Раз хлусняў гэтым, значыць, мог схлусіць і на судзе, калі даваў клятву на Евангелі, што тыя жывыя. Развітаўшыся з імі, я закурыў шмат, я пачаў курыць і пашыбаваў праз праломы да адзінай брамы замка. Вячэрняе апельсінавае святло клалася на маладую лістоту, і замак сярод гэтай раскошы здаваўся брыдкай
але і прыгожай. А гэта і сапраўды бывае так, рапухаю сярод кветак. Прайшоў браму і убачыў на каменнай брыле ксяндза з блакнотам у руках. «Што-то вы тут, ойча Леонард», — сказаў я і зноў здзівіўся гэтаму прыемна лісінаму выразу на разумным твары. «Думаць тут люблю. Казані складаць. Часам складаць казані», — сказаў яшчэ адзін падазроны. «Адпачываць. Як каб цябе, думаў я, тыповы евангельскі тып, які не пераносіць хлусні і несправядлівасці. Шмат чаму нядобраму навучыла і мяне гэтая справа. Недаверу да ўсіх без выключэння людзей. І хады ведаць, і хады. Вы вячэралі сёння? Не? То хадзем да мяне». У плябаніі ксяндзу належала, я не ведаю, колькі там пакояў. Мы сядзелі ў адным цнатліва бялюткім, з мноствам розных статуй на сценах, часцей за ўсё кірмашовых, гіпсавых, як сучасныя кітайскія башкі, размаляваных у ружовае і блакітнае, але часам і старых, драўляных, пабітых часам, з даўняй патрэбай у рэстаўрацыі. А на стале быў абрус-самакорм. Бо не сам жа Жыховіч зрабіў усё гэта і гарачым падаў на стол. Тут табе і карп запечаны ў цесце, і траўнічак анісавы, і тапелец, што кіпеў у масле, усе старыя беларускія стравы ледзь не з першай нашай кухарскай кнігі гаспадыні літоўскай. І пакаштуйце гэтае варэнне са сцяблін аеру, самая ніжняя частка. І на ўсё гэтае гарганцюарства прымільна глядзеў вялікі чорна-белы, а вушы страшэнна падобныя на локаны Наталлі Ганчаровай з партрэта Гаў. Як сказаў ксёндз, спанель ас. Ас па-руску ас, па-нашаму нічога, а па-польску туз. Жыховіч паклаў яму цукар на нос і загадаў цярпець. Шагрэневая цюбка пакутліва моршчылася, ледзь не плылі з вачэй слёзы. І ксёндз злітаваўся. Ас, міліцыя! Пёс падкінуў цукар у паветра, схапіў яго і, падціснуўшы хвост, кінуўся пад ложак. Ну, калі сапраўды міліцыя, засмяяўся я. У такую гульню пры ёй? Не. А ну, траўнічку. Ас вылез пад ложка і зноў аблізаўся. Ведаеце, што мне прыйшло ў галаву? З Шаўчэнкі. Ведаю, падумаўшы, сказаў ксёндз. Як дзеці на Вялікдзень на саломе хаваліся, ці хваліліся. Таму бацька чобаты справіў. Той маці хустку купіла, а мені хрещена мати ліштву вишивала. Правильно. А я в попа обідала, сірітка сказала. Ой, ну то чаму папу і простого з гаком не покормить сиротку обедом? Думаете, я не бачу, як вы на мяне у век ракеты атомаў глядзіцё? Праз хады, таямніцы. Я не гляджу, то ж бо. І хаця апраўдвацца ні перад кім не хачу, перад вамі чамусьці хочацца. Адчуваю нешта.
Не трэба апраўдвацца. Жыховіч задумаўся. Нават твар ягоны абвіснуў, пацяжэў. Асаблівай ахвяры у гэтым маім учынку не было. Мне і дагэтуль сорамна, што я паднёс царкве нягодны дар, але гэта праўда, ахвяры не было. Рука яго гладзіла вушы аса. Быў я дужа рэлігійны, больш, чым зараз. І ў вайну быў упершыню закаханы. І рэч амаль несумяшчальная, быў у падполлі. Яе схапілі, як я раніцай пайшоў па цыгарэты. Курыце. Пасля вайны я стаў ксяндзом. Асаблівай ахвяры не было. Я брыў ад яго і думаў, што сапраўды мы ўсе атручаныя бойкай, магчыма, вар'яты. Але адкуль я ведаў, хто, што і як? Хаця б той ксёндз Жыховіч. А меў вечар трагікамічную развязку. Досыць цяжкую і досыць камічную. Я прыйшоў у сваю бакоўку і заваліўся спаць. Досыць рана. І нават у сне адчуваў, як у мяне баліць галава. Нешта з ёю ў апошні час рабілася. Усё больш небяспечнае. Сон быў таксама цяжкі. Тая самая галерэя, на якой тады бачыў я цені. Малады, бялявы, напаўхлопец, напаўмужчына, высокі, магутныя мускулы і дзіцячыя вочы, такія сінія, як рэдка бывае нават на гэтай зямлі. Маладая жанчына, чамусьці вельмі падобная да Сташкі. Я не магу, шапацела яна. Ён выдаў нас, выдаў сяброў, выдаў цябе. Не толькі выдаў, кінуў ён, прыбраў усё майно паўстання. Як ты магла калісьці пайсці з ім? Я тады не ведала цябе. Я не ведала, што ён можа яшчэ атрымаць ад караля трэць за выдачу сяброў, гэты знатнік. Прогучаў глухі, але прыемны голас. Я ўбачыў, што да іх падыходзіць дужа худы і высокі светлавалосы чалавек. Тут я здагадаўся, што гэта Грыміслаў Валюжыніч, ініцыятар удару ў спіну, жонка Вітаўта Хвёдаравіча Альшанскага Ганна Гардзіслава і дойлід касцёла, вежы якога, адзеты арыштаваннямі, ужо ўзвышаліся над мурамі вонкі. Гэты ісцінстваваць не будзе, сказаў Грыміслаў. Для яго ёсць дзве очыны. Адну ён прадасць, але за другую зубамі будзе трымацца, глоткі грызці за свае скойцы. Родныя, сказаў дойлід, ён усё аднекуль ведае пра вас, і таму ўцякайце, пакуль не позна, і вазьміце з сабою альмарыум з грашыма. Яны не належаць яму. Яны людскія, вашы. Тых, што ўсталі, уцякайце. Сядайце недзе на нём, а не на окрут, і некуды у немцы. Пасля вернецеся, калі зноў прыйдзе ваш час, калі трэба будзе купляць зброю. Здрадны род. Што продак Пятро, які князя Слуцкага выдаў, што гэты.
Што, коні ёсць? — спытала жанчына. Ёсць коні, — сказаў Греміслаў. Ключаюся з табою, Дойлід. Але столькі рэмняў золата, столькі каменняў, столькі сажоных тканей, хіба іх павязеш у саквах? Бярыце частку, астатнія перахаваем тут. Я не хацеў, сказаў Валюжыніч. Але зэлжыў ён самае наша беларускае імя. І няхай застанецца ні з чым, сказала жанчына. Без мяне і без скарбаў. Такі пакон, і няхай нас ад тамталя дастане акрутны, апаёвы псарец. У яго свая судьба, у нас свая. А табе, вялікі Дойлід, дзякуй ад нас і ад Бога. Дзякуй, скажаце, як усё скончыцца добра. І вось падае ўжо на толькі што засыпаную яму вялізны спілаваны дуб. Дзе я чытаў пра такі спосаб захаранення скарбаў? Адзначае ў сне падсвядомасць. І вось ужо і следу няма, і ноч вакол. І вось ужо рвуцца ў ноч прэч ад муроў замка дзікім лесам два коннікі. В аднаго прыбоку доўгі меч, у другога меншага корд зніклі. Але праз некаторы час у нехлямяжых вежах чорнага гмаху замільгалі агні, забегалі па галерэях. Шматгаловая конска-чалавечая маса закішэла, заклубілася ў двары, з бязгучнасці нарастаў, рабіўся нясцерпным пагрозлівы гук. І вось худы чалавек падымаецца па рыштаваннях вежы касцёла, стаіць і глядзіць у бок бязмежных лясоў, дзе недзе далёка нёман, і тут прагная растапыраная пяцярня штурхае яго ў спіну, і ў вачах непаразумення. Імкліва набліжаецца зямля. І гэта ўжо нібы не ён, а я падаю, як некалькі год назад са скалы на Карадагу. Дзіва і ўласная кемлівасць тады ўратавалі мяне ад непазбежнага, адзначае падсвядомасць. Гэтага дзіва не ўратавала. Я зноў гляджу зверху. І ён, маленькі зверху, ляжыць на зямлі, як лялька. Зноў я ўнізе. Над трупам стаіць каржакаваты чарнявы чалавек, вузкія вочы, жорсткі прыкус вялікага рота, срэбратканая чуга падае шырокімі складкамі, а насупраць яго досыць ужо летняя жанчына ў чорным. Вітаўт Хвёдаравіч Альшанскі і ягоная сястра. Пакладзіце ў корсту, у мёд, кажа жанчына, і укладна да бальзаміроўшчыка. Ты, можа, і ў касцёле яго пакладзеш? Не толькі пакладу, але і піжмом удастою. Ён рабіў, яму і ляжаць. Ну, ясна, вы ж размілаваліся. А тое, што ён спраўца таго, што яны дабро маё паплюндравалі, што ў зэшлым часе продак Пятро здабыў, што я здабыў? Здрадай вы яго здабылі. Зэлжылі імя беларускае, імя Альшанскіх.
І шкада мне толькі, што я ў зэшлыя часы не магла прыдушыць яго у калысцы і цябе таксама, бо малодшая была. І гэта наша агульнае валоданне. Каго хачу, таго і кладу. І контрфект над труною яго беднага несвоечасова павешу, і просты над ім месяцамі спяваць будуць, каб узрадавалася ягоная душанька. Ну, ён і цела не забываў, затое ты забыў, смакоўніца бясплодная. Макула на нашым народзе хробак, туляп. Ты з жанчынамі можаш толькі партаці. То што дзівіцца, што сапраўдная ад цябе ўцякла. Ад цябе ўцякла б касарылая. І не баішся? Чаго? Ляпёшкі па гною? Кучы ўмёту? Ой, глядзі! Каралю б я данесла пра твае выбрыкі, ды мярзячка мяне бярэ глядзець на цябе. Глядзі! І яна паказвае на вежу. І зноў падае чалавек, і зноў дзікі крык, падаю я. Я прачынаюся, заліты халодным потам. Ой, настолькі гэта жыва. Не адразу разумею, што ляжу ў бакоўцы і што мяне торгае Мікола Заліпушчанак па мянушцы Вячорка, мой гаспадар. Анцю, уставай, мы з кумам. І, ой, Анцю, і, ну і так нам без цябе сумна. Ой, так сумна. Ён усхліпвае. Мы плачам, плачам. Уставай, Анцю. Добра, зараз. Я разумею, што не адвяжацца. І што лепей зараз выйсці, а пасля непрыкметна пайсці. Хутчэй за ўсё яны і не заўважаць. Калі я прыйшоў на палову гаспадара, то ўбачыў гаспадыню на печы, стол застаўлены стравамі і параю гусакоў, а за сталом кума, невялічкага, лысага, як калена чалавека, і гаспадара. Спачатку я хацеў адразу пайсці, але пасля размова зацікавіла мяне. Вячорка філасофстваваў, а гаспадыня, гэтага я не мог зразумець, ціха смяялася на печцы. Всё на свеце паразит. І мурашка паразит, і пчала паразит, і авечка паразит. І воўк паразит, і ты паразит, і я паразит. Я не паразит, запярэчыў кум. А хто калісьці ў калгасе яшчэ мех жыта ўкраў? Я не краў. Ай, всё адно. Ну, да ты, вот ты паглядзі на сябе. Ва ўсіх сумленных людзей чупрына на галаве, а ў цябе плеш. І кажа, што не паразит, а? Торкаючы відэльцам у талерку, няшчасны кум стараўся перавесці размову на іншыя, больш прыемныя рэйкі. А я
сала ем. О, ось. І з абурэннем, ды чэсныя людзі м'якіну ядуць, а ты сала і кажаш, што не паразіт, а? Я пайшоў і сеў у кветніку. Галава пасля сну і ўсяго балела несамавіта. Трэба было менш курыць. Ясна, што тут забаліць, што хочаш, і гэтыя нажэрліся гары. Як няшчасце гэта нейкае на люд. А за акном зноў размова высакапарная. Прыкрашае траву тым, што яшчэ нядаўна было высокаякаснай беларускай ежай. Аж шкада стала. Такі прадукт зглуміў, а? І пасля паўзы. Аднаго поля ягады, што лапатуха, што альшанскі нечыпар, князькае адроддзе, што гэты юрод айцец Леонард, і пацук такі. Трэба з'язджаць, падумаў я, да Мольтана, іначай спакою не дадуць п'яныя чэрці. І ўвогуле, чорт ведае што. Усе в акрузе нейкія звіхнутыя, а ўсё, што даведаўся за дзень, не вартае і выедзенага яйка. Раздзел 15. Пра новую хату, спраўджаныя сны і пра тое, як забіваюць чалавека, і ці лёгка другому двухногаму зрабіць гэта. Раніцаю я другі раз зайшоў са сваёй прапановаю да дзеда Мультана. І мне спадабалася ў яго яшчэ болей. Калі ласка, сказаў ён, мне што? Толькі начамі самотна будзе. Я начамі хаджу. І вось я перабраўся ў другі пакойчык небывала вялікай вартоўні дзеда. Той асабліва прытульны, нягледзячы на запушчанасць. Прытульны ад старых партрэтаў, ад складу непатрэбных ікон у адным з кутоў, ад таго, што адны дзверы, другія вялі непасрэдна ў дзедаву вартоўню, і акно выходзілі проста на абсады і цераз нізкі каменны мур у цяністы ўжо зараз сад. Калі высунуцца в акно, справа было відаць перша касцёл, да якога пасля быў прыбудаваны гмах навейшага з яго цудоўным іканастасам моранага дубу з пазалочанымі фігурамі. Роўны яму мне давялося бачыць хіба што ў Буцлаве. Першым госцем быў Шаблыка. Прынёс вялізны пачак паперы, нямецкія лістоўкі і нашы лістоўкі, газеты, у якіх казалі аб нападах партызан і аб нападах на партызан, і аб расстраляных дзеячах руху апору і аб заложніках. Было нават з дзесятак нумароў нашага шляху. Нашто ты гэта трымаеш? Трэба ведаць, хто ёсць хто і хто быў хто. Нават калі гэта бессаромная прапаганда. Это, браток, колькі такой бессаромнай прапаганды на свеце. Глядзеў я пасля вайны індыйскую грабніцу. Вывад. Немец, спрытны хлопец, паўсюль пройдзе. Нейкія там фільмы пра агента 207,
англічанін, спрытны хлопец, паўсюль пройдзе. Тьфу! На жаль, нават першакласныя людзі часам не паўсюль праходзяць. Таму в истории мы тьму примеров слышим. Ось, можа, нешта цікавае пра тых і знойдзеш. Хаця наўрад. У апошнія дні тым было не да газет. Вось дастаць бы газеты тых часоў, калі брат Высоцкага правакатара забіў. Хаця, адкуль іх дастанеш? Такі пажар пракаціўся. Мабыць, не ўсё ж згарэла. З другім візітам з'явіліся Васіль Кашубайла і Стасік Мультан. І мы адразу пашыбавалі з імі да лазу ў падпол касцёла, проста квадратнай адтуліны, за якой ход ішоў уніз, як быццам тут збіраліся ссыпаць у бункер бульбу. Вы, дзядзька, можаце плячыма не пралезці, шэптам сказаў Васіль. Пралезе, рукамі наперад, там нешта накшталт прыступкі, дае сантыметраў 15. Яны слізнулі туды, як маляўкі пад камень. Але нічога, пралез і я. Адна рука наперад, другую пад сябе, каб далонню падштурхоўваць чэрава. Ой, непрыемна, калі звісаеш над пустою цемраю. Але і сапраўды, не больш чым 15 сантыметраў да каменнай пляцоўкі. Ой, не люблю я гэтых падзямелляў, а асабліва запушчаных. Затхла, паўсюль кавалкі атынкоўкі, стаяць саркафагі, у кожным нечае было жыццё. Вартае ці не вартае гэтага саркафага, іншая справа. І асабліва мяне мерзіць такое відовішча. Пасля таго, як давялося мне бачыць зацны гроб аднаго вялікага саноўніка былых часоў. Мумія ляжала ў мундзіры пры ўсіх рэгаліях, але без портак. Порткі былі суконныя, і іх з'ела моль. Варта было ліслівіць, царадворстваваць, выракаць людзей на горшае, забіваць іх, каб пасля ляжаць без портак. Вось дойлід, сказаў Стах. Камісія нейкая з год назад прыязджала, здымала века. Як жывы ляжыць, толькі трохі ўсох. Галасы нашы гулка выбухалі пад скляпеннямі, так што і гэтых маглі празбудзіць. І ўсё ж я непамерна здзівіўся, калі паўзмрок прарэзала вертыкальная смуга святла. Нечакана павярнулася вакол восі, вялізная і, як я цяпер бачыў, непамерна тоўстая дошка. Раней я думаў, што проста на ёй калісьці нешта было напісана, ды фарба злезла, і ў гэтым святле ўзнікла постаць чалавека са свечкай у руцэ. «Хто там?» – спытала постаць. І я пазнаў ксяндза. «А, это вы? Якім чынам вы тут?» Я паказаў рукою на лаз. «Нашто ж вы так?» Я сам бы мог паказаць, і было б зручней. Прабачце, дзеці сказалі, што іншага ходу няма. І дарэмна сказалі. Ну, добра, дзеці, ідзіце гуляйце. Ён паказаў на патайныя дзверы, але малыя кінуліся ў лаз. Каб мне іх не спрыт, усміхнуўся ксёндз. Яго ў вас і зараз хапае. Не, для некаторых рэчаў ужо не. Тут пад касцёлам ды пад замкам цэлая сістэма хадоў. Кажуць, ёсць і ход, што злучае касцёл і замак. У некаторыя з іх я не рызыкую хадзіць, дужа рэдка не хапае смеласці. Часцей спрыту,
Хочаце, я вам некаторыя пакажу. Чаго ж ахвотна, я падумаў, што, можа, гэта ў нечым дапаможа маім пошукам. То хадзем? Я праціснуўся за ім у атвор, то была нейкая касцельная прыбудова, я кепска разбіраюся ў гэтай тапаграфіі. Жыховіч адамкнуў нейкія нізкія дзверы, і вачам адкрыўся нешырокі калідор з нізкай скляпенчатай столлю. Это было падобна на пячоры ў кіеўскай лаўры. Толькі што вакол быў дзікі камень, а не сцэментаваны пясок. І доўга ён цягнецца. Мы прайшлі ўжо, мне здалося, метраў 150, і канца гэтаму не было відаць. Да канца не даходзіў. Тут ёсць і іншыя хады, бакавыя, але я іх не ведаю. І ніхто не ведае. Тут падчас татарскага набегу, недзе ў 1500 ці што годзе, хавалася ўсё насельніцтва Альшан і навакольных вёсак. То што, катакомбы старэйшыя за касцёл? Ха-ха, непамерна старэйшыя. Я ішоў наперадзе. Раптам я адчуў, нібы павеў нечага па твары. Полымя свечкі затрапятала, адбіткі замітусіліся па камені. Асцярожна! У той самы момант я паслізнуўся, адчуў, што падаю, раптам адчуў неверагоднай сілы штуршок спіну, такі, што ўзляцеў паветрам, мабыць, з метр падтрымаўся так, а пасля нядужа мякка прызямліўся ў пыл, адчуваючы, што ступакі мае вісяць над пустатой. Езус Марыя, Матка Боска Астрабрамска, Матка Боска Бытэньска! Што гэта было? Студня! Я ж казаў, асцярожна! Я сапраўды ледзь пераскочыў, дзякуючы ксяндзоваму штуршку, круглы чорны правал у падлозе. А можа... І чаго вы паслізнуліся? Ну, так і ёсць, ён узняў свечку ўгору. Калонія кажаноў, бач, за зіму, які блін на падлозе атрымаўся. Ён звесіўся і правіснуў, гледзячы ўніз. Пасля ўзяў каменьчык і кінуў у чорную пашчу. Праз незлічоныя стагоддзі адтуль даляцела нібы звонка, а нібы і глуха. Глок. Тут мы абодва, калі аб гэтым можна меркаваць пры свечцы, збялелі. Наступныя пару хвілін ішлі моўчкі. Калі-нікалі трапляліся ў сценах закратаваныя адтуліны пад іржавымі замкамі. Ключы ў каго? Ключы ў мяне, сказаў ксёндз. І ад замкавых хадоў таксама. У мяне і ў мультана. Дзеці панадзіліся лазіць, каб не зваліўся каторы. Добра вам у яго? Хаця чаму ж, чалавек добры, станоўчы, патомны вартаўнік. Ад прапрадзеда, а можа і раней. Арганіст у пустым касцёле, калі мы папрамавалі праз прэзбітэрыум на выхад, зноў граў нешта падобнае на бычка. Чаго ён так? А, я ж вам казаў, ён аднойчы падчас імшы лявоніху ададраў. І нічога яму? Трымаю. Я ж вам казаў, майстра на ўсе рукі. Тут і арганіста знайсці цяжка, а гэты яшчэ і гадзіннік адрамантаваў. І каляндар амаль што, і сонечны, і месячны. Мы паволі ішлі да замка. А мяне ўсё не пакідала думка.
Чаму ён хацеў забіць мяне? А мо я і сапраўды паслізнуўся? Тады што азначалі словы вячоркі? Ведае нешта ці проста п'яная балбатня? Чуткі хадзілі, вы нешта шукаеце? — спытаў ён. І трапіла вам у рукі нейкая шыфроўка? Ясна. Всё тая злашчасная балбатня ў машыне па дарозе ўезна. Сяк так у самых агульных рысах я расказаў яму аб нязначным, асабліва напіраючы, што нічога не расшыфраваў, бо мне невядомы прадмет, вакол якога трэба тую стужку намотваць. Ведаючы матэматыку, гэта не так цяжка, здзівіў ён мяне, а пасля яшчэ раз здзівіў. Літарэю спрабавалі? А можа спалучыць яе з кеплераўскім прынцыпам? Чаму ён мне зараз дапамагае, падумаў я. Што за чалавек, адкуль? А ён, нібы сапраўды ведаючы мае думкі, раптам сказаў: вы сабе можаце што хочаце думаць пра тое, што адбывалася тут 300 год таму. Это і дурню невядома. А вось што рабілася тут на нашай памяці, гэта разблытаць. Тады, магчыма, і таямніца нашага правалу выйшла б на свет. Ну, а калі б і раскрылі правакатара, што тады вы? Христос сказаў, што ворагам трэба дараваць. Дараваць не да 7 разоў, а да 7 дажды 7. І вы, я, на шчасце, не Христос, і нават не самы лепшы з яго служак. Гэта як? Каб улады побач не было, кішкі матляў бы. Раптам праз зубы працадзіў ксёндз. За маю апошнюю. Мне можна. Я крыважэрны. Я рука Ватыкана. І я зразумеў. Гэты сапраўды матляў бы кішкі. Не рукой Ватыкана, а сваёй, вось гэтай здатнай на ўсё. Пры ўспаміне аб сябрах і аб каханні, якое загінула недзе ў сутарэннях СС або СД, хто ведае. Я пайшоў ад яго ў самых растрапаных пачуццях. Нашы рамантыкі мінулага стагоддзя сказалі б, што пагрозныя цені, анёлы начныя кружлялі над маёй галавой. Чаму кніга? Нашто 2 смерці? Чаму 400 забітых у вайну? Каменныя брылы мне на галаву? Ксёндз над студняй? Банды Боўбеля і Куляша? Лапатуха? Бязладная балбатня вячоркі пра цені і нейкія страшныя яйкі? Цені, анёлы начныя, кашмарны, бязлітасны свет. Я не ведаў, што ўсё гэта ружовая дзіцячая казка у параўнанні з тым, што чакала мяне.